Як не лічылі і колькі не пералічвалі, а 2 чалавек усё роўна не хапала. Ды ў дадатак яшчэ выявілася, што у лагеры не стала аднаго паліцая. Паліцаяў, вядома, не пералічвалі, яны ўсе навідавоку. Палонныя адразу ж заўважылі, каго з паліцаяў няма. Прысутнасць Гаўрыка заўсёды адчувалася, а вось каго не хапае ў дзённай змене, нават самім палонным немагчыма выявіць у калоне. Толькі як усе леглі на нарах, Вадзім з Янкам заўважылі, што няма на сваіх месцах абодвух іхніх суседзяў па ўзгалоўі, і пазайздросцілі ім. Вадзім ведаў, хто яны, таму разумеў, на што здатны гэтыя людзі. Няўдалы напад на паліцая мог быць штуршком, які паскорыў іхні ўцёк. А можа, яны папярэдне нават расквіталіся з Гаўрыкам. Не наўрад, бо як можна з падзямелля дацягнуцца да яго на паверхню? Падкалодная змяя адчула небяспеку, сказаў Вадзім Янку. Янка цяпер прыгадаў, як Гаўрык спрабаваў выменяць у румеі хлеб на баланду. Відаць, рыхтаваў сухары на дарогу. Да таямнічых перашэптванняў абодвух суседзяў на ўзгалоўі хлопец прывык, ён даўно іх западозрыў у нейкай змове. І вось цяпер на волі шчасліўцы сонейка выглядвае, абаграе гаротнікаў. Які-небудзь падножны корм знойдзецца. Праўда, трохі насцярожвае тое, што суседзі зніклі адначасова з Гаўрыкам. Няўжо проста супадзенне? Чым болей Янка думаў пра гэта, тым мацней яго апаноўвала сумненне. Яму чамусьці пачало здавацца, што яны ўтрох уцяклі разам. Але ж ён ніколі не заўважаў, каб яны дзе-небудзь збіраліся супольна. Дык што з таго? Сапраўдныя канспіратары ніколі не выдадуць сябе на людзях. А як жа абодва суседзі удзельнічалі ў замаху на жыццё Гаўрыка? А хто дакладна ведае, можа, яны на самой справе нічога не рабілі ў бункеры, толькі дзеля адводу вачэй выдумалі версію, што схапілі паліцая, але не здолелі ўтрымаць у руках. А Гаўрык да пары да часу ім спатрэбіцца. Ён мог наладзіць трывалыя сувязі на волі, знайсці бяспечную схованку для 3. Хоць ім разам не па дарозе, але часова яны маглі яго выкарыстаць. Вестка пра ўцёкі 2 палонных і паліцая імгненна распаўсюдзілася па лагеры. Яе перадавалі з вуснаў у вусны, з барака ў барак, са змены ў змену. Наконт паліцая ўсе гаварылі прыкладна адно і тое ж. Учуў, што карабель патоне, дык паспешліва пакінуў трум. Усё роўна тут могуць прыдушыць хітруны праныра, воўк, які хоча залезці ў авечую скуру, зменіць прыстанішча, выдумае сабе новую біяграфію, і ніхто не даведаецца, хто ён напраўду. Пра абодвух уцекачоў палонных меркавалі па-рознаму. Адным спачувалі, бо лічылі, што іх жыўцом пахаваў абвал, на які маглі не звярнуць увагі. Другія, спагадаючы, казалі, што яны проста заблудзілі ў лабірынтах штрэкаў. Трэція распытвалі, якія з выгляду ўцекачы, на якіх месцах яны спалі на нарах. Няўжо такія малайцы маглі быць непрыкметныя сярод іншых? Ніхто не змог яшчэ ўцячы з гэтага падземнага пекла, а яны нейкім чынам выбраліся на волю. Як толькі Янка выйшаў з клеці на каранную падоўжную, яго па-нямецку аклікнуў незнаёмы пажылы шахцёр. «Ты, Юнге, пачакай!» Разгубіўшыся, хлопец спыніўся. «Генрых, я вазьму вось гэтага!» Тым часам звярнуўся немец да Штайгера. «Забойшчык з яго нікудышний, а мне што-кольвічы памагчы здолее». «Добра, Швэрмер, бяры». «Лёс, ком!» Звяртаючыся нібы не да Янкі, а да некага іншага, прамовіў немец, і пакрочыў, не азіраючыся, упэўнены, што хлопец ідзе следам. Па гэтай незалежнай манеры трымацца і па тым, як ён па імю звярнуўся да Штайгера, а той, у сваю чаргу, пачціва назваў яго па прозвішчы, адчувалася, што немец трымаецца з годнасцю, ведае сабе цану. Спачатку іх падхапіла плынь шахцёраў і палонных, якая разлілася па каранной падоўжнай на сотні метраў і патрохі скарачалася і звужалася па меры таго, як ручаямі выцякала ў адгалінаваныя штрэкі. Потым яны моўчкі ішлі адзін за адным па бясконцых цёмных лабірынтах. Янка ззаду добра разгледзеў сутулаватага немца.
На ягонай кароткай шыі моцна сядзела галава, прыкрытая непрыгляднаю пакамечаную шапкаю, верх якой ад брыля напускам звісаў на патыліцу. Апрануты немец быў паношаны карычневы гарнітур, што мешкавата сядзеў на мажной постаці. Нягледзячы на мешкаватасць, ніжнія кішэні пінжака адтапырваліся, з аднае вытыркаўся абгорнуты газетаю пакунак, у другой была жоўтая біклажка. Немец ішоў не спяшаючыся, смешнаватаю паходкаю, ступаў грувастка, пагойдваючыся, нібы маятнік, з нерухома павіслымі рукамі. Адна з іх трымала лямпу. Янку ён здаўся не толькі маўклівым, але і змрочным. Прайшлі яны, можа, кіламетры 2. За гэты час немец спыняўся толькі каля невялікай скрыні, што тулілася ў нішы збоку штрэка. Прачакаў, пакуль падышоў хлопец, адамкнуў скрыню, адчыніў і прысланіў да сцяны века. Адной рукою, якая трымала лямпу, асвяціў у сярэдзіне гэты куфар, а другою спачатку нетаропка падняў і пераклаў на іншае месца адбойны малаток і невялікую цяслярскую сякеру, потым моўчкі падаў Янку шуфель, а сам узяў лучковую пілу і кірку. Хлопца ўразіла, што немец не нагружае яго рыштункам, як хольц. Пасля таго, як ён зачыніў і замкнуў скрыню, яны адзін за адным рушылі далей. Невядома, колькі ішлі б яшчэ, калі б не загарадзіла дарогу невысокая куча пароды, што абвалілася са столі штрэка. Нібы паляўнічы, які нечакана трапіў на след звера, немец насцярожана спыніўся і, нават не азіраючыся на Янку, знакам узнятай рукі загадаў хлопцу зрабіць тое ж самае і збочыць да другой сцяны. А сам, не зводзячы позірку з адтуліны, што ўтварылася ў гары, ступіў пару крокаў назад, прысланіў да сцяны кірку і пілу, паставіў лямпу, зняў з плячэй пінжак і павесіў яго з боку штрэка. «Абвал не такі, як на горнай дарозе», — прамовіў ён па-нямецку, суцяшаючы сам сябе, і змерыў позіркам кучу пароды. Але калі ўзяў лямпу, асцярожна наблізіўся да дзюркі ў столі, асвяціў яе і зазірнуў у сярэдзіну, адразу ж усклікнуў: «Юнга, юнга, не кратера прорва». Пасля гэтых слоў адышоў убок і зноў паставіў на долі лямпу. Янка не разумеў, што хоча рабіць немец. У штрэку было цёмна. Хлопец зняў картовы пінжак і павесіў яго на сцяне. Немец выцягнуў кароткія зацяжкі, што, відаць, зваліліся са столі, бо тырчэлі з кучы пароды, але, убачыўшы, што яны пераломаны, шпурнуў іх прэч, узяў у рукі лямпу і, штосьці шукаючы па баках, павольна пайшоў штрэкам. «Няхай сабе ідзе, а я тым часам шмыгну куды-небудзь у цемру», — падумаў хлопец, праводзячы яго пільным позіркам. Але немец далёка не адышоў, а хутка вярнуўся назад, трымаючы пад пахою 2 паленцы. Іх ён паклаў на дол, а лямпу прытуліў да сцяны. Яна добра асвятляла невялікую адтуліну столі паміж 2 металічных бэлек. Янка назіраў, што будзе рабіць немец, а ён узяў кірку, як нарогам, разворваючы ёю кучу, вывернуў адтуль некалькі каржоў і буйнейшых кавалкаў пароды, потым узяў абодва паленцы, надзейна стаў на кучу і пад праломленай столлю асцярожна паклаў іх на металічных бэльках. «Як цябе завуць?» — раптам спытаўся ён, і, відаць, не спадзяючыся, што хлопец зразумее па-нямецку, паспешліва працягнуў: «Нікалаус, Петер, Алекс». «Янка», — адказаў хлопец, але, адчуўшы, што немец не зразумее гэтае імя, растлумачыў: «Іван». «Іван? Таксама імя рускага цара», — па-нямецку прамовіў немец. Потым наском чаравіка ткнуў корж пароды і, працягваючы руку ў напрамку яго, папрасіў: «Йоган, падай гэты слоены пірог». Янка падаў корж, які сапраўды быў спрасаваны з тонкіх слаёў пароды. Немец асцярожна прасунуў і паклаў яго зверху на паленцы. Такім жа чынам папрасіў другі, трохі меншы корж, які паплаў побач з першым, так што перакрыў большую частку дзюркі ў столі.
Пасля, тыцкаючы наском чаравік або указальным жэстам рукі, ён паказваў Янку, якія кавалкі пароды падаваць яму, а сам навобмацак забутоўваў імі нябачную пустату, якая пагрозліва навісла панад каржамі. Хоць і адчувалася ў ягонай паставе насцярожанасць, але рабіў ён усё нетаропка, упэўнена, без усялякай мітусні, і кожны раз, беручы з хлопцавых рук кавалак пароды, паказваў жэстамі або мімікаю, каб Янка адразу ж адыходзіў бок, не затрымліваючыся пад злавесным кратарам. Янку, канешне, не магла не расчуліць спагадлівасць змрачнаватага незнаёмца. Хлопец адчуваў сябе перад ім няёмка. Чалавек можа падумаць, што Янка выстаўляе на паказ сваю смеласць, пагарджае небяспекаю. У сапраўднасці ж усё выглядала іначай. Нельга сказаць, каб пасля кожнага перасцярожлівага напамінку немца хлопец забываўся пра небяспеку. Наадварот, розумам ён усведамляў яе, але нібыта не адчуваў боязі і не мог пераадолець абыякавасці да небяспекі. Наогул ён пачаў заўважаць, як у гэтым чужым, невядомым яму раней свеце голаду, грубасці і гвалту паступова мяняецца душэўны стан чалавека. Янку ўжо не здзіўляла, чаму ў апошнія дні, калі ляжаў у санчасці, непазнавальна змяніўся быў Арсень, зрабіўся абыякавы да ўсяго навакольнага. Цяпер Янка з кожным днём адчувае, як усё болей чарствее ягоная душа і прытупляюцца пачуцці. Кажуць, чужая душа пацёмкі. Што казаць пра чужую, калі нават у сваёй не разабрацца? Усё-такі як недасканала створаны чалавек, які непастаянны ў пачуццях і перажываннях, у залежнасці ад фізічнага і душэўнага стану. Цяпер Янку дзіўнавата, што ў бункеры ён баяўся паветраных налётаў і перажываў страх пад скляпеннем вугальнага забою. Ды ці толькі страх, а сардэчныя пачуцці. Убачыў у лямпавай надзею, якая нагадала волю, і адразу пачаў пісаць лісты. Воля, Волька, як далёка ты цяпер, надзея, надзейка, куды ты знікла? Зараз усё тое здавалася яму сентыментальнасцю. У галаве зусім іншыя думкі, калі ў жываце пустата, як у кратары над гэтым штрэкам. Дык немец жа хоць забутоўвае яе каржамі, ці, як ён кажа, слоенымі пірагамі. Нябось, мабыць, не ўяўляе, што ў жываце ў палоннага пуста. А можа, на адзіноце без субяседнікаў ён наўмысна мудрагеліста размаўляе сам сабою, але што не кажы, ён сапраўды швэрмер, летуценнік, энтузіяст, фанатык, што азначае ў перакладзе з нямецкай мовы ягонае прозвішча. У працы і ў паводзінах, як дакладна адпавядае ўсё гэта яму. Невядома, ці гэтыя плоскія нібы дошкі кавалкі пароды каржамі празвалі палонныя, ці так іх называюць і ў нашых шахтах. Але якое гэта мае значэнне? Ўсё роўна гэтымі каржамі і слоенымі пірагамі жывот не наб'еш. А немец забутаваў адтуліну, сышоў надол, пару крокаў ступіў у бок і, задаволена, аглядаючы зробленае па-нямецку, прамовіў: «Прыпынілі вывяржэнне вулкана». Пасля узяў шуфель і некалькі хвілін раўнамерна раскідаў па баках пароду. Потым на кароткі час перадаў шуфель Янку, трохі перадыхнуў і зноў падмяніў хлопца, пакуль не раскідаў рэшту кучы і кругом усё акуратна не разраўняў. Пры ўсёй маўклівай нелюдзімасці у ягоных паводзінах адчувалася чалавечнасць. Хвілін за 20 яны перайшлі на іншае месца. Як толькі паклалі надол начыння, немец нецярпліва прайшоўся па штрэку, аглядаючы асветленую лямпу і столь, і па-нямецку заклапочана прамырматаў: «А, юнга, мы не багі, дождь не спынім, а каб град на галовы не падаў, тут давядзецца доўга цыраваць дзюркі ў небе». Янку здзівіла, што, прыладзіўшы лямпу і павесіўшы пінжак, немец чамусьці дастаў з кішэні пакунак і на чырвоным шнурку, якім ён быў перавязаны, падвесіў пры сцяне штрэка. Не іначай, як стары з прымхамі. Павесіў амулет ці талісман, бо полуднік не вымаў бы з кішэні. Піклашку ж не даставаў, а можа таму, што ў кішэні кава даўжэй захоўвае цяпло?
Немец, мабыць, працаваў тут мінулы раз, бо на доле пры сцяне побач з нарыхтаванымі паленцамі ляжалі ўжо каржы са слоенымі пірагамі ды буйнымі кавалкамі пароды, і стаяла лёгкая пераносная сталюга, нібы памосткі ў маляроў або тынкоўшчыкаў, толькі з аднаго боку з лесвічнымі прыступкамі. І на гэтым месцы абодва яны рабілі амаль тое ж самае. Час ад часу мяняючы паставу ў залежнасці ад таго, як яму зручней, немец або станавіўся ніжэй, або сядаў вышэй на лесвічныя прыступкі, прыхінаўся спінаю да сталюгі, па-ранейшаму браў з хлопцавых рук тое, што яму патрэбна, і мацаваў нетрывалую столь ці забутоўваў у ёй праламаныя адтуліны. Часам ён вяртаў Янку паленцы і аполкі, паказваў, дзе іх трэба ўкараціць. Хлопец пілою адразаў лішак, а патрэбнае падаваў назад, асабліва не разглядаючы, што робіць немец уверсе. Якая яму да яго справа? Як толькі яны перайшлі ў іншы штрэк, Янка адчуў, што ў ім яшчэ цяплей, чым у ранейшым, і адразу ж зняў пінжак. Можа, прывыкшы працаваць на адзіноце або забываючы пра тое, што ў яго ёсць падручны, а можа, проста не жадаючы залішне нагружаць хлопца, немец часамі ў запар набіраў з янкавых рук па некалькі паленцаў, каржоў або кавалкаў пароды, лажыў іх зверху на памосткі сталюгі і корпаўся сабе пад столлю да тае пары, пакуль яны не канчаліся. Нічым не заняты ў такія моманты, Янка падоўгу прастойваў. Нягледзячы на гэта, яму было горача, цела аблівалася потам, пот выядаў вочы, хлопец не вытрываў, скінуў сябе і кашулю, і майку, а немцу хоць бы што, ён працаваў у кашулі і ў шапцы, відаць, прывычка і вынослівасць. Кажуць, дужы чалавек не пацее. Празмерная патлівасць — першая прыкмета слабасці, ды і в штрэку ж душна, як у напаленай ёўні. У маленстве Янка прыбягаў у гумно да дзеда, які паліў печку ў ёўні, дзе на палку прасыхалі насаджаныя снапы. У курнай ёўні змрок якраз такі, як у гэтым штрэку, і дым выядаў вочы, як цяпер пот. Але ад снапоў патыхала прыемным духам, ад якога аж накружылася галава. А ў печцы дзед смажыў, як ён казаў, пражыў для ўнука загадзя намочаны гарох. Цяпер Янка аблізнуўся і праглынуў сліну, калі ўспомніў, які смачны ласунак пражаны гарох. Але ад гэтых успамінаў яго ўвесь час адрывалі кроплі, што як назойлівыя мухі тыскаліся зверху ў плечы і ў спіну. Хоць яны цёплыя, але непрыемна казыталі ўспатнелае цела, хуценька прабягаючы па ім нібы мурашкі, ад якіх Янку злёгка пацёпваўся. Ён задраў уверх галаву, каб разгледзець, адкуль сцякаюць кроплі і куды яму адысці ў бок, і аслупянеў ад нечаканасці. Хлопец сарамліва перавёў позірк на немца, ці не ўбачыў той, які нязвычны стан перажыў зараз ягоны падручны. Калі б немец зірнуў на Янку ў той момант, ён заўважыў бы, як ненатуральна перасмыкнуўся хлопцаў твар і як бліснулі ягоныя вочы. Відаць, такім імгненным бляскам успыхваюць вочы знясіленага голадам звера, калі ён бачыць, што здабыча сама трапляе яму ў лапы. У хвіліны, калі немец корпаўся заняты сваёй справаю, Янку час ад часу рупіла глянуць на гэтыя невялікія таямнічыя стрэлкі, падобныя на ледзяшы вясновых капяжоў. Праўда, крышталёвыя ледзяшы, якія звісалі са стрэх пры сонечных промнях, былі празрыстыя або матавыя, а гэтыя ружовыя і пры святле шахцёрскіх лямпаў, асабліва калі мяняеш месца, пабліскваюць як рубіны, адсвечваючы то цёмнымі, то светлымі адценнямі. Калі б ён не бачыў, як палонныя прасушвалі іх на печках у лагеры, дык цяпер нават і не здагадаўся б, што перад ім сталактыты солі. Нарэшце яму пашанцавала. Глытаючы слінку, у думках ён смакаваў, як яны з Вадзімам будуць есці сягоння падсоленую баланду. А ў немцаў гэтым штрэку з працаю не ладзілася, відаць, размоклая столь была нетрывалая. Некалькі разоў латкі, якія швэрмер старанна накладваў на дзюркі, з трэскам і грукатам адвальваліся,
А сам ён спрытна адскокваў у бок. «Донер ветер, Готферд мах 0 майль!» Вылаяўся нарэшце немец. Выскачыў з-пад вадаспаду пароды, махнуў рукою, узяў сваю лямпу і кудысьці руш. Як толькі ён павярнуўся спінаю, Янка, не трацячы ні хвіліны, бы малпа, бесшумно ўскараскаўся на прыступкі сталюгі, паабломваў крохкія сталактыты і, спяшаючыся, схаваў у кішэню пінжака, як быццам баючыся, каб яны не расталі ў цёплых руках. Толькі адзін трымаў, перакочваючы на далоні, як гарачы вугольчык. Цёплы ружаваты сталактыт і формай і колерам нагадаў халодны светла-ружовы лядзяш, які змалку засеў пад сэрцам стрэмкай. Такія ледзяшы звісалі з латкоў, калі запознены бярозавы сок прыхоплівалі апошнія замаразкі. І раптам хлопец адчуў, як ад салёных кропляў занылі плечы і спіна. Цяпер і ў родным краі, на пакалечаных бярозах, мабыць, вось так ныюць раны, з якіх звісаюць у замаразак гэткія ж ледзяшы позняга бярозавіку. Швермер і на гэты раз далёка не адыходзіў, а калі вярнуўся, нават не разглядаў кратер вулкана, які нядаўна дзейнічаў, толькі адставіў далей ад яго сталюгу. Потым адвязаў пакунак, дастаў з кішэні пінжака біклашку і зручна ўсеўся на ніжняй прыступцы лесвіцы. Калі Янка ўбачыў, што ён разгарнуў на каленях полуднік, хлопец, каб не стаяць перад ім на відавоку, крый бог, чалавек падумае яшчэ, што палонны чакае ад яго міластыню, ды і ў такім стане немагчыма глядзець, як побач есць іншы, наважыўся адысці. Але немец, адрываючы паперу, апярэдзіў яго. «Йоган!» — прамовіў ён, і моўчкі працягнуў кавалак газеты, на якой ляжаў бутэрброд. Ад нечаканасці Янка сумеўся. Швермер дзеліцца сваім полуднікам з палонным. Хлопцу не дзіўна, што яму спачуваюць француз Гелерот, чэх Франц, галандзец Бекер. А то ж немец. Аднеквацца, вядома, ён не здолеў бы, таму, каб не прынізіць свае годнасці і, крый бог, не выдаць прагнасці да ежы, як мага стрыманей узяў пачастунак і ледзьве змог вымавіць слова «дзякуй». У горле штосьці перасохла, а вочы завалаклі слёзы. Каб немец не заўважыў гэтага, хлопец гатоў быў пабегчы, але ўсё-ткі ўзяў сябе ў рукі, нетаропка адышоў у бок і сеў проста надол. Мабыць, калі б не адбылося ўсё гэта з ім, ён усё роўна адышоў бы сюды. Ён бы саромеўся есці ў прысутнасці гэтага някепскага старога, якому магло здацца, што палонны не есць як чалавек, а жары нібы звер. Таму нават тут, на відавоку, немец сядзеў да яго спінаю. Янка прагна не накінуўся на ежу. Спачатку разгледзеў ладны бутэрброд з 2 хлустаў, адрэзаных ад шырокага квадратнага бохана і перакладзеных нейкай белаю скаромнінаю. Усё-такі гэты стары чалавечны. Нічога, што ён маўклівы. Расчуліўся хлопец. Але голад мацнейшы за расчуленасць. Добра, што у галоднага не атрафіравалася яшчэ чуллівасць. Цяпер хлопец заняты толькі бутэрбродам. Відаць, для зручнасці ён разрэзаны на 2 роўныя палавінкі. З аднае Янка, не спяшаючыся, адкусіў невялікі кавалачак мякішы, старанна перажаваў і, смакуючы, праглынуў, але не адчуў, якая скаромніна ў бутэрбродзе. Толькі як прыўзняў верхнюю лусту, дык убачыў на ніжняй скваркі ружаватага сала. Боже мой, няўжо мінула столькі часу, што я нават забыўся, які смак сала. Здаецца ж, скваркі не тонкія, смак хлеба не павінен перабіць іх несмак. Ці, можа, у мяне ўжо і адчуванне смаку прытупілася? Ён прыкрыў сала лустаю і, перш чым адкусіць яшчэ кавалак бутэрброда, паднёс яго да носа і панюхаў. У цёплым штрэку, як шчалесніку ў печы, ледзь-ледзь павеяла знаёмым хлебным духам, але не адчувалася ні паху дыму, ні паху гары. Тады Янка адкусіў ражок верхніх скарынак і, жуючы іх разам з мяккаю скуркаю скваркі, нарэшце зразумеў, што сала не смаленае, а ў меру прасоленае. Можа, немцы наогул не смаляць свіней. Але ж соль адчуў адразу, хоць яе, як сала, таксама не каштаваў столькі часу.
і раптам успомніў пра сталактыты, што ў кішэні пінжака, пра Вадзіма. Сусед аднадумца. Як на добры лад, дык па-людску было б, каб сённяшнюю радасцю спаўна падзяліцца з ім. Раздзяліць яе пароўну, думаў ён, апетытна жуючы хлеб і заўважаючы, як з кожным кусам усё болей адчуваецца смак сала. Адначасова прагна паглядаў на другую палавінку бутэрброда. Калі ж надта маленечкая гэтая радасць, няма чаго тут дзяліць. Але хай бы і Вадзім хоць раз за ўвесь доўгі пост разгавеўся шматочкам скаромніны, успомніў, які смак сала. Няўжо я не здолею пароўну падзяліцца з ім гэтым бутэрбродам? От Вадзім жа валодае жалезнай вытрымкаю. У яго моцная сіла волі. Няўжо ў мяне няма? Ці ж я ўжо такі бязвольны, перад немцам устрымаўся, не выдаў свае прагі да ежы, сквапна, як сабака на костку, не накінуўся на хлеб. І ён прытрымаў у руцэ недаедзеную палавінку бутэрброда, глянуў на Швэрмера, які якраз у гэты момант запіваў кавай укус, нехаця загарнуў газету другую, цэлую палавінку, і рашуча імкліва паклаў яе ў пустую кішэню свайго пінжака. На момант супакоіўся, адкусіў і, смакуючы, каб не закончыць раней за немца полуднік, не спяшаючыся разжоўваў невялічкі кавалак з недаедзенай палавінкі. Але як не смакаваў, як паволі не разжоўваў, кожны кус усё роўна надоўга не надтачыў, бо рэшта палавінкі была ўжо невялікая. Ды і нялёгка ўсё-ткі смакаваць і доўга разжоўваць, калі нельга наталіць голад. Здаецца, з'еў бы вала. Янку занепакоіла тая палавінка бутэрброда, што ляжала ў кішэні. Не, усё-ткі пацярплю. Калі не наеўся, дык не наліжашся. Супакойваў ён сябе мудраю прымаўкаю. Але страўнік, мабыць, сама што выпрацоўваў сок і патрабаваў свайго. Таму хлопец са з'едлівай іроніяй абвергнуў гэтую прымаўку іншую. Салаўя не кормяць байкамі. Цяпер ён сябе таксама спрабуе накарміць байкамі. Вадзіма ж побач няма, ён жа нічога не будзе ведаць. І Янка ўжо ледзьве не працягнуў руку па прывабліваю палавінку бутэрброда, але нейкі ўнутраны голас стрымаў: гэта не сумленна, не па-таварыску. Сусед жа не толькі аднадумца, але адзін і таварыш. Ты рашыў пароўну дзяліць з ім і трывогу і небяспеку, а бутэрбродам падзяліцца не хочаш? Невядома, ці ўстрымаўся б канчаткова хлопец ад замальнівай спакусы, калі б раптам не падняўся Швэрмер, які скончыў полуднік. Ён падышоў да свайго пінжака і зноў паставіў у кішэню біклашку. Потым паднёс сталюгу да кратара, з якога кожную хвіліну магла хлынуць халодная лава. А гэтая дзюрка ў столі сапраўды падобна да кратара, толькі перавернутага, падумаў хлопец. Калі хлыне з яго каменная лава, дык будзе сыпацца да тае пары, пакуль не выцекуць зверху шматкіламетровыя тушчы. Пасля яшчэ нямала часу правалаводзіўся тут немец. Тройчы кратар разрываў ягонае незакончанае цыраванне. Потым нарэшце прыціх, і Швэрмер задаволіўся, што канчаткова ўтаймаваў вулкан. Але не паспеў ён выбраць новае месца, каб пераставіць пад яго сталюгу, як раптам дзесьці далей у штрэку суха трэснула драўніна і кароткаю чаргою буйнакалібернага кулямёта прагрукатала пароды. Юнга, дзе ж тут утрымаецца цыраванне на дзюрках, калі нават салюткае неба трашчыць па швах? Па-нямецку запытальна ўсклікнуў Швэрмер. Ён узяў лямпу, надзеў на плячо пілу, падняў з долу шуфель і жэстам рукі паказаў Янку ісці за ім следам. Яны прайшлі метраў 30. Хлопец выявіў новы кратар і пакінуў каля яго хлопца з рыштункам, а сам, не прамовіўшы ні слова, схадзіў на ранейшае месца і прынёс адтуль сталёву. Усё робіць сам, падумаў Янка, гледзячы на Швэрмера, мімаволі пранікаючыся да яго прыязнасцю. Усё-такі чалавек застаецца чалавекам, хто б ён ні быў, немец або турак. Калі б на месцы Швэрмера цяпер апынуўся здаравяк Хольц, ён прымусіў бы мяне цягнуць на сабе ўвесь рыштунак разам з гэтаю сталюгаю. А стары не пануквае, не падганяе, нават полуднікам падзяліўся. А што не гаваркі, дык гэта ж не загана.
Да і што яму гаварыць самому сабой? Ён жа не падазрае, што падручны разумее па-нямецку. Хто ведае, калі б ты загаварыў з ім, дык ён разгаварыўся б, можа, як рукою зняло б з ягонага чала маску панурасці. Пасля полудніка Янка некалькі разоў парываўся загаварыць з немцам, але ўвесь час стрымлівала нейкая ўнутраная перасцярога. Стары някепскі, але хто ён на самай справе? Каб не было ў ягонай дабраце чаго-небудзь наўмыснага, чаго добрага яшчэ ў бяду трапіш. Пажывём, пабачым. Ды і помнілася перасцярога палоннага суседа па шарэнзе, які вучыў яго ў шталагу не вылазіць са сваім веданнем нямецкай мовы, каб самому не напрасіцца ў паслугачы да ворагаў. Мабыць, абедзве гэтыя акалічнасці адыгралі важную ролю ў тым, што Янка так і ўстрымаўся і не распачаў з немцам ніякай гаворкі да канца рабочага дня. А дзень гэты для яго сапраўды незвычайны, бо ён адрозніваецца ад многіх беспрасветных дзён у змрочным падзямеллі. Сягоння хлопец упершыню за доўгі час атрымаў фізічную перадышку і адчуў маральную падтрымку. У параўнанні з невыносна цяжкою працаю забоі сягонняшні занятак здаўся дзіцячаю забаўкаю, гульнёю ў цацкі. Ды яшчэ пашэнціла чарвяка замарыць. І за ўсё гэта ён, вядома, удзячны толькі аднаму чалавеку, маўкліваму і панураму старому. Хлопец зразумеў цяпер, што ён удзячны яму яшчэ і за тое, што стары перасцярог яго ад зладзеяватай спакусы на пачастунак, прыхаваны для таварыша. Пра гэта думаў Янка, калі яны, закончыўшы працу, вярталіся па штрэку да адзення. Яшчэ крокаў за 7 да сваёй вопраткі хлопцу кінулася ў вочы, што на доле пад ягоным піджаком бялее нейкая пляма, якая выразна вылучаецца на фоне цёмна-шэрай пароды. Што гэта? Пялёсткі кветак, дробныя сняжынкі? Здзіўлена падумаў ён, падыходзячы і аглядаючы ўверсе столь, але яна была цэлая, не было ніякіх адзнакаў, што з яе што-небудзь сыпалась. Усё роўна як драпежнік наску пер'я. Наском чаравіка Янка капнуў белы копчык, што ўзвышаўся ў цэнтры, густа запарошанай плямай, і той драбнюткімі пушынкамі раз'ехаўся ў бакі. Хлопец падазрона цубнуў за кішэню піджака і адчуў, як пахаладзела ў грудзях, і адразу ж абмякла ягонае сэрца. Кішэня была парожня. Навобмацак, яшчэ не давяраючы сам сабе, каб канчаткова пераканацца, ён засунуў руку ў яе сярэдзіну і скрозь пажвяканую, як падточаную шашалем, рэшту паперы 3 пальцы вылезлі вонкі праз выгрызеную дзюрку. Занепакоены Янка намацаў другую кішэню. У ёй ляжалі некранутыя сталактыты солі, толькі ад іх вільготнасці кішэня намокла знізу. Ёнга, ты пакінуў у кішэні засаленую паперу. Са шкадаваннем запытаўся па-нямецку швэрмер, які назіраў за ўсім гэтым. Яе жэрлі пацукі. Табе трэба паперы на курэнне, вазьмі. Ён дастаў з кішэні штанов і працягнуў Янку рэшту газеты, якой быў абгорнуты бутэрброд. Невядома дзеля чаго, расчараваны і збянтэжаны хлопец моўчкі і нерашуча ўзяў газету. Дык вось чаму ён падвешваў свой пакунак у штрэку. Лепей бы сам з'еў тую палавінку, чым яна дасталася пацукам. У роспачы шкадаваў Янка. І адкуль толькі яны ўзяліся ў падзямеллі? Можа, іх, як і нас, загналі сюды сілком. Не іначай, як перапалоханыя ўсім тым, што вытвараюць людзі на зямлі, яны пазашываліся на такую глыбіню. Якая ж тут для іх спажыва? Дык вось і шукаюць яе. А я яшчэ збіраўся схавацца тут дзе-небудзь у цемры. У галоднага знясіленага яны пабгрызаюць вушы і нос. Трэба ж ім нечым карміцца. Перш чым апрануць піджак, швэрмер выняў з яго кішэні біклашку, адціснуў драцяны зажым, адкінуў у бок белы фарфоравы корак і зрабіў некалькі глыткоў. Хочаш? Папі. Працягнуў ён біклашку Янку. Іншым разам хлопец ні за што не стаў бы піць гэтае нязвычнае для яго пітво, а сягоння ці то ад гарачыні ў штрэку, ці то ад з'едзенага сала, ці то ад прыкрай горычы на душы, у яго перасохла ў горле,
і засмяглі губы. Ён узяў у швэрмера біклашку і, перасільваючы сябе набгом, ледзьве не апаражніў яе. І ў яго кава несалоджаная, і гэтак жа гарэніць, як тая, якую частаваў Гельро, думаў хлопец, аддаючы біклашку немцу. Хоць Янка і адчуваў прыкрасць на душы, затое перад таварышам у яго было чыстае сумленне. Гэта ён зразумеў, як толькі яны сустрэліся з Вадзімам у раздзявальні, і сусед па-змоўніцку пахваліўся туга напакаванаю торбаю ад процівагаза. Паласуемся падножным кормам. Таямніча паведаміў ён Янку. І нарэшце падсолім баланду. У сваю чаргу перад ім не застаўся ў даўгу хлопец, злёгку пляснуўшы далонню па кішэні пінжака. Шкада толькі, што няма чым яе заправіць, хоць дзеля акрасы, а таксама было ды сплыло. Ён паказаў суседу прагрызеную кішэню і прызнаўся, што здарылася. Харошага патрошку. Не было ні граша, і раптам алтын, суцяшаў Вадзім. О, шкада, што дзюрка на вачах. Лепш бы акаянныя прагрызлі з унутранага боку. Яшчэ па дарозе ў лагер яны дамовіліся, што не будуць есці баланду, пакуль не размяшаюць яе зваранаю травою, як звычайна робяць іншыя шчасліўцы. Таму, атрымаўшы абед, злілі абедзве порцыі ў янкаву бляшанку, міскі, каб не атрымліваць лішні наганяй, хлопец аднёс да кухні. Калі ён вярнуўся назад і ўбачыў траву, якую задаволены Вадзім вымаў з торбы, Янка збянтэжыўся, але каб не расчараваць і не пакрыўдзіць суседа, змоўчаў. Ведама, чалавек гарадскі, таму і не разбіраецца ў травах. Да і сам я, відаць, таксама б накінуўся на яе з прагнасцю, абы трава. Тут людзі за любою ганяюцца, каб толькі набіць ёй жывот. Янка таксама не такі ўжо знаўца траў, але гэтую ён добра ведае змалку. Перад Сідаравай хатою яна густой шчэццю пакрывала дно канаўкі пасля таго, як там высыхала стаячая вада. Гэтую траву чамусьці не елі ні каровы, ні свінні, праўда, Вадзім нашчыпаў маладой, сакавітай. Янка разглядаў доўгія к канцу завостраныя лісцікі. У тых месцах, дзе яны растуць проста з каліва, каленцы, нібы на сцябліне збожжа. Хлопец помніць, што калі трава падрастала, гэтыя каленцы чырванелі, з іх над лістамі выбіваліся яшчэ новыя сцяблінкі з лісцікамі, і пазней усё каліва ружавела, было трывалае на разрыў драцяное. З чырванаватаю сцяблінаю, цёмна-карычневым насеннем, нявопытнаму воку здалёк яно магло здацца калівам спелае грэчкі. Янка панюхаў маладую сцяблінку, у носе ледзь-ледзь заказытаў востры пах. Хлопец ведаў, што лісце гэтай травы горкае на смак і як перац пашчыпвае і паліць язык. Недарэмна ж празвалі яе драсёнам перцавым або вадзяною гарчыцаю. Дык і сапраўды ж перац таксама горкі. Але, нягледзячы на гэта, яго спажываюць у розным выглядзе, нават фаршыруюць ды марынуюць. Хто ведае, можа і гэты, калі згатаваць як след, таксама спажыўны. Яны прамылі зеляніну, зварылі яе і злілі ваду. Каб дарэмна не псаваць солі, спачатку абодва пакаштавалі гушчу. У ёй не адчувалася горычы, але не было ніякага смаку, як трава, вызначыў Вадзім. Бывала, гэтак гаварылі за сталом пра недасоленую страву. Таму, каб не расчароўваць суседа, Янка прамовіў: пасаліўшы, можна есці. Яны выкулілі гушчу у абедзве порцыі баланды, укінулі сталактыт солі і ўсё гэта старанна размяшалі. Атрымалася сапраўднае першае. Паставіш у ім лыжку, яна не ўпадзе, сама што без хлеба есці. Задаволена зазначыў Янка, калі яны ўзабраліся на верхатуру. Абодва зручна ўлягліся бокам і паставілі між сабою Вадзімаў кацялок. У баландзе не адчувалася прытарна-саладжавага прысмаку сушанае бручкі, а з выгляду яна нагадвала Янку буракі з бацвіннем, якія дома бывала варыла маці. Двойчы яны напаўнялі і апаражнялі Вадзімаў кацялок, усё адно як з аднае міскі, не спяшаючыся, па чарзе чэрпалі з яго лыжкамі гэтае варыва.
Калі апрасталі да дна янкаву бляшанку, абодва, як згаварыўшыся, амаль адначасова ўздыхнулі і, выцягнуўшыся на ўвесь рост, улягліся на нарах. Часова падманулі страўнікі, і на душы лягчэй, сказаў Вадзім. Мабыць, калі б чалавек мог ашукваць свой мозг, яму б спакайней жылося, дадаў Янка. Ці таму, што сягоння хлопец адведаў сала, ці таму, што напоўніў страўнік травою, але пад настрой яму прыгадалася, як у маленстве ён вось гэтак ашукаў на пашы карову з цялушкаю. Якраз тады многія жыхары іхняй вёскі пераязджалі на пасёлкі. У полі кіламетры за 3 ад дому быў іхні зямельны надзел, частка якога ў тое лета пуставала пад папарам. Кожную раніцу Янка ганяў туды авечак і карову з цялушкаю. На полуднік браў з сабой лусту хлеба, пляшку малака і скварку сала. Па мяжы пашы, якую за лета скаціна здратавала і выбіла, як бубен, праходзіла шырокая з пакатымі берагамі канава, невядома, дзеля чаго выкапаная. Вады ў ёй не было, адно пакрывала густая дробная асака, якую не ела жывёла. У прыпар карова з цялушкаю, схаваўшыся ад спякотнага сонца, падоўгу пралежвалі на адложыстым беразе канавы. Звычайна ў такія хвіліны і Янка, схаваўшыся ў цень, палуднаваў, седзячы дзе-небудзь непадалёку. Аднойчы папалуднаваўшы, ён пачаў выціраць засаленыя рукі аб мяккую траву, што касмылямі расла побач за сакою. Раптам цялушка, ці заўважыўшы, ці адчуўшы нюхам, паднялася на ногі, наблізілася да толькі што склычанай травы і, моцна чмыхнуўшы і абнюхаўшы касмыль, з прагнасцю выскубла яго падчыстую. Янку гэта ўразіла і здзівіла. Назаўтра, адкроіваючы ў кубельцы ножом скварку на полуднік, ён яшчэ зрэзаў зверху кавалка, пакрыты соллю, ладны шмат для сваіх падапечных. У дзень, калі карова з цялушкай ляжалі на пакатым беразе канавы, хлопец перад імі пачаў нашмальцоўваць гэтым шматам касмылі травы. Спярша цялушка, а потым і карова з-пад ягоных рук скублі траву па поўніцы. Калі ўсе касмылі былі выскублены, Янка паспрабаваў намазаць гэтую падмазкую асаку. Яе таксама прагна ела жывёла. Не спяшаючыся, адзін за адным лажыў ён на далонь тоўстыя пасмы асакі і, асцярожна, каб не парэзаць ёй рукі, знізу даверху праводзіў па траве шматам сала, нібы скрыпач праводзіць па смычку кавалкам каніфолі. Хлопец не паспяваў нашмальцоўваць асаку, так прагна хапала яе жывёла, як касою, нізка выкошваючы па дну канавы. Калі б я нашмальцаваў салёным салам перцавы драсён, можа, і яго скубла б жывёла. От мы з Вадзімам зварылі яго нічым не запраўляючы і, пасаліўшы, з'елі за мілую душу. З напоўненым страўнікам Янку, як парай у лазні, прыемна акаціла хваля ўспамінаў. Разморваў салодкі сон, паступова адольвала дрымота. Знайшлі ўцекачоў. Пачулася яму скрозь санлівае здранцвенне. У такім стане хлопец не ўцяміў, што да чаго, але гэтыя словы зноў паўтарыліся каля дзвярэй барака і як рукою знялі санлівасць, насцярожылі. Знайшлі ўсіх трох. Далёка яны ўцяклі. Трывожна перапытвалі галасы. Хіба ж ім па дарозе? Чаму яны павінны быць разам? У палонных жа з падзямелля свая дарога, а у паліцая на паверхні свая. На вяршыні Тарыкона знайшлі толькі 2 палонных, гаварыў голас, які першы паведаміў навіну. Не вярзі лухту. Хіба яны ўцяклі з падзямелля для таго, каб узбірацца на Тарыкон? Яны мёртвыя. Выклікалі паліцая для апазнання. Якое можа быць апазнанне, калі на шыі ў іх жэтоны з нумарамі? Сам у сябе спытаўся Вадзім. Кажуць, дождж акрапляе падарожнікаў перад дарогай на шчасце. Уначы ішоў дождж, за імі ён змываў бы іхнія сляды, а ён абмыў нябожчыкам твары, замурзаныя вугальным пылам.
тужлівым голасам сказаў хтосьці з ніжніх нараў. Самотная вестка хутка распаўсюдзілася сярод палонных, засмучаючы і не пакідаючы раўнадушным нікога. Многія спадзяваліся, што смельчакі разведалі нейкі патаемны ход, па якім выбраліся з падзямелля і вырваліся на волю. У думках зайздросцілі, зычылі ім поспеху, шчаслівыя дарогі. Як-ніяк гэта быў першы выпадак, калі палонныя тут рызыкнулі уцячы з падзямелля. Таму цяпер шкадавалі, што ўсё закончылася гэтак трагічна. Мабыць, нехта з тых, хто здымаў з тэрыкона трупы, расказаў пра верагодныя абставіны смерці ўцекачоў. План уцёкаў быў наколькі просты, настолькі дзёрзкі. Нехта знізу заўважыў нерухомых людзей на вяршыні тэрыкона, дзе ваганетка аўтаматычна выкульвае выбраную з шахты пароду. Калі узабраліся туды, дык непадалёку ад трупаў знайшлі яшчэ некалькі плашак верхняку і 2 стойкі з наўскос адпілаванымі канцамі. Мабыць, упоперак парожняй ваганеткі ўцекачы паклалі абедзве стойкі, зверху палажылі на іх верхняку, леглі самі на дно, а плашкі расправілі над сабою як столь. Магчыма, хто-небудзь пабочны памог ім зрабіць гэта, а зверху яшчэ накідаў вялікіх кавалкаў пароды, каб у схованку пранікала паветра. Але дзе-небудзь па дарозе ў штрэку незапоўненую ваганетку маглі дашуфляваць дробнаю пародаю, якая засыпала ўсе адтуліны і шчыліны. Уцекачы затхнуліся без паветра, захлынаючыся ў скурчаным ляжачым становішчы, яны, канешне, не здолелі скінуць сябе гэтакі цяжар. Янка з Вадзімам успрынялі да сэрца трагічную вестку. Яна адразу ж змяніла іхні настрой. Абодва моўчкі ляжалі на верхатуры, перажываючы нечаканую смерць суседзяў. Для Янкі гэтая вестка была ударам перуна з яснага неба. Хлопцу стала неякавата ад таго, што ён блага думаў пра ўцекачоў, дарэмна западозрыў сумленных людзей у сувязях з пройдзісветам Гаўрыкам. Яшчэ добра, што пра сваё падазрэнне не прагаварыўся Вадзіму, цяпер самому сорамна за свае недарэчныя меркаванні. «Памерлі як пакутнікі», – прашаптаў хлопец. «У імя жыцця запраметнаю знесліся на вяршыню тэрыкона», – удакладніў Вадзім. З дазволу штайгера Хольц узяў Янку падручным, што з'явілася для хлопца нечаканасцю. Янка ж мінулы раз чуў на свае ўласныя вушы, як здаравяк казаў штайгеру, што ён не будзе рабіць за палонных, і раю, каб той расстаўляў у забоі іх асобна ад шахцёраў. А цяпер сам па сваёй ініцыятыве узяў Янку падручным. Хлопца гэта насцярожыла, не іначай, як у лесе нешта здохла. Каб гэтакі здаравяк, які смяртэльна ненавідзіць нас, ды браў сабе памагатыя кволага і лядашчага палоннага? У гэтым штосьці падазронае. Хлопец чакаў, што Хольц адразу ж раскрычыцца, як тады, таму унутрана падрыхтаваўся да неспадзяванкі, увабраўшы галаву ў плеч. Але немец ішоў побач і всю дарогу маўчаў, а калі спыніўся ў забоі на адведзеным участку, нават ушчаў гаворку. «Ты рускі?» – спытаўся ён па-нямецку, калі яны засталіся ўдвух. Янка зразумеў, што Хольц баяўся пачынаць размову з палонным у прысутнасці іншых шахцёраў і адказаў: «Вайс русе, беларус». «О, белы добра, чырвоны дрэнна», – ажывіўся Хольц. Хлопца рассмяшыла і тое, за каго прымае яго здаравяк, і тое, як ён пачынае лагодна падлабунівацца сваім басам. «Беларусы я», – паспрабаваў растлумачыць Янка, каб расчараваць немца. Але той, мабыць, не ведаў пра існаванне такога народа і па-нямецку цвердзіў сваё: «Усё роўна белыя добрыя, а чырвоныя дрэнныя». Янку здзівіла, што Хольц не дагадаў яму ўзяць шахцёрскія прычындалы. Цікава, што ён будзе рабіць далей? Можа, на пераменку будзем працаваць ягоным рыштункам, адпачываючы па чарзе? З іроніяй падумаў хлопец.
Не спяшаючыся, Хольц зняў і павесіў свой пінжак. Хлопцу кінулася ў вочы, што на лацкане пінжака няма ўжо значка нацыянал-сацыялістычнай партыі, значыць, Хольц спецыяльна зняў яго, каб прыкінуцца перад ім рахманаю авечкай. Вылоўліваючы з рыштока лесаматэрыял, скрозь тарахценне транспарцёра здаравяк па-нямецку праракатаў басам: «Будзем працаваць разам». У Янкі гэта выклікала яшчэ большую няяснасць, але хлопец нават не падаў выгляду, што зразумеў сказанае. Пакуль Хольц выкідываў з рыштока надол верхняк і стойкі, Янка ў душы рашыў, што зойме абарончую пазіцыю і пры магчымасці паспрабуе пацяшацца з немца. Некалі яго аднакурснік Кныш, які дрэнна ведаў нямецкую мову, бо вывучаў яе ў падгрупе, што вяла непатрабавальная Кацярына Івановна, вось гэтак пацяшаўся з выкладчыцы. Яна прыехала аднекуль з глыбіні краіны і не ведала беларускай мовы, а Кныш, калі Кацярына Івановна выклікала яго адказваць, кожны раз апраўдваўся, што ўжо вывучыў зададзенае. Ён вымаўляў беларускія словы на нямецкі лад, абы як змяняючы іх канчаткі, і гэтым самым яшчэ болей расчароўваў выкладчыцу і пацяшаўся ў падгрупу. Янку цяпер захацелася пераймаць Кныша і дзеля забавы расчароўваць Хольца, пакепліваючы яго. Прымацаваўшы да трубы гумавы шланг і ўзяўшы адбойны малаток, немец дэманстратыўна памацаў свае мускулы і скрозь тарахценне транспарцёра зноў заракатаў па-нямецку: «А вось таму сягоння я забойшчык, а ты...» Ён кісла перакрывіў твар, паказваючы рукой на Янка ўглядашчы выгляд: «Мацавальшчык, разумееш?» Янка адмоўна пакруціў галавою. Тады Хольц жэстамі рук паказаў, што ён будзе малатком адбіваць вугаль і шуфлем перакідваць яго на транспарцёр, а Янка павінен пілою адразаць стойкі і кіркаю забіваць іх пад плашкі верхняку. «Разумееш? Артель? Брыгада?» Запытаўся Янка, таксама стараючыся перакрычаць тарахценне транспарцёра і паказваючы рукой на немца і на сябе. «О, дык ты гаворыш па-нямецку?» — абрадаваўся Хольц. Янка зноў адмоўна пакруціў галавой і прамовіў: «Беларусіш, але ж артэль і брыгады — нямецкія словы». Янка толькі паціснуў плячамі. «Падобрываешся, чалавеча. Цікава, што табе ўзамен трэба ад мяне? Калі б ты са мною упершыню, дык іншая справа. Я ўжо ведаю, хто ты ў сапраўднасці. Адчуў і зразумеў гэта ў мінулы раз», — думаў хлопец, калі немец загрукатаў адбойным малатком. Працаваў ён роўна, як заведзены механізм, нібыта напаказ выстаўляючы сваю дужасць, спрытна адвальваў са сцяны забоя глыбы, расколваў іх на меншыя кавалкі, якія лёгка перакульваў транспарцёр, а дробны вугальны друз перакідваў шуфлем, усё роўна як гуляючы або забаўляючыся сваёй сілаю. «Адчуваецца і сіла, і натрэніраванасць, і прывычка», — думаў Янка. «Працуе адзеты, на галаве лёгкая каска і не пацее. А мне хоць нічога яшчэ не рабіў, ужо горача, як у лазні. Што значыць слабасць?» Хлопец зняў сябе пінжак, кашулю і майку. «Гатова!» — выкрыкнуў Хольц, паспешліва вызваляючы для хлопца месца ў выбранай пячоры. «Ніша?» — спытаўся Янка. «Ага, правильно, ніша», — пацвердзіў немец. «Цяпер умацоўвай». Ён чакаў, пакуль Янка ставіў наўскасяк да столі кол і адмяраў вышыню. Калі хлопец адрэзаў лішку і калом пасярэдне падбіў да столі плашку, Хольц заўважыў бляшаны жэтон, які целяпаўся на ўпалых Янкавых грудях, і здзіўлена тыцнуў у яго пальца, маўляў, што гэта. Адчуўшы ў здзіўленым тысканні яшчэ і грэблівасць, Янка хацеў сказаць «бірка», але падумаў, што немец не так зразумее гэта слова, бо ў вясковым статку біркі насілі на шыі авечкі. Таму азартна казырнуў іншымі словамі, якія таксама ведаў немец. «Талісман, амулет, метал з пфенінгаў».
і павярнуў жэтон нацельным бокам, з якога металічнае пакрыццё, падобнае колерам да нямецкіх манет, ад салёнага поту праела ржа. Хольц успрыняў янкаў адказ прасталінейна, не ўлавіўшы ў ім ніякага падтэксту. Ён задаволена паўтарыў вядомыя і яму словы талісман, амулет, металь, пфенінг і, узрадавана зазначыўшы, што янкава мова падобная да нямецкай, зноў загрукатаў адбойным малатком. Калі ніша падоўжылася ў сцяж забоя і за Хольцавай спінай можна было замест кала ставіць дзве стойкі, а кол выбіваць і мацаваць ім наступную плашку, немец выключыў малаток і паказаў рукою, каб следам за ім хутчэй хлопец узводзіў мацаванне. От табе і здаравяк, палахлівы, баіцца, каб не абвалілася столь, падумаў кволы палонны, цяпер абыякавы да страху, адчуваючы хоць у гэтым сваю перавагу перад здаравяком. Кожны раз, калі можна было ўмацоўваць наступную плашку верхняка дзюма стойкамі, Хольц выключаў адбойны малаток і жэстам рукі паказваў, каб янка стаўляў мацавання, а сам тым часам спрабаваў загаворваць з хлопцам. Янку здалося, што Хольц наўмысна ўзяў яго мацавальшчыкам, каб аблегчыць яму працу, задобрыць хлопца, а сам час ад часу выключае малаток, каб ягоны грукат не заглушаў слых і не перашкаджаў зрэдку перакідвацца словамі. Намерваецца штосьці выпытаць. Хлопец напружваў памяць, падбіраючы і вылоўліваючы з яе свае словы, якія ёсць у нямецкай мове, і вымаўляў іх Хольцу ў перамешку з беларускімі, невядомымі немцаў, з іранічным або саркастычным сэнсам. Хольц абрадавана хапаўся за знаёмыя словы, спадзеючыся пачаць размову з палонным, але той жэстамі і мімікаю, як мог, паказваў яму, што не разумее нямецкай мовы, размаўляе па-беларуску. Немца, мабыць, здзіўляла, што ў гэтай гаворцы столькі знаёмых слоў, і разам з тым злавала, што ён яе не разумее, а додуму Хольц ажно пацеў. Расчараваны, ён зноў уключаў адбойны малаток, фізічнай сілай лёгка наганяючы хвіліны прастою. А янка тым часам усё азартней і азартней уцягваўся ў пацешную слоўную гульню. Гэтаму яшчэ спрыяла і значна лягчэйшая праца мацавальшчыка, які не затрачвае столькі сілы, як забойшчык, бо прастойвае, чакаючы, пакуль той атаб'е, і перашуфлюе вугаль на транспарцёр. Дзвюма стойкамі, падпёршы пад столь плашку, янка заўважыў, як задаволена аглядае Хольц даўгую нішу, што выдзеўбана ім у сцяж забоя. Хлопец не ўстрымаўся і, праводзячы пальцамі па шчарбатай вугальнай сцяне, якая пры лямпах адсвечвала бліскучымі іскрынкамі, прамовіў: «Галерэя у апраметнай, адкуль высеклі мармур і выбралі перлы». «Ага, сапраўды галерэя», — падтрымаў немец, — «мармур, перлы». «Артель прабівае тунэль, у якім фундамент бетона, дах руіна. Калі аварыя, это траса на той свет». «Ты агітатар-агент», — з іроніяй прамовіў па-нямецку Хольц, канешне, не зразумеўшы сказанага янкам. «Аргумент?» — таксама з іроніяй запытаўся хлопец і, не чакаючы адказу, заключыў: «Абсурд». «А хто ты?» — дапытваўся Хольц. «Салдат, які пацярпеў фіяска, але якому яшчэ неабходны і рызыка, і тактыка». Хоць і ў забоі, але заняты не такою пякельнаю працаю і ўцягнуты ў пацешную слоўную гульню, янка не прыкмеціў, як настаў полуднік. Мабыць, не заўважыў гэтага і Хольц, бо калі раптам заціхла тарахценне транспарцёра, ён недаверліва праверыў час, зірнуўшы на цыферблат гадзінніка, які выцягнуў за ланцужок з малой кішэнькі на пахвіне. Калі немец пайшоў да свайго пінжака па полуднік, янка хацеў пашыбаваць па забоі, каб абведаць знаёмых палонных, але Хольц вярнуў яго клічам і запрасіў сесці. А сам прынёс ладны пакунак, загорнуты ў газету, і вялікую жоўтую біклагу, значна большую, чым у Гільро і ў Швэрмера, і прымасціўся на глыбе вугалю насупраць хлопца, які сядзеў на краі рышток.
Такому здаравяку трэба добра паесці і папіць. Бач ты, полуднік трымаў у кішэні пінжака, і хоць бы што, відаць, пацукі шныпараць толькі па штрэках. Мабыць, на той бок забоя за драцяную сетку і ў драўляныя кастры смялейшыя трапляюць таксама. Там жа прыцемак, ды ёсць дзе схавацца, а тут людна грукочуць адбойныя малаткі, тарахціць транспарцёр, ці пацукі наогул баяцца вібрацыі. Нездарма ж на такую глыбіню пазашываліся з паверхні, дзе робіцца чорт ведае што, і дзе калатнеча яшчэ страшнейшая за вібрацыю. Янку стала не па сабе, ён ледзьве стрымліваўся, каб не глатаць сліну пасля таго, як Хольц кляцнуў зубамі, папоўніць адкусіў бутэрброд, старанна перажаваў кус і з прыцмокваннем прагнаў глытком кавы. Хлопцу не думалася, што Хольц наўмысна раздражняе галоднага палоннага. Янка разумеў, што пасля гэтакай працы апетыт у здаравяка адпавядае ягонай камплекцыі. Але навошта ён аклікнуў мяне, вярнуў да сябе і прымасціўся насупраць? Толькі дзеля таго, каб я глядзеў, як ён апетытна есць. Ну што, у Швэрмера працаваць лягчэй? Нечакана перарваў Хольц Янкавы думкі. Знянацку захоплены пытаннем, хлопец не знайшоў нічога лепшага, як здзіўлена паціснуць плячамі і схітрыць. Швэрмер. Выразна па складах вымавіў незадаволены Хольц і, відаць, адчуў, што гэтага яшчэ недастаткова. Ён падняўся і, трымаючы ў нерухома апушчаных руках у адной біклагу, а ў другой полуднік, наспех загорнуты газетаю, перадражніваючы, дакладна падрабіў смешнаватую грувасткую паходку старога мацавальшчыка, які нядаўна браў хлопца падручным. Па ўсмесцы, якая міжвольна прамільгнула на Янкавым твары, Хольц, мабыць, адчуў, што хлопец нарэшце зразумеў, пра каго гутарка, бо зацікаўлена перапытаўся: «Разумееш, што вы рабілі з Швэрмерам?» «У штрэку рамантавалі дах», — адказаў хлопец па-беларуску. «У Швэрмера аўтарытэт, лёгкая праца, добры чалавек, Швэрмер». Хлопец здзіўлена паціснуў плячамі. «Пра што ён гаварыў?» — зацікаўлена дапытваўся немец. Янка нічога не адказаў, а, пераймаючы самога Хольца, які толькі што падрабляў смешнаватую паходку Швэрмера, таксама паспрабаваў скапірваць пануры выгляд і маўкліва стуленыя губы старога мацавальшчыка. Але Хольца гэта не задаволіла, бо ён не толькі не усміхнуўся, а яшчэ болей надзьмуў свой твар і замоўк. Праўда, калі даеў увесь полуднік, раптам раздобрыўся, працягнуў палоннаму біклагу і прапанаваў выпіць кавы. Янка, хоць ягоныя губы і сушыла смага, спачатку хацеў паказаць гонар і адмовіцца. Але ўспомніў паўчанне Гільроя, які раіў піць каву, казаў, што яна здымае стому, падбадзёрвае, і нерашуча ўзяў з рук Хольца посуд, адпіў з яго некалькі доўгіх зацяжных глыткоў гаркаватага пітва, падзякаваў і вярнуў біклагу. Выліваючы з яе сабе на далонь рэшту бурай вадкасці, здаравяк старанна апалоскваў ёю ў біклазе рыла, з якога толькі што піў палонны. Бач ты, які культурны, дэманстратыўна паказвае сваю гігіенічнасць, а паўдня працуючы разам звяртаецца на ты, нават не пацікаюся, якое імя ў чалавека. Значыць, ён толькі дзеля таго і браў мяне падручным, каб выведаць што-небудзь пра Швэрмера. Ну і бамбіза, наіўны, як дзіця, па-лабавому выпытвае, пра што гаварыў Швэрмер. Відаць, раўнуе таго за лягчэйшую працу. А можа, і сочыць за ім, каб падседзець і данесці на яго пры выпадку. Як брыдка і агідна бачыць такое сярод людзей. Толькі нікчэмнасці і мярзотнікі могуць займацца падобным. Сярод палонных пранеслася вестка, нібыта немцы злавілі паліцая Гаўрыка і павінны вярнуць у лагер. Спачатку да яе аднесліся з недаверам.
Наўрад ці зловіць гэтага праныру, сумняваліся адны. За агароджаю яго трывалыя сувязі і, мабыць, падрыхтавана надзейная схованка, паддаквалі другія. Але калі даведаліся, што гэтую навіну з паліцайскай штубы прынёс няхто іншы, як сан-інструктар Пятруша, погаласкі ад яе распаўсюдзіліся з хуткасцю гуку. Паступова яны выветрылі сумнення, як скрызнякі развейваюць дым. Праўда, некаторыя не верылі, што Гаўрыка вернуць у лагер. Звычайна лоўляю цекачоў займалася не лагерная ахова, а спецыяльныя службы. Злоўленых яны не вярталі на ранейшыя месцы працы, а пад узмоцненую вартую накіроўвалі ў канцлагеры або ў штрафныя каманды. А тут штосьці неверагоднае. Гаўрыка вяртаюць у лагер. Можа, гэтага дамагліся ўладальнікі палонных Герберт, Фрэйвальд і іх кампанія? Пры іхнім становішчы ўсё магчыма. Яны ж, канешне, зацікаўлены, каб запалохаць усіх тых, хто нават у думках патаемна выношвае планы ўцёкаў. Каменданту таксама на руку такі паварот справы. Гаспадары даюць яму магчымасць хоць часткова рэабілітаваць сябе перад імі, а заадно і расквітацца з няўдзячным земляком, які зганьбіў і абразіў яго разам з усёю світаю. Прыгрэў гадзюку на сваіх грудзях, дык яна ўкусіла, славаўся Грышка. Каб адпомсціць за ганьбу і абразу, ён самачынна прыдумаў кару, якую назваў паказальнаю экзекуцыяй, і прызначыў на выхадны дзень, калі ўсе палонныя ў лагеры. Хоць камендант быў невялікі выдумшчык на забавы, але ў нядзелю ў лагеры адбыўся трагікамічны спектакль. Галоўную ролю ў ім сыграў паліцай Гаўрык, у якога хоць і не на лбе, але ўсё-ткі было напісана, што ён адначасова і комік, і трагік. Удала сыграць ролю яму дапамог Кнот, які разам з другім канваірам прывёў Гаўрыка на Апельпляц, дзе выстраілі палонных, каб тыя не толькі глядзелі, але паводле задумы каменданта і прымалі ўдзел у гэтым відовішчы. «Ну, шкурадзёр, здымай апратку і лажыся на ўслон, самога лупіць будзем», загадаў камендант пасля таго, як паліцай Ляўшун прыгнаў ад кухні 4 палонных з шырокай лавай. Гаўрык нават не варухнуўся, толькі моўчкі зіркнуў на Грышку прыпухлымі вачамі, пад якімі ўжо хтосьці падвесіў 2 цёмна-сінія ліхтары. «Чаго зеўрыш зенкі?» — крыкнуў камендант. Уся ягоная світа накінулася на Гаўрыка, быццам раз'юшаная воўчая гайня на ахвяру пад гырканне ваўчыцы. У разнамасных пінжаках і фрэнчах паліцаі, як разнавідныя змеі, спляліся ў клубок, пакуль не вылузнулі Гаўрыка з пакамечанага зялёнага паліто і не завалілі ніцма на лаву. Асабліва завіхаўся руды Ляўшун. Ён уласнаручна спусціў з Гаўрыка порткі. У параўнанні з белым задам, які выбліснуў з-пад іх, шырокі Ляўшуноў твар, расчырванелы ад натугі і ўзбуджанасці, палымнеў, як надраены медны таз. І якраз у той момант, калі надзьмуты, як індык камендант наважваўся распачынаць паказальную экзекуцыю, бо леваю рукою прытрымліваў похву, а праваю узяўся за эфес шаблі, нечакана адбылася непрадбачаная затрымка. «Што гэта?» — здзіўлена запытаўся па-нямецку Кнот, тыскаючы ствалом карабіна ў аголены Гаўрыка ўзад. Гэтае запытанне заглушыў выбух рогату, што ўзнік пасярэдзіне, павернутай тварамі да Апельпляца калоны, і, заціхаючы хвалямі, смеху пакаціўся ў абодва канцы. Камендант таксама засмяяўся. «Пастаўце ўцекача!» — па-нямецку крыкнуў раззлаваны Кнот. Паліцаі кінуліся выконваць загад, а Грышка імгненна пасур'ёзнеў. На ягоным твары не засталося і следу ад усмешкі. Пакуль паліцаі падымалі Гаўрыка з лавы, бліжэйшым палонным здалося, што ягоны аголены зад таксама расфарбаваны сінякамі, і раптам у Гаўрыка сунуліся з ног сінія брыджы, глянцуючы халявы запыленых джымаў. Падхопліваючы порткі, паліцай нагнуўся, і многія ўбачылі, што на ягонай задніцы не сінякі, а вытатуіраваныя на адной палавінцы кот, а на другой мыш. «Правядзіце уцекача!»
зацікавіўся Кнот. Паліцаі паслухмяна павалаклі Гаўрыка пад пахі, закасаўшы ззаду пінжак і кашуля, якія засланялі аголены зад. Гаўрык, нібы спутаны конь, перастаўляў ногі, рукамі трымаючы на сцёгнах спушчаныя порткі. Пры ягонай хадзьбе раптам ажылі вытатуіраваныя істоты. Калі ён ступаў крок адной нагою, кот працягваў лапу, каб схапіць мыш, але калі ступаў крок другою, мыш спрытна хавалась. Вядома, каменданты паліцаі, мыючыся ў лазні, бачылі гэтую татуіроўку. Болей таго, яна выклікала ў іх бурнае захапленне. Праз яе ў іхнім уяўленні Гаўрык з аголеным задам, пакрытым вясёлкавымі пухірамі мыльнай пены, ахутваўся арэолам героя-пакутніка, абагатвараўся і непамерна вырастаў у іхніх вачах. Але як тады ад прухкіх струменяў вады лопаліся вясёлкавыя пухіры і змывалася мыльная пена, так цяпер ад іхняй злосці развеяўся абагатвораны арэол. Кнот прымушаў іх вадзіць пад пахі голага караля, развенчанага шэльму. Надрываючыся ад рогату, другі канваір стаяў на месцы і трымаўся рукамі за жывот, а Кнот пасоўваўся ўслед за Гаўрыкам, не зводзячы вачэй з татуіроўкі і сціскаючы падняты наперавес карабін. Здаецца, шкадаваў, чаму ў ягоных руках зараз не аўтамат, з якога ён кароткай чаргою адначасова спыніў бы рух абедзвюх вытатуіраваных істотаў. З вартавых вышак зацікаўлена выглядвала ахова, мабыць, не разумеючы, што адбываецца на Апельпляц. Камендант таксама не ведаў, што яму рабіць, смяяцца ці маўчаць. Ён нагадваў сабаку, які не разумее, як паводзіць сябе перад гаспадаром, брахаць, падціснуўшы хвост ці віляючы ім скуголіць. З гэтага стану яго вывеў Кнот, які, мабыць, задаволіўшы сваю цікаўнасць, раптам крыкнуў: «Генух! Сакрамент!» і са злосці загідаю плюнуў. Каменданту хацелася вылаяцца па-свойму трохпавярховым матам, але ён схамянуўся, пабаяўшыся, што Кнот не зразумее, каго лаяць. Грышку цяпер нялёгка ўзяць сябе ў рукі. Каб не лопнула ягонае цярпенне, ён павінен бы лішнюю пару як-небудзь выпусціць сябе. А Кнот стрымлівае яго, не дае разгарнуцца як след. Паліцаі зноў сілком завалілі ўцекача ніцма на лаву. Двое з іх моцна трымалі яго за плечы, а двое наваліліся на ногі. Ах ты, шкура прадажная! Прывык з курамі гандляваць, дык і нас хацеў закласці. Са мною гуляў кошкі-мышкі. Я табе гэтага кота заганю туды, куды мыш хаваецца. Як заклінанне прамовіў камендант і з усяе сілы пляснуў плазам аголенай шаблі па голеным Гаўрыкавым задзе. Увайшоўшы в азарт, ён раз-пораз уздымаў угару шаблю і з размаху апускаў, паўтараючы ўдары. Хоць Грышка і увішна спаганяў сваю злосць, але адчувалася, што ў яго камлюкаватага, адкормленага на дармовых харчах атрымлівалася гэта не вельмі ўдала. Як-ніяк удар шаблі плазам намнога слабейшы па сіле, чым удар яе лязом, ды, б'ючы ёю плазам, нязручна трымаць у руцэ эфес. Мабыць, таму глухаватыя ўдары па гуку былі падобны да ўдараў нявопытнай маладухі, якая на кладцы выбівае пранікам тоўсты жмут бялізны. Пры кожным удары нельга было зразумець, ці гэта Грышка гахкае, як дрывасек, ці гэта цярпліва, прымаючы кару, стогне ад болю Гаўры. Нарэшце задыханы камендант спыніў біццё, даючы адпачыць правай руцэ. Ён памкнуўся зусім вызваліць яе, укладваючы ў похву шаблю. Але ад дрыжання рукі канец шаблі не трапляў у прорась. Бычыная камендантава шыя, шчыльна ахопленая стаячым каўняром фрэнча, налілася крывёю. На шчоках выступілі ружаватыя плямы, на якіх не так выразна бачны былі ямінкі, падзяўбаны воспаю. Дзе дрын гэтага шкурніка?
запытаўся Грышка ў паліцаяў. Во ён, пане камендант. Падбег Ляўшун, паказваючы у левай руцэ Гаўрыкаў кій, а праваю трымаючы свой. Браткі, во што я вам скажу, делае, звярнуўся камендант да палонных. Хто з вас адведаў гэтага дрына, цяпер можа адквітацца ім з ягоным уладальнікам. Даю такую магчымасць. Падыходзьце па чарзе. Палонныя маўчалі, нібы набраўшы ў рот вады. Няма ахвотнікаў, баіцёся? Не хочацца рукі пэцкаць, несмела вымавіў хтосьці ў калоне. Значыць, яно далося такі знакі. Трэба было яму яшчэ болей вас дубасіць. Зларадна заключыў камендант і рукою даў знак паліцаю Ляўшуну, каб той заняўся з Гаўрыкам. Руды з твару, з рыжаватаю чупрынаю, Ляўшун быў прыкметны ў лагеры. Не толькі ростам ды сілаю вылучаўся ён сярод паліцаяў. Перад імі была ў яго яшчэ адна перавага. Ляўшун з аднолькавым спрытам валодаў кіем і з правай, і з левай. Тыя, каму давялося некалькі разоў адведаць ягонага кія, прызнаваліся, што ляўшуновы удары левай рукою мацнейшыя і болей балючыя, чым правай. Санінструктор Петруша па сакрэту расказаў, як Ляўшун у паліцэйскай штубе выхваляўся калегам сілаю і спрытам левай рукі. Казаў, што яшчэ змалку пачаў актыўна трэніраваць яе, каб яна адпавядала ягонаму прозвішчу. Але, нягледзячы на сваю прыкметнасць, сілу і спрыт, Ляўшун сярод паліцаяў заўсёды быў на другім плане. Яму перайшоў дарогу, яго засланіў сабою камендантаў любімчык Гаўрык. Глыбока на дне, у пацёмках сваёй душы, Ляўшун затаіў крыўду на гэтага шчасліўчыка і выскачку, які выпадкова, не па заслугах, вёў рэй сярод паліцаяў лагер. І вось нарэшце можна звесці з ім рахунак, спагнаць на ім сваю злосць. Ды якая яшчэ магчымасць? Пра яе Ляўшун у сне ніколі не сніў, нават не ўяўляў у марах. Ён выпрастаў плечы, ямчэе шчаперы в абодва кіі і ляўшою з размаху лупцануў спачатку Гаўрыкавым, а потым з правай рукі сваім. Так і хвастаў імі на пераменку, нібы дзейнічаў за двух. Атрымлівалася ў яго спрытна, артыстычна. Лупцаваў адзін, а па ўдарах здавалася, што на таку малоце збожжа у два цапы. Каменданту, мабыць, стала няёмка. Ён быў трохі асаромлены перад палоннымі і перад канваірамі. Грышка спыніў Ляўшуна з'едлівай рэплікаю. Куды? Спяшаешся? Дубась ягоным дрынам, які мадзее, сумуючы па працы. Сваім будзеш вучыць розуму іх, паказаў ён рукою на палонных. Ляўшун на імгненне разгубіўся і даў трымаць свой кій бліжэйшаму паліцаю, але ў наступны момант ачомаўся і ляўшою ёмка хвастануў Гаўрыкавым кіем па ягоным аголеным ззадзе. Потым спрытна перахапіў кій і лупцануў ім з правай рукі. Нібы цыркач ён па чарзе перакідваў з рукі ў руку, ловячы на ляту кій, і лупцаваў ім з усяе сілы, з адцяжкаю. Ягоны твар і Гаўрыкаў зад, якія адрозніваліся толькі памерамі, цяпер аднолькава палымнелі чырвань. У паказальнай экзекуцыі прынялі ўдзел усе паліцаі, хоць яны і не стараліся так, як Ляўшун, але спаласавалі Гаўрыкаў зад, нібы агонь печаны яблык. Нахт-шыхт, загадаў камендант, тыцнуўшы ў кірунку Гаўрыка канцом імгненна аголенай шаблі. Змалку прывык лупіць кратоў, цяпер сам, як крот, аслепнеш і згніеш у падземнай нары, і кляцнуў, укладаючы яе назад у похву. Дзесьці ў гары няшчадна паліла сонца. Добра яшчэ, што яго самога не відно праз густыя парасоны і пірамідальныя конусы волатаў дрэваў,
Паветра, прагрэтае вогненнымі промнямі, нават і тут у засені абдавала цеплынёю, дурманіла духмянаю парнасцю, што патыхала ад разнатраўя, смалістага голля і прэлай драўніны. Цёплы пот, сцякаючы ручаямі, казытаў цела. На вузкай сцяжыне, якая вяла да бруістай крыніцы, яны голыя капалі глыбокую яму. Людзі засумавалі пад саладжавым сырым мясе. Прагаладаліся, жывячыся толькі адною травою ды лясным карэннем. Па сцяжыне досвіткам пройдуць на вадапой звяры, насельнікі навакольных лясоў. Людзі рыхтавалі для іх пастку. Яны працавалі з раніцы, капалі невялікімі крамнёмі лапаткамі і завостранымі драўлянымі кіямі, а глеба цвёрдая, камяністая, паддавалася марудна, і ўсё-такі, абліваючыся потам, яны ўжо выкапалі яму амаль на патрэбную глыбіню, заставалася толькі замаскіраваць яе зверху галлём ды травою. Раптам здалёк данёсся пагрозлівы рык і моцны трэск ламачча. Напалоханыя людзі, спяшаючыся, караскаліся на паверхню, па прыстаўленых да сцен сукаватых камлях і хаваліся ў гушчары. Янка не паспеў хутка выбрацца і ўцячы, таму борздзенька шмыгнуў у куст высокай папараці, што надзейна засланіла яго клінаватымі веерамі. Праз іх густую зялёную сетку ён убачыў, як па сцежцы грувастка ступаў вялікі нязграбны яшчар-дыназаўр з драконавай пашчаю на высокай шыі, зеленаватаю пласцінчатую лускою на целе. Над ямай ён прыпыніўся, сапучы насцярожана прыглядаючыся навокала. Вочы злосна паблісквалі, успыхвалі, як ліхтары. Яшчар прынюхваўся, потым марудна павярнуўся магутным целам, узняў кароткія пярэднія лапы з кіпцюрамі і, разявіўшы пашчу, пагрозліва зарыкаў, выявіўшы прысутнасць чалавека. Янка прачнуўся ў халодным поце, расплюшчыў заспаныя вочы і агледзеўся па баках. Спачатку падумалася, ці не прагучала сірэна паветранай трывогі. Але калі ўбачыў, як неахвотна, пацягваючыся, злазілі з нараў палонныя, зразумеў, што ў бараку ранішні пад'ём. І за сняданнем, і па дарозе да шахты ён пасаромеўся расказаць Вадзіму пра гэты сон. Ці мала што вярзецца знясіленаму ды галоднаму. Прысніліся першабытныя людзі, ды і самі ж яны цяпер падобны да першабытных людзей каменнага веку, толькі што мяса ні ў якім выглядзе не спажываюць у ежу, а харчуюцца травою ды корпаюцца ў норах матыкамі. Раней Янку ніколі не ўяўлялася, што знясіленыя пастаянным голадам і невыносную працаю людзі, якія асуджаны на пагібель, абыякавыя да ўсяго навакольнага. Сягоння нават сам не звярнуў увагі на тое, у якім месцы забоя яго паставіў Штайгер. Якая яму да ўсяго справа? Ад гэтага ж на душы не палягчэй. Калі спускаліся па нахіле, Штайгер, здаецца, спачатку адвёў участак сібіраку лугавому, а далей за Янкам паставіў ленінградца Зараніна. Мабыць, і іншыя палонныя гэтак, як і Янка, не прыглядаліся, дзе хто пастаўлены працаваць. Паветра ў забоі цёплае, нібыта ў выпаленай, але трохі прастылай лазні. Янка зняў сябе пінжак. Як толькі затарахцеў транспарцёр, адразу ж ледзь-ледзь пацягнула скразняком, як быццам хтосьці прыадчыніў дзверы ў прылазнік. Спачатку запахла жывіцаю, а потым па рыштоках, нібы па ручаіне, паплылі стойкі і плашкі. Вылоўліваючы іх, хлопец убачыў, што па суседстве злева лугавы, а справа Заранін таксама скідваюць лесаматэрыял з рыштокаў. Смалісты пах распаўсюджваўся і ўзмацняўся. Ад яго, нібыта ў сасновым бары, у знясіленага Янкі прыемна кружылася галава. Кожную раніцу ў такія хвіліны паўтаралася гэтае адчуванне, і тады хлопцу прыгадваўся родны край.
знаёмая сасновая дзялянка. Праўда, цяпер да іх ён не далятаў у летуценнях, бо летуценні абяскрылілі, гэтак жа, як ад роспачы абвіслі рукі. Але ўсё-ткі ж гэта не сон, а далёкая, безваротная ява. Янка ведае, што хутка грукат адбойных малаткоў пакрамсае і ўшчэнт раструшчыць густы смалісты настой, а пыл ад вугалю і ад пароды, узняты паветранай вібрацыяй, ускаламуціць і развее гэты пах, асадзіць на падэшву забоя. Гэтак спорны дождж імгненна асаджвае і кроплямі, нібы цвікамі прабівае на дарозе пыл, узняты і ўзвіхраны парывістым ветрам. Калі паглыбіся ў вугальную сцяну, выдзяўбаўшы нішу, у ёй так не адчуваецца смалісты пах, як тут у праходзе, на ледзь-ледзь улоўным скразняку, па-над плынню лесаматэрыялу ў рэштоках. Але ж без справы нельга стаяць на відавоку, дзе ў смузе пункцірам цьмяна свеціцца бясконца гірлянда шахцёрскіх лямпаў. Трэба выдзяўбаць нішу, у ёй нібы ў акопе і зацішна, і ўтульна. Гэтыя кароткія, хуткаплынныя хвіліны штораніцы былі для хлопца аддушынаю у беспрасветнай падземнай нары. Яму здавалася, што на запас, надыхаўшыся густым духмяным настоем, ягоныя лёгкія потым па кроплі асвяжаюць застаялую кроў, прыліваючы ў знясіленае цела кволую жыццядзейнасць, паніжаны тонус якой на працягу ўсяго рабочага дня патрошку падтрымліваецца смалістым пахам жывіцы, выціснутай са стоек навіслым цяжарам кіламетровых тоўшчаў. Янка прыкруціў да паветранай трубы гумавы шланг, узяў рукі адбойны малаток і, унізе прыставіўшы вастрыё пад вострым вуглом да сценкі, з грукатам пачаў адколваць з крылі вугаль. Гэтак паўтарыў некалькі заходаў, паступова паглыбляючыся ўгару і ў шыркі, пакуль не атрымалася ладная пячурка, у якой можна было схавацца. У яе зацішку паветра не прадзімалася, нават не адчувалася подыху скразняку. Шуфлем адкідаючы на рэшток выдзяўбаны вугаль, што замінаў пад нагамі, хлопец добра увагрэўся, ажно ўспацеў. Ён вымушаны быў зняць себе кашулю, майку і порткі, застаўся толькі ў чаравіках, у трусах і ў шапцы. Яе таксама хацелася скінуць з галавы, але ён ведаў, што макавыя зярняткі пароды і вугалю, якія наб'юцца ў валасы, не вымываюцца мылам і рзацам. От цяпер можна і адпачыць, схаваўшыся ад пабочных вачэй. Аж не наймаўся на працу да чорта лысага, а патрошку кешкайся, як краю гілерова дзейнічаю ў залежнасці ад абставін. Ведама, паднявольная праца. Хто будзе рабіць на ворагаў? Калі бы пажадаў працаваць, дык не здолеў бы на такіх харчах. Ты якія з іх шахцёры, калі не вопыту, ні навыкаў. Добра яшчэ, што падганятых і наглядчыкаў няма паблізу. Замест іх штайгер ягоны памочнік. Дык яны павінны гойсаць па ўсёй шахце, бо трэба ж пабываць каля стваловы, каля клецяў, у забоях і ў штрэках. Хоць адзін раз на дні хто-небудзь з іх наведваецца і сюды. Штайгер крычыць, лаецца, пагражае, а ў нас тут баіцца ісці, бо палонныя могуць контратакаваць кайлом ці шуфлем. Перамінаючыся з нагі на нагу, Янка нарэшце зноў заварушыўся. Спачатку ў халастую грукатаў адбойным малатком, потым углыб рашаціў бакі пячуркі, у поравень за грудзьмі ўздымаў малаток і насторч, утыркнуўшы ў вугальную сцяну, прабіваў яе да тае пары, пакуль не закліноўвалася ў тоўшчах вастрыё, захлынаючыся глухімі перабоямі. Хлопцу здалося, што ў забоі захістаўся цень, не іначай як хтосьці ішоў паўз транспарцёр, засланяючы постаццю святло лямпу. Насцярожаны хлопец, касавурачыся на праход, пачаў адколваць малатком вугаль пасярэдзіне квадрата, толькі што з рашэчанага прабоінамі. Амаль адначасова паспеў заўважыць адным вокам, як міма прамільгнуў заранін
а другім прыкмеціў пад адколатым скрыллём незвычайную матавую пляму. Што гэта? Наблізіўся ён да яе тварам і адчуў, як у нос востра патыхнула затхлым. Ого, як тысячагоддзі кіламетровымі тоўшчамі спрасавалі затхласць. Падобны пах бывала распаўсюджваўся па хаце, калі адчынялі века бабулінага куфра, да якога дзесяцігоддзямі ніхто не дакранаўся. Янка аслупянеў ад здзіўлення. Няўмольны час, як невядомы мастак на скале, пакінуў на вугальнай паверхні малюнак, адбітак вялікага ліста незнаёмага дрэва. За тысячагоддзі ліс сатлеў без доступу паветра. Хлопец узяў лямпу, асвяціў, пачаў уважліва разглядаць адбітак. Паверхня яго не ззяла, як пабліскаў шурпаты вугаль. На яе краях выразна адлюстраваліся зубчастыя контуры, а ў сярэдзіне жылы і прожылкі, маршчыны і зморшчынкі, што засталіся на іх месцы. Янка асцярожна абмацаў кончыкамі дрыготкіх пальцаў, прыклаўшы да аксамітнай паверхні адбітка тыльны бок цёплай далоні, ён навобмацак нібыта адчуў прахалоду тысячагоддзяў. І не ўстрымаўся, прыпаў да яе потнай скронію, увесь ператварыўшыся ў слых. Яму здалося, што ён адчувае, як жылкі, якія пульсіруюць у ягонай скроні, асвяжаюць кроў тысячагодняю прахалодай. Заняты самім сабой, хлопец не адчуў, што ён даўгавата прастояў і нават не заўважыў пагойдвання ценю з абой. Заранена ён убачыў толькі тады, калі той прашмыгнуў у ягоную нішу. Збянтэжаны нечаканым з'яўленнем суседа, каб неяк здзівіць таго, Янка указальным пальцам выцягнутай правай рукі тыцнуў у адбітак і асвяціў яго лямпаю, якую падняў і прытрымаў сагнутай левай рукой. Заранена абыякава глянуў туды, але нічога не адказаў. Наадварот, адчувалася, што ён спяшаецца і заклапочаны нечым іншым. «Я па справе», — павысіўшы голас, прамовіў задыханы сусед, імкнучыся перакрычаць тарахценне транспарцёра і стук адбойных малаткоў. «Што такое?» Аказваецца, не ўсіх палонных штайгер паставіў сягоння ў перамешку з шахцёрамі. Мы, 13 чалавек, працуем побач, адзін каля аднаго. Ну дык што? Ёсць рацыяналізатарская прапанова. Якая? Спытаўся хлопец, нічога не разумеючы. Працаваць не ўмацоўваючы столі і па магчымасці не шуфлюючы вугаль, разумееш? Я ўжо ўсіх апытаў, яны згодны. У Янкі ажно перахапіла дыханне. Зразумеўшы суседа, ён здзіўлена паглядзеў на яго і, нібы жадаючы праверыць сваю здагадку, перапытаўся: «Паказаць немцам, на што мы здатны? Ага. Ну што, рабатнём? Калі талакою, дык можна. За кампанію цыган павесіўся, тады во што. Напалавіну ўкараці свой участак. Усе ўжо зрабілі гэта, каб управіцца да полудніка. Наглядчыкі з надзорскімі лямпамі раней не паявяцца. Праўда, наш чортаў тузін, а гэта дрэнная прыкмета для тых, хто верыць у прымхі. Таму двух крайніх чапаць не будзем. Яны працуюць побач з шахцёрамі. Для адводу вачэй няхай сабе ўмацоўваюць столь, як належыць». Янка нерашуча, але паслухмяна пакінуў тульную нішу. Так пакідае абжыты акоп салдат, якому загадалі зрабіць рывок наперад і замацавацца на наступным агнявым рубяжы. Хлопец зрабіў гэтак жа і настойліва пачаў замацоўвацца ў іншым пункце. Адсюль, падхоплены агульным парывам, адначасова з іншымі, ён ужо рашуча пойдзе на пралом. Дзейнічаў ён напралом, асабліва не раздумваючы, але гэта была не адчайная ўдаласць аднаго чалавека. Янку падхапіў самаданы парыў купкі людзей, даведзеных да адчаю безвыходным становішчам. Аднаму аднаго ім не пазычаць адвагі і не пераймаць смеласці, бо яны ўсе ў аднолькавай меры пазбаўлены пачуцця страху,
даўно асуджаны на верную смерць. Іншага выбару іх не было. Ім нічога не заставалася, як пайсці на такі ўчынак, бо нічога лепшага прыдумаць яны не маглі. Янка не адчуваў аніякага страху, нават здзіўляўся, што ў чалавека ў пэўным стане можа быць такое самаадчуванне. Калі б раней прапанавалі зрабіць гэта, наўрад бы ці згадзіўся, асабліва не вагаючыся, а цяпер зусім проста, без развагі, пайсці на гэтакі ўчынак чалавеку, які жыве ў нармальных умовах, мабыць, не зразумець гэткага душэўнага стану. Некалі ж і ён не верыў Арсенію, які расказваў, што некаторыя палонныя, змардаваныя, даведзеныя да адчаю, хаваюць сябе жыўцом у падзямеллі, а цяпер сам за кампанію гатоў налажыць на сябе рукі. Ён не губляў нічога, акрамя жыцця, якое без таго было ўжо загублена. Думкі, нібы патрывожаныя ў вуллі пчолы, роіліся ў ягонай галаве. Душа не знаходзіла ў целе прыстанішча. У ёй зларадна варочалася і неўтаймавана бурліла лютая нянавісць да Герберта з Фрэйвальдам, памножаная на зацятую злосць на Штайгера з памочнікам, на канваіру з паліцаямі. Мы вам пакажам, як можам працаваць. Навекі запомніце, касцьмі ляжам, але завалім чортаў лаз, закаркуем праклятую нару. У ягоных учэпістых, чорных, як у камінара, руках без упынку ходорам хадзіў адбойны малаток, ад вібрацый якога аж намітусілася ўваччу. Ён уяўляў сябе вязнем, што в адчаі нястомна адвальвае глыбы ад таўшчэзнай сцяны ў пячору, у якую яго заняволілі. Адна за адною глыбы падалі да ног, а ён упарта пераступаў як найзручней, часам нават узбіраўся на іх, і ўсё адколываў іншыя, наступныя. Адваленыя ад сцяны яны займалі значна болей месца, чым спрасаваныя ў ёй, таму загароджвалі шлях, грувасціліся ўгару. Тады ён часова адрываўся ад малатка і проста рукамі перакульваў на рышток тыя, што, наваліўшыся збоку, маглі не ў пару спыніць транспарцёр, і тыя, якія заміналі пад нагамі. Таўшчэзная сцяна паступова танчэла. Праз яе ўжо ён, здаецца, усёю істотою адчуваў глухаваты стук адбойнага малатка, якім суседу сваёй пячоры таксама адвальваў глыбы ад наступныя перамычкі. Падахвочаны ім, быццам прылівам свежай сілы, хлопец зноў чэпіста браў рукі адбойны малаток і паступова паглыбляўся ў тоўшчы, якія цяпер здаваліся болей падатлівымі, не такімі закамянелымі. На нейкі момант яму нават здалося, што ён з невялічкаю групкаю байцоў зноў прабіваецца з варожага акружэння. Правая рука ўсё роўна як прыкіпела не да ручкі адбойнага малатка, а да ручкі станкача, які без упынку грукатаў доўгімі чэргамі. З-пад малатка ажно курыўся пыл, нібыта пар ад закіпаючай вады ў кожусе Максіма. Ледзь не закранаючы яго самога, надол падалі плоскія скрылі, шчарбатыя камлыгі, грувасткія глыбы, завальваючы стойкі, што ляжалі збоку ў сцяж транспарцёра. З пачувальнымі развітальнымі позіркамі Янка праводзіў у нябыт сваіх зямлячак і верных абаронцаў. Ім ужо не падняцца на ўвесь рост, каб засцерагчы яго ад смерці, а самім загінуць стоячы, як паміраюць дрэвы ў лесе. Стойкі паляглі ў беспарадку, як салдаты на поле бою. Гэтак паляглі многія ягоныя аднапалчане, калі пад кінжальным кулямётным агнём ворага прабіваліся з апошняга акружэння. Здалося, што ён адчуў прытарны пах свежай крыві. Бывала, так пахла ў фанерным цэху, дзе працаваў стрыечны брат. Каб неяк пазбавіцца ад гэтага адчування, хлопец, напружваючыся ўсім целам, налёг на адбойны малаток, як быццам баючыся, што адстане ад зараніна, які ідзе напралом наперадзе яго ў забоі. І раптам яму стала зразумела, што яны прабіваюцца ў невядомасць, ідуць напралом у нікуды і рвуцца з агню ў полымя. Ён адчуў, як расслабляецца ўсё цела, абвісаюць рукі, падкошваюцца ногі.
Толькі не здаць, толькі вытрымаць, у думках загадваў ён сам сабе, хаця не было нічыйго загаду на злом галавы ісці ў невядомасць праз гэтыя тоўшчы, але ён разумеў, што слова пра ўзаемавыручку і ўзаемападтрымку, дадзенае пры таварыскай дамоўленасці, павінна быць няўхільным, як загад, і цвёрдым, як гэтыя закамянелыя глыбы, іначай ён падвядзе таварышу, што яны пра яго падумаюць. Чорнае, як вугаль, янкава цела было спярэшчана мурзатымі прадольнымі пісягамі. Па іх сцякаў брудны пот. Ён збіраўся ў брывах, збягаў навекі, ад чаго соль пякуча шчыпала ў вачах. Ды то дваіўся, то траіўся агеньчык шахцёрскай лямпы. Хлопец нарэшце скінуў з галавы шапку. Ён ужо не клапаціўся пра тое, што макавыя зярняты вугалю і пароды наб'юцца ў валасы. Цяпер вымываць іх не спатрэбіцца. Яму прыгадалася, як хтосьці ў бараку гаварыў пра нябожчыкаў-цекачоў, якія на вяршыні тэрыкона. Дождж абмыў твары, замурзаныя вугальным пылам. Тут у падзямеллі брудны пот не абмые, а яшчэ болей замурзае не толькі твар, але і ўсё цела. Цяпер хлопец цвяроза ўсведамляў, што вядзе гульню са смерцю. Але, увайшоўшы ў азарт, не збіраўся пакідаць гэтай гульні. Ён разумеў, што смерць спаткае яго не ва ўпор спераду, а зверху аглушыць выбухам і захлісне цяжкою каменнаю хваляю ззаду. Узмакрэлаю патыліцаю, спатнелымі плячамі і разгарачанаю спінаю у цёплым забоі ён інстынктыўна адчуваў, як ледзь-ледзь стрымлівае сябе гэтая настылая хваля. Ён толькі не ведаў, ці яна будзе захлістваць іх па адным на выбар, ці 10-бальным штормам абрынецца на ўсіх адначасова. Знясільвала праца і стамлялі пакутлівыя хвіліны маруднага чакання. Хаця час да полудніка на гэты раз прамінуў значна хутчэй, чым звычайна. Янка зруйнаваў прасценак сваёй нішы амаль адначасова з зараненым. Сусед у гэты момант абрушыў рэшту перамычкі, што аддзяляла ягоную пячору ад кануры пярэдняга палоннага. Пакінуўшы свае адбойныя малаткі, яны ўтрох кінуліся ўверх па нахілу забоя, каб памагчы таварышам, калі хто-небудзь з іх яшчэ не ўправіўся. Але дапамога нікому не спатрэбілася. Адбойныя малаткі астатніх палонных спынілі свой грукат раней, чым заціхла тарахценне транспарцёра. Хлопца аглушыла трывожная ціша. У яго ажно перахапіла дыханне, калі ён убачыў, як наскрозь жахліва зяла доўгая галерэя, навіслая тоўшчы якой не падтрымлівала ніводная перамычка, не падпірала ніводная стойка, а на доле адна на адной і старчма нагрувасціліся, нібы пасля жудаснага землетрасення скрылі глыбы камлыі. Давала сябе адчуць фізічнае перанапружанне. Хлопца пакідалі апошнія сілы. Закружылася галава, і ўсё кругом пайшло кругам. Нечалавечым здаўся ўскрык памочніка Штайгера, які з кіркай у руках невядома адкуль паўстаў перад зараненам. І сам немец чамусьці ўявіўся хлопцу крыжаносцам у касцы з пражэктарам на грудзях, як быццам ён хацеў ахрысціць крыжам, у якім ужо адламаліся два канцы, голага, бруднага дзікуна, што, напэўна, вылазнуўся са сваіх даспехаў, ды адбіваўся і засланяўся, нібыта не шуфлем, а дапатопным шчытом. Рукі і ногі ў Янкі наліваліся расплаўленым свінцом, а твар паступова абдавала халодным потам. Хлопец пахіснуўся, страціў прытомнасць і насторч галавой нырнуў у бяздонную прорву. Ён ужо не чуў, як сюды збегліся з усяго забоя перапалоханыя шахцёры, і не бачыў, як яны таропка адкопвалі прыкіданыя вугалем стойкі і плашкі, ды баязліва ўмацоўвалі імі пагрозліва навіслыя тоўшчы.
Апрытомніў Янка праз некалькі хвілін. Скурчанаму ў ляжачым стане яму нязручна было дыхаць. Хлопец выпрастаўся, падняўся, але ў яго зноў закружылася ўсё перад вачамі. Каб утрымацца, ён з пахіленай на грудзі галавою прысланіўся спінаю да стойкі і раскрыжаванымі рукамі наўсцяж абхапіў падпёртую ёю да столі плашку верхняку. У такім ненатуральным стане яго, вядома, не маглі не заўважыць навакольныя шахцёры. Адным з іх ён нагадаў Атланта, які падтрымлівае плячамі гэтае скляпенне. Толькі ён быў худы, з запалымі грудзьмі, і быццам так напружыў сілы, што з-пад скуры аж навыпіраліся рэбры. Другім ён здаваўся распятым на крыжы змардаваным пакутнікам. З-пад лба Янка не мог бачыць іхніх позіркаў, у якіх адлюстраваліся і жах, і спачуванне. З распяцця хлопца зняў гелеро, ён узяў палоннага пад пахі і пасадзіў на вугальную глыбу, потым сілком уложыў у рукі біклашку, памог Янку асвяжыць каваю закарэлыя губы і адпіць некалькі глыткоў, каб яна зняла стому і хоць трошкі падбадзёрыла. Чутка пра самаахвярны ўчынак 11 палонных распаўсюдзілася пасля змены па раздзявальні і перакінулася ў лагер. Многія дзіву даваліся, як гэта навіслыя, зусім неўмацаваныя тоўшчы не пахавалі пад сабой жыўцом дзёрзкіх небаракаў. Але ўсе былі задаволены, што страшная адысея закончылася такім зыходам. Шахцёры прыйшлі да высновы, што забой аказаўся на дзіва трывалы дах, а палонныя рашылі, што іхнім таварышам яшчэ не прыйшла пара паміраць. І хаця, канешне, ніхто з удзельнікаў учынку не задумваўся над тым, у імя чаго ён ахвяраваў сабою, але ўсё-такі яны, як згаварыўшыся, дружна урэзалі 11 звонкіх аплявухаў па мордзе самаўпэўненага фанаберыстага ворага. Гэта быў дзёрзкі выклік, кінуты жменьку і фізічна знясіленых, але моцных духам і воляю людзей. Толькі пасля змены Янка ўздыхнуў з палёгкаю. Заканчвалася катаржная праца, іх падымалі з падзямелля на паверхню, дзе можна было ўбачыць дзённае святло, дыхнуць на поўныя грудзі. Праўда, сонца тут рэдка выглядвала, ды паветра было не надта чыстае. Часцей небасхіл завалаквалі свінцовыя хмары. Праплывалі яны нізка-нізка над зямлёю і нібы прыгняталі цяжарам усё жывое. У хлопца часамі было такое адчуванне, што ў гары праплываюць не хмары, а суцэльныя воблакі атрутнага дыму і сажы. Здавалася б, вынырнеш з падзямелля на паверхню і трапіш з пекла ў рай. У раздзявальні вылузвайся з зашмальцаванай шпяцоўкі, у душавой змывай себе бруд і вугальны пыл. Кажуць, вада асвяжае цела, здымае стому. Недарэмна ж чалавек змалку боўтаецца ў ночвах, у сталым узросце пялёскаецца ў рэчцы або ў возеры, да старасці парыцца ў лазні. Праўда, тут ніхто не адчуваў, што вада асвяжае цела, а тым болей здымае стому. Кожны станавіўся пад душ, каб хутчэй змыць сябе бруд, а бруд, як назло, не змываўся мылам і рзацам. Яго невялікія брусы нагадвалі шызавата-блакітнаватыя пліткі спрасаванага глею, якія, бывалы яны, хлапчукі, выразалі на мелкаводным беразе сажалкі і шаравалі імі рукі. Мыла не мылілася гэтак жа, як і той глей. Масляністыя крапінкі вугалю і пароды уядаліся ў скуру. Каб павымываць іх, яе трэба было настойліва шараваць гумавай губкай з паташом, а паташ раз'ядаў цела. Ён усмылел ад шаравання. Ды і па-сапраўднаму шараваць яго перашкаджалі косці ключыц, пярэдніх плечавых суставаў і бядровых сачляненняў, якія тырчэлі, выпіраючыся з-пад скуры. Ніводзін палонны пасля шахты самастойна не мог як след памыцца. Каб вымыцца па-сапраўднаму, трэба было дапамагаць адзін аднаму. Пакуль чалавек мыецца сам, ён яшчэ не ў стане акінуць усяго сябе позіркам так, як бачыць збоку таварыша, якому шаруе мачалкаю спіну.
Звычайна ў такія хвіліны Янка перажываў душэўную раздвоенасць, ад якой ніяк не мог пазбавіцца. Трэба было чыста вымыць бруднае цела, а зрабіць гэта як след самому немагчыма. Хлопцу заўсёды было ніякавата прасіць каго-небудзь, каб той пашараваў яму спіну, бо і самому было непрыемна шараваць плечы таварышу і на свае вочы бачыць, што з ім зрабілі фашысты ў няволі. Калі хлопец упершыню з'явіўся ў душавой, Арсень памог яму адмыць плечы. Янка тады таксама ледзь адшараваў паташом чорную землякову спіну. Ён мыў яе, а сэрца скаланалася ад болю. У Арсеня тырчэлі вострыя лапаткі, нібы складзеныя крыльцы у голага птушаняці, а верхнія пазванкі хрыбта вытыркаліся, як сукі ссечаных галін на камлі елкі. Замест клубоў выступалі плоскія маслакі. Спалоскваючы Арсеневу спіну, Янка выпадкова слізгануў даланёю па боку земляка і ажно ўздрыгнуў ад непрыемнага адчування. Навобмацак яму здалося, што ён правёў пальцамі па хвілістай пральнай дошцы, на якой маці мыла бялізну. Пальцы не адчулі мякаці, бо дакраналіся да сухіх рэбраў. Арсеневы рукі паабвіслі, у яго не было ніякіх біцэпсаў. Тады Янка яшчэ не ведаў, што яны павыбіваны ад вібрацыі адбойнага малатка. З таго часу ў душавой яны мылі адзін аднаму спіны. Янка адчуваў, як ён сам убывае ў целе, якое раставала нібы воск. Хлопец разумеў, што зямляк таксама заўважае гэта ў вачавіткі, ад таго было непрыемнае адчуванне. Яно яшчэ болей прыгнятала, калі Янка пачынаў мыць Арсеневу спіну. Зямляк ужо дайшоў, як кажуць, да ручкі. Асабліва гэта кідалася ў вочы пасля таго, як Арсень абмываў сябе ўвесь бруд. Аказваецца, на замурзаным чарнамазым целе не так выразна заўважаецца худзізна. З раздзявальні ўваходзілі худыя, чорныя, як негры істоты, якія пад душам пераўвасабляліся, мяняючы скуру. Па душавой сноўдалі чалавечыя шкілеты, абцягнутыя скураю, ды рухаліся жывыя мошчы, у якіх яшчэ цеплілася жыццё, бо ў лагеры іх шпігавалі шпінатам. Калі Янка збольшага абмыў Арсеневу спіну, у яго самога было такое адчуванне, нібыта перад ім не цела, а мех з чалавечай скуры напакаваны касцямі. Пакутуючы, ён асцярожна і нясмела шараваў мачалкаю земляковы плеч. Яму здавалася, што ён пратрэ тонкую, як папера, раз'едзеную паташом скуру, і з яе пасыплюцца косці. Сэрца ажно заходзілася, абліваючыся крывёю. Так балюча было глядзець, як нелюдзі фізічна знявечылі чалавека. Аднойчы ў такія хвіліны хлопец чамусьці падумаў пра Надзею. Гэткім жа знявечаным раптам уявілася яму і яе цела. На душы зрабілася непрыемна і сорамна, як быццам у думках ён дапусціў нейкі грэх. І адразу ж чамусьці ўспомнілася падобнае сарамлівае пачуццё, калі ён саграшыў, не ў думках, а ў паводзінах. Але тады, наадварот, усю ягоную істоту напаўняла невядомая, загадкава-таямнічая млявасць. Адбылося гэта зусім выпадкова і неспадзявана, калі Янка быў падлеткам. У абагуленым сідаравым гумне, якое даўно пуставала, завёўся хор. Ён смела рабіў начныя вылазкі на бліжэйшыя седалы, дзе адгрызаў галовы маладому курынаму патомству. З вялікімі цяжкасцямі Янку ўдалося раздабыць пастку. Летнім адвячоркам ён прывалок яе ў гумно і пачаў прыладжваць у прысценку заёўню. Задаволены знаходкаю і прачуваннем удачы, хлопец так захапіўся, што нават не пачуў, як хтосьці пялёскаўся ў вадзе. Гумно стаяла на беразе сажалкі, над якой раслі высокія алешыны і кусты крушыны. Каб астудзіць гарачае цела, напаленае за дзень спякотным сонцам, адвячоркам сюды прыходзілі купацца вясковыя жанчыны і дзяўчаты. Па няпісаных мясцовых законах гэтае зацішнае вадасховішча лічылася іхняю вотчынаю. Мужчынская палавіна вяскоўцаў карысталася другой сажалкаю, якая была ўся навідавоку, трошкі далей, каля самай дарогі. Янка прымацаваў у сярэдзіне скрынкі прынаду і прыладзіў пастку
За сцяною пачуўся жаночы віск. Хлопец прыхінуўся да бярвення, пакрытага тоўстым слоем пылу, глянуў у шчыліну і ледзь не абамлеў. З вады вынырнула, як русалка, вясковая прыгажуня Настя. Дзяўчына неяк спрактыкавана страсянула галавою, адчаго бялявыя густыя валасы рассыпаліся і нібы шацёр прыкрылі плечы і грудзі. Яна хуценька разабрала на лбе прабор, праз які выглянуў загарэлы прыгожы твар, і паволі рушыла да берага, гулліва распраўляючы канцы пераблытаных валасоў, што расплываліся на вадзяной паверхні. Калі яны ўжо не дакраналіся да вады, Насця боўтнула ўглыб перад сабой абедзве рукі і паспешліва пайшла проста на Янку, трымаючы ніжэй жывата складзеныя крыж-накрыж далоні, пацепваючы ўсім целам, як быццам саромеючыся сонца і дзённага святла. Ад гэтага пацепвання хлопца таксама ажно скаланула. Збянтэжаны ён толькі разгледзеў белыя, як вата, вузкія дзявочыя клубы ды паўкруглыя калені. Не паспеў хлопец апамятацца, як да берага падплыла Лявонішына Зося, якая толькі нядаўна выйшла замуж. Стоячы да паясніцы ў вадзе і выціраючы далонямі твар, яна спачатку злёгка паварочвала пакатымі паўкруглымі плячамі, а потым ашчаперыла галаву паднятымі, выстаўлены наперад локцямі, на патыліцы збіраючы ў жмут валасы. Янка ажно залыпаў вачамі, яго сляпілі, як фары, белыя грудзі маладухі. Іх белізну адцянялі чорныя, як смоль, валасы і пунцовая чырвань загару, што ахоплівала шыя. Выціскаючы з валасоў ваду, Зося развяла ў шыркі паднятыя локці, ад чаго развінуліся ў бакі яе грудзі, на адной з якіх быццам пераспелую росную суніцу сонечныя промні асвятлялі сасок. Пазней, у юнацкім узросце, Янка падоўгу прастойваў у музеях перад карцінамі і скульптурамі, у якіх натхнёныя мастакі услаўлялі прыгажосць чалавечага цела. А цяпер усё гэта топчуць падкаванымі ботамі армады фашысцкіх варвараў. Нелюдзі і маральныя вылюдкі, яны не толькі знішчаюць чалавечую культуру, але яшчэ і фізічна нявечаць саміх людзей. Калі б не пабачыў на свае вочы, не адчуў сам, хлопец ніколі б не паверыў раней, што да такога непрыглядна жахлівага стану можна фізічна давесці жывога чалавека. Гэтак звузіць яго духоўны свет і да такога убоства абмежаваць ягоныя патрэбы. Выродлівы, жудасны выгляд небаракаў быў варты жалю, выклікаў спачуванне ў палонных з кожнага новага папаўнення. Але яны спачувалі небаракам да тае пары, пакуль самі не ператвараліся ў фізічна знявечаных і вартых жалю шкілетаў. Іхнія пачуцці паступова прытупляліся, ды і самім ім ужо неабходны былі спагада і спачуванне іншых. Кожны з іх паасобку выглядаў фізічна надломленым і аслабелым, а ўся стракатая маса кіцеляў, фрэнчаў і шынялёў здавалася Янку шэрым натоўпам з аднастайнымі пакутніцкімі тварамі. Гэты натоўп чуйна рэагаваў на праяўленне гвалту і насілля, з перапуду шарахаючыся ў бакі ад прыкладаў канваіраў і кіёў паліцаяў. Хлопец збольшага ведаў у ім толькі Вадзіма, дзядзьку Тараса і Арсеня. Нават суседзі па ўзгалоўі засталіся для яго загадкай. А ўсё мусіць таму, што бяссільныя людзі болей запалоханыя і асцярожныя. У такіх абставінах яны дзеляцца сваімі запаветнымі тайнамі толькі з сябрамі ды з блізкімі таварышамі. Гэта зусім не тое, што было сярод студэнтаў у інстытуце або салдат у арміі. Там народ навідавоку, і людзі разнастайныя, з адкрытымі тварамі і шчырымі размовамі. Яны гаваркія, болей расказвалі пра сябе, не хаваліся ў сваю шкарлупіну, нібы малюскі ў ракавіны, не цураліся адно аднаго. Таму у Янкі было нямала прыяцеляў і знаёмых, ад якіх ён шмат чаго чуў і пра якіх многае ведаў. Янка заўважаў і адчуваў, як адпаведна мяняліся іх мары, размовы і патрэбы. Многія палонныя, якія разам з ім прыбылі сюды са Шталага, спачатку ўспаміналі сваіх мацярок і жонак
бедавалі пра іхнюю гаротнюю долю. Хлопец тады таксама часта думаў пра волю. Убачыў у лямпавай Надзю, якая нагадала яму волю, і адразу ж пачаў пісаць ёй лісты. Пазней ён ужо зусім не думаў пра яе, нават саромеўся ўспамінаць. Праўда, бывалі хвіліны, калі ўспамінаў волю, але толькі настройваўся на гэты лад, як думкі незаўважна адляталі, як пара эфіру. Іх выцяснялі клопаты пра ежу, непакой пра тое, як набіць чым-небудзь жывот. Толькі пра гэта і чуваць былі размовы на нарах. Адны ўспаміналі ўслых смачныя хатнія стравы, другія клялі Герберта з Фрэйвальдам за нішчымны рацыён. Янку і без іхніх размоў мроіліся то пульхныя лусты бабкі з дранай бульбы, запечанай у макатры з драбочкамі чырвонай вяндліны, то чыгунок ружаватай ад бураковага расолу мачанкі з парэбранамі, скваркамі сала і канчурамі сялянскай каўбасы. Упершыню ў няволі хлопцу прыгадалася мудрае выслоўе: быццё вызначае свядомасць, якім ён бывала іранічна казыраў, перабіваючыся нішчымніцаю студэнцкую пару, і сэнс якога цяпер па-свойму адчуў усёю істотаю. Хлопец невыразна ўсведамляў, што з ім нешта адбываецца, але менавіта што яшчэ не мог як след асэнсаваць. У маленстве ён перажываў два падобныя выпадкі. Адзін, як хлапчуком абмарозіў на руках пальцы, і маці сілком доўга-доўга трымала іх у халоднай вадзе, а другі, калі праяўляў негатыў пасля нявопытнага фатаграфавання. Пры першым выпадку дзесяткі вострых іголак паколвалі пальцы, ад чаго жарам абдавала ўсё цела, але ён цярпліва чакаў, што ўсё-ткі ж павінна настаць паляпшэнне. А пры другім у праявіцелі на негатыве марудна, і паволі штосьці вымалёўвалася, але не акрэслівалася выразна. Цяпер Янка адчуваў, як у падзямеллі, сагрэтая швэрмеравай цеплынёю, адтаивала ягоная настылая душа, прагна ўбіраючы ў сябе прарошчаныя зярняткі дабрыні і спагады. Пасля таго, як з палёў сыдзе снег, нават з змрочнымі вясновымі начамі, гэтак адтайвае глеба у прадчуванні сяўбы. Янка зноў пачаў думаць пра волю. Яна ўспаміналася яму ўсё часцей і часцей. Хлопец упершыню убачыў яе гразкай вясною і чамусьці адразу звярнуў увагу на танклявую дзяўчыну ў цёмна-сінім паліто з моднымі паўкруглымі штрыфелямі. Статная, яна прайшла такою паходкаю, што ў ягоных вачах ажно замільгалі сонечныя зайчыкі ад яе высокіх блішчастых боцікаў. Праз некалькі дзён Янка быў прыемна здзіўлены, убачыўшы яе ў чарзе за кіпенем. На гэты раз яна была ў шэрай шаўковай кофтацы і ў зеленаватым вельветавым сарафане. Хлопец адразу ж пазнаў дзяўчыну. Пакуль яна налівала з крана ў чайнік кіпень, яго самога як быццам абдавала варам. Адкуль яна прыехала ўвесну, і як гэта ён не заўважаў яе ў інтэрнаце? Можа, яшчэ не хутка пазнаёміліся б яны, калі б неўзабаве гэтаму не паспрыяў смешнаваты выпадак. Аднойчы раніцаю, калі студэнты былі на занятках, а Янка, выкарыстаўшы сваё права вольнага наведвання лекцыі, у інтэрнаце рыхтаваў семінарскі даклад, у дзверы хтосьці нясмела пастукаў. «Заходзьце!» Незадаволена буркнуў хлопец і ажно асекся на слове, калі ў прыадчыненыя дзверы прасунуўся яе твар. «Там просяць да тэлефона каго-небудзь з вашага пакоя». Тэлефонны апарат вісеў на сцяне калідора каля століка дзяжурнага. І, ідучы туды, Янка заўважыў праз прыадчыненыя дзверы, што дзяўчына ў пакоі падмятае падлогу. З інстытута пазваніў сусед па ложку. Ён прасіў, каб Янка прынёс у чытальню пакінутыя на тумбачцы канспекты. Вяртаючыся ў свой пакой, хлопец зразумеў, што для знаёмства з дзяўчынаю наўрад ці будзе лепшы выпадак. Ён шырэй адчыніў прыадчыненыя дзверы, нерашуча спыніўся і падзякаваў дзяўчыне за тое, што яна паклікала яго да тэлефона.
Няма за што дзякаваць двойчы, разгублена адказала тая, выпростваючыся. Вы ж падзякавалі яшчэ не ўстаючы з-за стала. Збянтэжаны хлопец не знаходзіў слоў для гаворкі, але ўсё роўна не кранаўся з месца. Дзяўчына, відаць, таксама не ведала, што і рабіць, стоячы з венікам у руках пасярэдзіне пакоя. Не будзеш яна вымятаць смецце да парога, на якім стаіць незнаёмы госць, хай сабе няпрошаны. То, можа, уваходзьце? Няўпэўнена запрасіла дзяўчына пасля прыкрага маўчання і разгублена паставіла да сценкі вень. Янка нерашуча ўвайшоў у пакой. Пры расчыненых дзвярах так і прастаялі яны тады усяго некалькі хвілін, на сілу знаходзячы словы для недарэчнай гаворкі. Янка даведаўся, што пасля новага закона аб стыпендыях Воля пакінула вучобу ў Ленінградзе і паступіла на 10-месячныя настаўніцкія курсы пры іх інстытуце. З таго часу хлопец пачаў наведвацца ў пакой, дзе жыло 4 студэнтак. Але хутка трое з іх зразумелі, чаму зачасціў сюды цыбат і юнак, і стараліся не замінаць сваёй новай суседцы, затрымліваючыся ў інстытуцкай чытальні. Янка з Волей таксама не надта засежваліся ў пакоі, іх вабіла вясна. Студэнцкая вуліца была на ўскраіне горада, далей распасціраліся зялёныя палі. Аднойчы ўвесь выхадны дзень яны абое праблукалі па наваколлі. Адчувалася стома. Янка, вядома, не выдаў гэтага перад дзяўчынаю, а Воля некалькі разоў парывалася была сесці, але нічога ў яе не атрымлівалася. Як толькі яна спрабавала прысесці, на яе карычневай сукенцы веерам развіналіся частыя вузкія складкі, нібы расцягнутыя мяхі гармонік. Дзяўчына, мусіць, пабойвалася, што яны пакамечацца. Янка прыкмеціў, як разлаваная Воля міла прыкусвала спакуслівыя губы. І собіла ж ёй на доўгачасовы шпацыр адзець такую сукенку. Затое тады непрыкметна хлопец зірнуў на Воліны ногі. На іх, як улітыя, сядзелі адкрытыя туфелькі. Такія ногі нягожа было хаваць у высокія халявы гумовых боцік. Калі Воля ўсміхалася, на абедзвюх шчоках з'яўляліся ямінкі, прыдаючы яе твару яшчэ больш сімпатычны выгляд. Вечарамі Янка прагна цалаваў яе шчокі, потым схамянуўся, каб сваімі пацалункамі не павыраўніваць на іх ямінкі, і вясновымі начамі так прыпадаў да дзявочых губ, што тыя назаўтра былі прыпухлыя і чырванелі макавым цветам. Усё роўна, як пасля зацятай непрабуднай дрымоты, у ім абвострана будзілася сумленне, якое настойліва непакоіла юнацкія думкі. У душы хлопец пачаў дакараць сябе за тое, што не па-людску ўспрыняў і перажыў Вадзімаву смерць. Яму было сорамна за свой тагачасны жывёльны стан з раўнадушнай чэрствасцю. Да вайны Янка бачыў, як у застоллі спраўлялі памінкі па нябожчыку. Ён ведаў, што пасля смерці блізкага адзначалі спачатку 9, потым 40 дзён і нарэшце ў годкі. Тады ён не надаваў сур'ёзнага значэння гэтаму звычаю, нават лічыў такі абрад перажыткам мінулага. А цяпер самому захацелася хоць сімвалічна адзначыць Вадзімавы сарачыны, каб як-небудзь апраўдацца перад суседавай памяццю. Усё-такі ж Вадзім быў самым блізкім чалавекам у няволі, чаго толькі яны не перадумалі разам і чаго толькі не перагаварылі удвух. На працягу месяца Янка нямала чаго паспеў перагаварыць ужо і са Швэрмерам. У першыя тыдні іхняй сумеснай працы размовы насілі павярхоўны характар. Звычайна гэтак заўсёды адбываецца пры сустрэчы незнаёмых людзей, якія хоць і хочуць пагаварыць, але спачатку як быццам прыглядаюцца і навобмацак вывучаюць адзін аднаго, каб мець пэўнае узаемнае ўяўленне. Гэтак і яны абодва уважліва прыглядаліся адзін да аднаго. Стары мацавальшчык, аказваецца, не такі маўчун, якім ён здаваўся спачатку. Маўклівы ён быў толькі таму, што яму не было з кім размаўляць. Не станеш чалавек размаўляць сам сабой у прысутнасці малазнаёмага, які пра яго няведама, што можа падумаць. Швэрмер ахвочы да гаворкі, але разам з тым ён асцярожны. Янка зразумеў гэта на другі ж дзень пасля таго, як яны перавозілі лябёдку.
Назаўтра, калі трэба было залатваць дзюркі ў столі закінутага штрэка, швэрмер зноў узяў Янку падручным. На парожняй казе яны ўдвух вазілі туды, прывозілі адтуль швэрмераву сталюгу і ўвесь неабходны рыштунак. Па дарозе і за працу мацавальшчык увесь час не змаўкаў. Ён быў настолькі гаваркі, што Янку здавалася, нібыта немец ніяк не можа выгаварыцца за ранейшае доўгае маўчанне. Але часам швэрмер прыкметна мяняўся, станавіўся маўклівы і зусім не размаўляў з палонным. Асабліва гэта кідалася ў вочы ў тыя хвіліны, калі яны набліжаліся да ягоных суайчыннікаў, якія ў штрэках лябёдкамі адцягвалі саставы ваганетак. Швэрмераву недружалюбнасць да Хольца Янка адчуў адразу ж. Стары мацавальшчык, мабыць, добра ведаў, як адносіцца да яго здаравяк-забойшчык, і таму ўзаемна тым жа адплочваў Хольцу. Як толькі швэрмер з Янкам перавезлі ў іншае месца лябёдку, задаволены мацавальшчык з іроніяй за вочы пачаў абгаворваць Хольца, маўляў, у здаравяка сілы хоць адбаўляй, а розуму не хапіла на тое, каб зрушыць лябёдку з месца. Хлопец таксама не ўстрымаўся і падрабязна расказаў, як Хольц браў яго падручным і настойліва выпытваў, пра што гаварыў швэрмер з Янкам, калі яны працавалі разам. Янка прызнаўся, як ён разыгрываў Хольца сваім няведаннем нямецкай мовы. Швэрмер задаволена смяяўся. Праўда, адчувалася, што гэта навіна яго ніколькі не здзівіла. Можа, Янку і не варта было расказваць пра Хольцавы роспыты, але ўспаміны пра тое, як Хольц бессаромна па-лабавому выпытваў тады ў яго пра швэрмера, зноў выклікалі прыліў абурэння. Янка адчуваў, што ён не мае права маўчаць. Хлопец, вядома, не мог прадбачыць, што ягоныя словы, нібы драбочкі замаруджанага узгаральнага рэчыва, упадуць на прыхаваны агонь узаемнай непрыязнасці паміж абодвума немцамі, які ў далейшым успыхне хіжым полымем, што ледзь не апаліць Янку. Швэрмер па-ранейшаму штодзённа браў Янку падручным, абодва яны прывыклі адзін да аднаго і адчувалі сябе як знаёмыя. Стары мацавальшчык дзяліўся з юнаком сваімі бутэрбродамі і думкамі, і Янка ад яго таксама нічога не ўтойваў. Паступова перад хлопцам раскрываліся разнастайныя рысы швэрмеравага характару. То немец здаваўся надзвычай простым, то здзіўляў цвярозымі разважаннямі. У першыя дні іхняй сумеснай працы, ў часе ўзаемнай размовы, уражаны прастатою і шчырасцю мацавальшчыка, Янка ўжыў зварот «геносы». Швэрмер з абыякавым выглядам прапусціў гэта міма вушэй. Але пасля таго, як Янка звярнуўся гэтак да яго яшчэ некалькі разоў, мацавальшчык разгублена сказаў, што ў іх няма завядзёнкі ўжываць такі зварот. Маўляў, гэтак звяртаюцца толькі да партыйных таварышаў. Янка збянтэжыўся, бо ў школе і ў інстытуце, вывучаючы нямецкую мову, яны карысталіся толькі гэтым словам. Значыць, да Хольца можна гэтак звяртацца, а да вас нельга? Паціскаючы плячамі, запытаўся ён са здзіўленнем. Швэрмер адчуў, што хлопец няправільна зразумеў яго і засмяяўся. Ён растлумачыў, што пад партыйнымі таварышамі падразумеваюцца нацыянал-сацыялісцкія босы. А Хольц хоць і бывае на зборышчах, арганізаваных імі, але ж ён сядзіць у зале, у той час, як яны, нібыта багі, узвышаюцца на сцэне. Іх раздзяляе глыбокая яма, хаця ў ёй аркестр іграе туш або бравурны марш, па-філасофску зазначыў Швэрмер. Янка ўсё роўна адчуваў сябе ніякавата за таго, што не ведаў, як ужываецца ў Германіі слова «геносы». Але прычым тут ён, што проста і такое звычайнае слово страціла тут сваё першапачатковае значэнне, набыло інакшы сэнс і зусім новы змест, чаго па-ранейшаму ніхто нават не падазрае ў яго на радзіме, вывучаючы нямецкую мову. Пасля гэтага выпадку Янка не ведаў, як яму звяртацца да Швэрмера. Называць яго «гэр», «пан» у хлопца не паварочваўся язык, бо гэтае слова ў янкавым разуменні даўным-даўно аджыло сябе, было нейкім нязвычным і чужародным. Ну які з мацавальшчыка пан? Смех ды годзе.
Некаторы час пры размовах падручны звяртаўся да Швэрмера са словам «камарад». Але пазней, усё болей прывыкаючы да мацавальшчыка, расчулены ягонаю пастаянную падтрымкаю і спагадаю, Янка незаўважна для сябе пачаў называць старога фатэрам, бацькам. Па ўзросце 52гадовы Швэрмер, вядома, падыходзіў хлопцу ў бацькі, але на самой справе не выглядаў такім старым, якім здаваўся Янку. Юнакам пажылыя людзі заўсёды ўяўляюцца старымі. Часамі Янку здзіўляла Швэрмерава наіўнасць. Аднойчы мацавальшчык рассмяшыў ёю падручнага. Цікавячыся жыццём янкавых суайчыннікаў, Швэрмер сур'ёзным выглядам на твары нечакана спытаўся ў хлопца, ці праўда, што ў іхніх вёсках абагулены не толькі маёмасць і прылады працы, але і людзі ў калектыўнай гаспадарцы ўначы спяць супольна пад адною суцэльнаю коўдрай. Рагочачы, Янка ледзь вымавіў, што гэта несусветная хлусня. Хлопец расказаў пра сапраўдны стан рэчаў і спытаўся, адкуль у Швэрмера такія звесткі. Мацавальшчык адказаў, што ён вычытаў пра гэта ў кнізе. Янку чамусьці таксама прыгадалася сенсацыйнае паведамленне нейкага замежнага агенцтва пра спецыяльныя злучныя пункты, на якіх адабраныя эсэсаўцы чыстакроўнай арыйскай расы абслугоўваюць незамужніх жанчын і ўдоў, і хлопец у сваю чаргу пацікаюся, ці праўда гэта. Ад здзіўлення Швэрмер ажна разявіў рот і толькі збянтэжана паціснуў плячамі. «А я пра гэта таксама чытаў», – засмяяўся Янка. Друкарскія машыны ўявіліся хлопцу малатарнямі, якія з грукатам вымалочваюць людзям навіны. Як тыя падавальшчыкі няспынна падаюць у цапы малатарняў развязаныя снапы, гэтакі ў друкарскія машыны карэспандэнты бясконца падкідваюць інфармацыю. А ў выніку у грудах намалочанай мякіны і аціры паспрабуюць шукаць да вылушчыць зярняткі праўды. Дык ці ж можна вінаваціць старога мацавальшчыка за ягоную наіўнасць і недасведчанасць? Аднойчы Швэрмер расхвальваў адвагу і вынослівасць рускіх салдат і пашкадаваў толькі, што рускія афіцэры хварэюць некаторымі хібамі. «Якімі?» – запытаўся Янка. «Гульнёю у карты, схільнасцю да спіртнога і слабасцю да жаночага полу». Янка здзівіўся, наколькі жывучыя ў Германіі адгалоскі кайзераўскага часу. Хлопец чыстасардэчна прызнаўся, што ён зроду не чуў у арміі пра карты і не бачыў іх там у вочы, тым болей на фронце не сустракаў жанчын. А што датычыцца спіртнога, дык узімку штодзённа і яму старшына выдаваў законных 100 грамаў. І ў заключэнне звёў размову на нявінны жарт. Спытаўся, ці набраў ужо Гітлер для асабістай аховы цяжкую кавалерый. Швэрмер, не разумеючы, пацікавіўся, што гэта такое. На вялізных конях высокія бамбізы з доўгімі шаблямі і яшчэ даўжэйшымі пікамі, адказаў Янка. Немец здзіўлена, але недаверліва ўспрыняў гэты жарт. Мацавальшчыкі падручны дастаткова прыгледзеліся адзін да аднаго і збольшага ўжо разумелі, хто з іх чаго варты. Цяпер у канцы полудніка Швэрмер заўсёды выключаў святло свае лямпы і раіў Янку рабіць тое ж самае. Яны падоўгу ціха размаўлялі адзін з адным або моўчкі праседжвалі у цемрадзі, час ад часу насцярожана паглядаючы ў абодва канцы штрэка, каб своечасова здалёку заўважыць агеньчык надзорская лямпы штайера ці ягонага памочніка. Праўда, кожны раз пасля полудніка, калі яны абодва падоўгу маўчалі, хлопца ў цеплыні разморвала сандлівасць, і ён драмаў. Але ў вільготных штрэках не давалі заснуць кроплі, якія час ад часу зляталі са столі і нібыта сляпні тыцкаліся ў голае цела. Яны казыталі плечы, спаўзаючы на спіну, ад чаго там смылелі болькі, параз'яданыя салёнай вадой. Калі хлопец працаваў у сухім забоі, іх не было на спіне, а цяпер яна пасечана ранкамі. Швэрмер прывык працаваць у адзенні, а Янка па-ранейшаму здымаў кашулю і майку. На працы ён ужо не пацеў, як раней. Аднойчы нават паспрабаваў не распранацца, але адчуў сябе нязручна у вымаклай за дзень кашулі, ад якой намокла і майка.
Хлопец лічыў за лепшае здымаць іх сябе. Калі б цела было пакрыта густою шэрсцю, як у звера, так яно адчувала б сябе па-іншаму нават і пад вымаклай вопраткаю. Падумаў ён аднойчы. Шапка ж вунік намакае, але валасы засцерагаюць галаву ад вады. А што спіна смыліць ад салёных кропляў, дык гэта нічога. Затое ж і праца такая. Ды полуднік неабыякі. Калі яны працавалі ў сухіх штрэках і падоўгу маўчалі, седзячы пасля полудніка з выключанымі лямпамі, Янка часамі не толькі драмаў, але і засынаў. У такія хвіліны мацавальшчык па-бацькоўску ахоўваў глыбокі сон падручнага. Хлопец спаў бяспечна, бесклапотна. Аднойчы Швэрмер на сілу раскатурхаў яго, калі ўдалечыні трывожна замільгаў агеньчык надзорскай лямпы. Здавалася б, жыццёвыя абставіны толькі спрыялі янкаваму лёсу. Але раптам адна непрадбачная акалічнасць аглушыла хлопца, як удар перуна з яснага неба, перавярнула і ўскаламуціла ўсё ў ягонай душы. Ужо некалькі дзён узнятая каламуть не сядала і не адстойвалася, вярэдзіла нутро і выклікала памутненне ў галаве. На мінулым тыдні мацавальшчык нечакана задаў падручнаму такую задачу, на якую хлопцу непроста было знайсці адказ. Швэрмер бачыў, што Янка рашае яе няўпэўнена, таму параіў не спяшацца, а добра падумаць. Некалькі дзён таму назад мацавальшчык і падручны з выключанымі лямпамі сядзелі пасля полудніка ў вільготным штрэку, гаварылі пра жыццё-быццё, прыгадвалі мірны даваенны час. У цішы стаяў затхлы пах заржавелага жалеза і салёнай вільгаці. Калі яны абодва змоўклі, было чутно, як непадалёку, мабыць, дзесьці паміж зацяжкамі прабег пацук, рассыпаючы нагамі друз, ды са столі на падэшву ўпалі драбкі намоклай пароды. Янка уважліва прыслухаўся да таямнічых гукаў і насцярожана паглядзеў абодва канцы штрэка, зрокам намагаючыся працяць цемраць. Хлопца хіліла на сон, адольвала дрымота. Юнга, павінна ж нарэшце заціхнуць гэтая калатнеча, парушыў маўчанне Швэрмер. Уціхамірыцца свет, усё стане на сваё месца, застанешся ў нас жыць і працаваць. Які з мяне шахцёр, пазяхаючы запытаўся падручны, спрабуючы ухіліцца ад мацавальшчыкавай прапановы. Абы рукі ды галава на плячах, а праца знойдзецца і на паверхні, працягваў сваю думку Швэрмер. Жыві сабе ў мяне. Будзеш за гаспадара, мая дачка Ільза на 4 гады малодшая за цябе. Янка ажно анямеў. Як рукою зняло санлівасць. Усяго пару хвілін таму назад ён асабліва не зважаў на кроплі, што час ад часу зляталі са столі на цела, а цяпер яны быццам мурашкі казыталі плечы і спаўзалі па спіне. І Швэрмерава прапанова нечакана насцярожыла, і кроплі назойліва раздражнялі, і спіна спякуча смылела. У цемрадзе Янка не бачыў выразу мацавальшчыкавага твару, таму дапусціў кволае спадзяванне, што Швэрмер пакеплівае. Хлопец не збіраўся яго запалохваць, а толькі паспрабаваў важкім аргументам засланіць сябе ад Швэрмеравай прапановы. Янка спаслаўся на строгі нацысцкі закон наконт забруджвання расы і расказаў пра сустрэтую немку з выстрыжанай на галаве палосы. Расказаў і адразу ж адумаўся, што дапусціў нетактоўнасць, ажно самому стала няёмка. Наступіла прыкрае маўчанне. Як ён штодзённа прыносіў полуднік, які перадавалі жонка з дачкой, дык ты маўчаў, разжоўваючы бутэрброды. А як немец прапаноўвае табе застацца тут, дык ты яго запалохваеш. Добра яшчэ, што ў змроку ён не бачыць тваіх вачэй, а то ад сораму ты пачырванеў бы, як вараны рак. Юнга, на зямлі нішто не вечнае, абарваў Янкаву думку Швэрмер. Дзікунскія законы адмяняюцца людзьмі, а ты, Йоган, усё-такі падумай.
Хлопец адчуў, як яму жарам абдало твар, і адначасова з сярэдзіны грудзі захліснула цёплая хваля жаласлівасці да мацавальшчыка і да ягонай жонкі з дачкою. Янка удзячны ім за тое, што яны, рызыкуючы сабою, не толькі аблегчылі ягонае паднявольнае існаванне, але фактычна выратавалі яму жыццё. Праявіць няўдзячнасць і пакрыўдзіць людзей за іхнюю спагаду і дабрыню, прыняць мацавальшчыкаву прапанову. Каб Швэрмер звярнуўся з ёю раней, калі Янка быў змардаваны, знясілены, з прытупленымі пачуццямі, магчыма, адказаць на яе хлопцу было б трохі лягчэй. Тады яна, можа, і спакусіла б юнака, паслухаўся ж ён прапановы заранена і, не раздумваючы, разам з 11 таварышамі высякаў забой і вугаль, не ўмацоўваючы столі. У адчаі і роспачы яны свядома ішлі на самаахвярны ўчынак, хоць і разумелі, што ён вядзе да самагубства. Цяпер Янка наўрад ці паўтарыў бы такое. Калі хлопец пачаў адчуваць, што цела не растрачвае сілы, а галава праясняецца, яго крыліла надзея на паратунак. Яму зноў захацелася жыць. Але як не намагаўся Янка ўявіць мілавідную бялявую дзяўчыну, што стаяла побач з бацькамі пры выхадзе з шахты, аблічча яе расплывалася, і замест яго паўставаў у памяці вобраз волі. За 1000 кіламетраў адгэтуль яна ўяўлялася яму выразна, блізкая і незабыўная, хаця бачыў ён яе апошні раз даўно. Тады летнім днём воля са сваёй вёскі праводзіла яго за суседняе сяло. На пагорку адзінокі вятрак паспешліва адлічваў крыламі хвіліны іхняга развітання. У паднябессі за сялом тады распачаўся паветраны бой, зрокава-падобны да гіганцкай каруселі. Сухі трэск кулямётных чэргаў і воплескі хуткастрэльных гармат заглушалі рокат і натужлівае выццё матораў. Самалёты луналі ў вар'яцкіх віражах і час ад часу то перакрэслівалі небасхіл вогненнымі знічкамі, то цягнулі за сабою ўдалечыню дымныя шлейфы, у паветры пахла гарам. Пры такім відовішчы недарэчы было даваць клятвы на вернасць або прысягаць у каханні. Развітваючыся, воля сарамліва прызналася Янку, што будзе яго чакаць. Хлопец не сумняваўся ў тым, што яна занесла ягонай маці ліст, які ён тады пакінуў. У душы Янка быў бязмежна ўдзячны дзяўчыне за тое, што яна ў такі трывожны і небяспечны час перадала маці першую вестку ад сына. Хоць трохі маці супакоілася, даведаўшыся, што ён жывы, цэлы і здаровы выйшаў з-пад варожых бомбаў у Мінску і пайшоў на ўсход у глыб краін. Але хто ведае, дзе цяпер воля? Можа, як паланянка вывезена на чужыну, ці мы даўным-даўно яе ўжо няма на свеце, а Ільза тут блізка. Якое незвычнае імя. Ты да яго прывыкнеш, будзеш вымаўляць па-свойму Ліза. Але ці прывыкнеш да яе самой? Дык ты ж нават не разгледзеў яе па-сапраўднаму. А як жа некалі за вочы сваталі маладую, або ішлі ў прымы, ты таксама пойдзеш у прымы. А на радзіме ж нават прымаўкі бытавалі, прымачы хлеб сабачы. Не дай доля ў прымах жыць і на чужой зямлі загінуць. Але ж Ільза і яе маці перадаюць табе полуднікі, клапоцяцца пра цябе. Ільза, ніякая не Ліза, сам ты падліза. Воліна ж маці таксама табе на дарогу туго напакавала торбу кавалкамі сала і з крылямі мёду. Помніш сонечныя соты і тое ружаватае сала з дюма мяснымі прорасцямі? Хлопцу раптам прыгадаліся гарачыя воліны губы з прысмакам горычы. Ад ценю ветраковых крыл, што круцячыся засланялі промні сонца, таму ўздрыгвалі, як пчаліныя лапкі, воліны вейкі, пад якімі нібы ў іскрыстых сотах то святлелі, то цямнелі зрэнкі, дзве паўнюткія кропліны мёду.
Янка пайшоў на ўсход, увушу стаяў звон, як пчаліны гуд. Хлопцу здавалася, што ўвесь свет навокала настояўся на гары. На полі гаркавым мёдам прапахлі разлівы паружавелай белай грэчкі, а ў лясах верасовыя паляны. Сонца скрозь зялёнае вецце, як з горана, апырсквала золатам меднаствольныя камлі і нібы на струнах грала на іх наканіфоленымі смыкамі промняў. Бор заблытваў ногі верасам, а рассцілаў пад падэшвы то зялёныя, аксамітныя, то белыя, зрэбныя дываны мох. І ўсё гэта цяпер дзесьці далёка-далёка ў вірлівым акіяне полымя. Здаецца, апынуўся б там змарнелы. І адразу ж акрыяў бы духам і зноў укараніўся на жыватворнай зямлі. А што, калі ад цябе сапраўды адракліся там і праклялі навечна, як сказаў камендант Грышка? Ён сам адшчапенец, дык і іншых запалохвае, каб як-небудзь утрымаць. Маці не адрачэцца ад няшчаснага сына, а сёстры не адракуюцца ад гаротнага брата. Не можа быць, каб радзіма безразважна пракляла таго, хто ў пекле прымае за яе пакуты. А калі нават і так, дык няхай лепей сэрца адразу ж разарвецца дома, чым марнець дрэўцам, якое на радзіме вырваў з карэннем ураган і закінуў на чужыну. Калі цябе і ўкараніць тут, ты не прымешся на гэтай глебе, дзе ад сажы і ад дыму зачэзнеш, як пакарэжаныя хвойкі на ўзгорку за лагернаю агароджаю. Толькі ў лагеры камендант распараджаўся як у сваёй вотчыне. Яе тэрыторыю гаспадары абмежавалі калючым дротам, за якім знаходзіліся ўжо не ягоныя ўладанні. Таму пра тое, што рабілася ў падзямеллі, Грышка уяўляў цьмяна. Не злітаваўся ж ён і не збіраўся праявіць міласэрнасць, пасылаючы гаўрыка ў начную змену. Бо недарэмна выкрыкнуў тады: «Цяпер сам, як крот, аслепнеш і згніеш у падземнай нары». Камендант, мабыць, лічыў, што асабліва цяжка таму, хто ўначы не спіць, а вымушаны працаваць у змрочным падзямеллі. Сам, не ведаючы таго, Грышка трохі аблягчыў становішча былога краталова, даў яму магчымасць паспрабаваць яшчэ раз разгарнуць сваю дзейнасць. Тым болей, што для яе былі не толькі зручныя ўмовы, але і даволі спрыяльны абставін. Начная змена не займалася здабычаю вугалю, а выконвала усялякую падсобную працу. Перасоўваць у забоях рыштокі канвеера ці пераносіць секцыі металічных трубаў, па якіх падаецца сціснутае паветра, вядома, лягчэй, чым адколваць адбойным малатком вугаль і перакідаць яго шуфлем. Ва ўсякім разе, пры падсобнай працы чалавек меней затрачвае фізічнай сілы і не надрываецца. Праходзячы начнымі штрэкамі, няспынна сноўдаючы па забоі, то пераносячы драцяную сетку, то узводзячы кастровае мацаванне, былы краталоў з практыкаваным нюхам мусіць хутка адчуў прысутнасць у падзямеллі насельнікаў падсучынага царства. Напэўна, у ім абудзілася прага да юнацкага занятку, што абяцаў не нарыхтоўку мізэрных шкурак, а нават патаемны гандаль мясам. Таму ў гаўрыкавай галаве і выспявалі планы, на якія ў дадзеных умовах былі няздатны іншы. Вядома, ніхто навокал і падазраваць не мог пра гэтую задуму былога паліцая. А тое, што ўсе палонныя абыходзілі яго бокам, было яму толькі на руку, бо не перашкаджала на адзіноце цалкам прысвяціць сябе любімаму занятку. Хтосьці бачыў, як гаўрык у бараку важдаўся з дротам. Той, хто змалку меў справу з прымітыўнымі краталоўкамі і добра асвойтаўся з імі, без цяжкасці сам здолее іх змайстраваць, тым болей, што дрот у шахце пры жаданні можна было знайсці. Праўда, у далейшым гаўрыкавы планы, відаць, сутыкнуліся з перашкодаю. Краталоўкі ён калісьці ўмацоўваў у засыпанай нары, і ахвяры, зноў расчышчаючы яе, сослепу ў іх траплялі. Сабакам ён спрытна накідваў на шыю і зашморгваў драцяную пятлю, прымацаваную да канца тонкай жэрдкі. Дык сабакі ж прыручаныя
Яны блукаюць каля чалавека, а пацукі не паказваюцца на вочы, бо надта асцярожныя, ім не накінеш на шыю петлі. У штреках іхні нораў нідзе не відно, як ні прымацоўвай мышалоўкі, а без прынады не абыдзешся. Без яе ніякага пацука не шукаеш, а дзе ж ты возьмеш тую прынаду? Змяніўся час, змяніліся і ўмовы. У паліцайскай штубе, вядома, знайшлося б што-небудзь, дык жа яму цяпер туды няма ходу. Былы паліцай са злосці праклінаў нямецкі эрзац хлеб. Як не спрабаваў на скарынку прынадзіць пацукоў, нічога не атрымлівалася. Хітрыя, яны раскрышвалі яе так, што нават не заставалася ніякіх крошак. Цяпер ён разумеў, што для іх бы такога мяса, каб не ўгрызлі, калі б які-небудзь храсток з косткаю, каб у каго-небудзь на руках ці нагах пальцы аббіла тут. Вон, што прынадзіў бы пацукоў. Гаўрык зычыў няшчасце іншым, наклікаючы на іх бяду, а яна яго самога падпільноўвала. Напэўна, толькі дарэмна стаўляў ён у штреках мышалоўкі на пацукоў. Сам, як не асцерагаўся, поўзаючы па падземных норах, а ў адной з іх доля падрыхтавала на яго пастку. Праўда, відаць, нараканні на долю марныя. Хутчэй за ўсё не лёс падрыхтаваў тую пастку, а людзі. Бо ў забоі, дзе Гаўрык пераносіў драцяную сетку і рабіў кастровае мацаванне, яго жыўцом забуціла абваленая парода. 11 палонных выбралі за сабою вугаль, не ставячы стоек, і на іх не абвалілася столь, а яго аднаго ва ўмацаваным забоі таямніча пахавала. Загадкавым быў гэты выпадак. Калі яго выявілі пазней, палонныя пасля патрабавання штайгера адмовіліся адкопваць паліцая. Штайгер спрабаваў тлумачыць, што з гаўрыкавай шыі неабходна зняць жэтон дзеля справаздачы вышэйшым інстанцыям, а палонныя спаслаліся на тое, што, маўляў, а як бы знайшлі немцы яго жэтон, калі б наогул не злавілі паліцая. У лагеры яны расказвалі, як нямецкія шахцёры моўчкі назіралі за гэтым, але не сталі ўмешвацца ў спрэчку. Мабыць, недарэмна ж у народзе кажуць, што для халуя і ката адна падрыхтавана плата. Змалку чалавек праваждаўся з жывёламі і сам ператварыўся ў звяругу, дажыўся, што нават пахаваны не па-людску. Уважліва прыглядаючыся да мацавальшчыка, падручны ўсё болей пераконваўся, што Швэрмер не такі просты, якім здаваўся спачатку, і не ўсе рысы ягонага характару дастаткова выпукла асвятляюцца унутранай дабрынёй. Янка хоць і адчуваў шчырасць старога, але да тае пары, пакуль не ўсміхаўся Швэрмера ў рот, прыадкрываючы прыгожыя зубы, хлопец ніяк не мог прачытаць, што напісана на вастраносым мацавальшчыкавым твары, у зеленаватых глыбока пасаджаных вачах якога заўсёды прытойвалася загадкавая хітрынка. Часам сваімі паводзінамі Швэрмер збіваў Янку з панталыку, а нечаканымі ўчынкамі выклікаў у хлопца супярэчлівыя думкі і развагі. Некалькі дзён пасля зададзенай ім задачы, згінаючыся пад цяжкой ношаю думак, падручны няўпэўнена ступаў следам за мацавальшчыкам па змрочных штреках. У абедзенны перапынак, беручы са швэрмеравых рук пакуначак з бутэрбродам або палуднуючы побач, ён кожны раз насцярожана чакаў, што мацавальшчык нарэшце спытаецца, што рашыў рабіць хлопец. Але Швэрмер як быццам ужо не цікавіўся гэтым пытаннем, пра якое нават і не напамінаў. Спытаўся ён пра яго ў Янкі зусім знянацку, неспадзявана, калі моўчкі перакрываў у столі адтуліну абвалу. Стоячы на прыступках сталюгі, мацавальшчык дзвюма зацяжкамі асцярожна зацыраваў дзюрку і, як быццам баючыся, што гаворкаю выкліча вывяржэнне вулкана, жэстамі рук паказаў, каб хлопец хутчэй падаў каржы. Калі Янка выканаў просьбу, і Швэрмер надзейней перакрыў кратер, задаволены, ён паціху папрасіў: «Йоган, цяпер падавай кавалкі парод». Падручны ведаў, што ў такіх выпадках запас бяды не чыніць,
бо самому тым часам можна будзе даўжэй пастаяць. Таму падаваў іх да тае пары, пакуль мацавальшчык не залажыў імі увесь памост сталюгі і не сказаў «генук». Швэрмер аблюбоўваў неабходныя кавалкі і прасоўваў паміж каржамі, забутоўваючы над імі пустату. Янка расслабіў цела і без усялякага занятку стаяў значна вальней, чым салдат у страі па камандзе вольна. «Ну, Йоган, дык як ты вырашыў? Застанешся ў мяне жыць і працаваць?» Раптам спытаўся зверху мацавальшчык. Швэрмеравага пытання хлопец зусім не чакаў у гэты момант. Захоплены знянацку, Янка збянтэжана глянуў на мацавальшчыка, які па-ранейшаму корпаўся пад столлю і нават не глядзеў на падручнага. Гэта ў нейкай меры трохі падбадзёрыла Янку, і ён разумеў, што маўчаць зараз недарэчы. І хлопец, нібы змораны плывец, які сумняваецца, што пераплыве водную перашкоду, пачаў няўмела выбірацца да бліжэйшага берага. «Фатер, я не здолею знайсці ў нямецкай мове такія словы, якімі мог бы спаўна выказаць вам сваю глыбокую удзячнасць. Вы зрабілі для мяне ўсё, што маглі, нават болей. Я рад, што яшчэ хоць тут, пад зямлёю, адзін на адзін магу вам гэта сказаць. Перадайце маю шчырую падзяку вашай жонцы і вашай дачцэ. Мне сорамна перад імі за тое, што я, на жаль, не маю магчымасці сказаць ім гэта асабіста. На чужой зямлі, дзе мяне зневажалі, я быў забыты Богам і людзьмі, а дзякуючы вам я знова чуў сябе чалавекам. Прабачце, што я называю вас бацькам. На радзіме ў мяне ёсць бацькі, праўда, я не ведаю, ці жывыя яны. Дзесьці мая маці чакае сына. Ад яго ні слыху, ні дыху. Яна прагледзела вочы. Ніхто не ўмее чакаць гэтак, як маці, забыць яе. Грэх. І ён змоўк, нібы выбіўся з сіл. Ага, Юнгэ. Радзіма ёсць радзіма. Нездарма ж яе называюць бацькаўшчынаю. Паддакнуў мацавальшчык. Ён імгненна перапыніў працу і з лямпай у руцэ злез па прыступках на дол. Калі б ён пры гэтым гаварыў што-небудзь іншае, хлопец мог бы дапусціць, што Швэрмер пакрыўдзіўся або раззлаваўся. Але ж мацавальшчык адобрыў і падтрымаў Янкаву думку, калі яшчэ працягваў далей. Юнга, ты малайчына, правільна. Гэта добра, калі радзіма маці, тады і жыць лягчэй, працаваць хочацца. Горш, калі яна нібыта мачыха, што чужына мачыха, дык гэта не дзіўна. Ён адышоў, сеў пад сцяною штрэка, паклікаў да сябе падручнага, і абодва яны, як па камандзе, выключылі свае лямпы. Часам гэтак дзіўнавата паводзіў сябе Швэрмер і раней, бывала, зацята ўцягнецца ў працу, увесь памост сталюгі заложыць кавалкамі пароды, якую падаў падручны, і без упынку корпаецца, нібы заведзены механізм, а падручнаму моташна глядзець на мацавальшчыкавы рукі, на ягоную напружаную шыю, на якіх ад натугі ажна набрынялі жылы. Хлопцу надакучыць стаяць у чаканні, ён ледзьве трывае, настолькі абрыдне яму Швэрмерава праца. І раптам у мацавальшчыка нечакана спыняцца і абвіснуць расслабленыя рукі, і ён, маўклівы, злазіць са сталюгі надол. Менавіта ў такія хвіліны і пачаў Швэрмер прысаджвацца пад сцяною штрэка, выключаючы лямпу і клічучы да сябе падручнага, якому раіў рабіць тое ж самае. Пазней вось так яны абодва падоўжвалі час абедзеннага перапынку. Швэрмерава праца асабліва не навідавоку, зроблена ім не ўлічыш дакладна і збоку не змераеш, тым болей, што зробленая чалавекам, які сумленна прапрацаваў жыццё, не выклікае падазронасці ў начальстве. Падручны бачыў, што з мацавальшчыкам штосьці адбываецца, але менавіта што не ведаў. Калі яны прысаджваліся ў штрэку адразу ж пасля такога загадкава меланхалічнага стану Швэрмера і распачыналі гаворку, мацавальшчык першыя хвіліны адказваў неяк неўпапад, адчувалася, што як ён быццам думае пра нешта зусім іншае.
Сягоння тое ж самае зноў адбылося са Швэрмерам. Праўда, на гэты раз у падручнага ўзнікла цьмяная здагадка наконт таго, чым выкліканы незразумела дзіўнаваты стан мацавальшчыка. Ён толькі што сказаў, гэта добра, калі радзіма маці. Тады і жыць лягчэй, і працаваць хочацца, горш, калі яна нібыта мачаха. Відаць, ён меў на ўвазе сябе. Выходзіць, што для яго радзіма нібыта мачаха. Значыць, вось чаму у рабочага чалавека, які ўсё жыццё прывык сумленна працаваць на радзіме, цяпер у хвіліны роздуму становяцца бяссільнымі і апускаюцца рукі. Мабыць, Швэрмеру цяжка прызнацца ў гэтым чужому чалавеку, таму ён і ўхіляецца ад пэўнага адказу. Успомнілася, як яны аднойчы гаварылі пра вайну, і Янка сказаў, што Германія прайграла яе, а мацавальшчык унікліва і разам з тым неяк няўпэўнена адказаў: «Не ведаю, Йоган, не ведаю». Але раптам Янка схамянуўся. Ён быў задаволены, што ўсё больш-менш гладка абышлося з рашэннем Швэрмеравай задачы. Каб не даць мацавальшчыку ачомацца і зноў вярнуцца да яе, хлопец пачаў гаворку зусім пра іншае. Яму даўно карцела даведацца, ці праўда, што канваір Кнот патомны шахцёр, і кім ён працаваў на шахце. «Фатэр, а канваір Кнот таксама шахцёр?» – спытаўся падручны. «А чаго ты раптам успомніў пра Кнота?» – здзівіўся Швэрмер. «Ці не абразіў ён цябе часам?» «Кнот не толькі абражае, але і ствалом вінтоўкі штурхае нашага брата, ды яшчэ выхваляецца, што ён патомны шахцёр». «Шахцёр?» На паверхні ён быў ствалавым галоўнай клеці. А дзе працаваў ягоны бацька? Канторскім службоўцам акцыянернага таварыства. Праўда, Кнот у вайну добраахвотна пайшоў у армію, яго паранілі на фронце, растлумачыў Швэрмер. Можа, таму і пайшоў добраахвотна, што ведаў, куды ідзе? Загадкава спытаўся падручны. Куды? Здзіўлена перапытаўся мацавальшчык. У арганізацыю тут, адказаў Янка, і каб яшчэ болей заінтрыгаваць Швэрмера, удакладніў. Паранілі яго не на фронце. А дзе? І адкуль ты ведаеш? Насцярожыўся той. Ён параніў сам сябе на маіх вачах. Якім чынам? Недаверліва спытаўся Швэрмер. Янка, не спяшаючыся, расказаў, як гэта адбылося. Пад наглядам дарожных майстроў немцаў палонныя рамантавалі шашу, каля яе стаяла пакінутая чырвонаармейцамі лёгкая гармата. Хобат яе быў задраны ўгару, а станіна ўпёрта ў кювет. Побач валяліся скрынкі са снарадамі. У гармаце было вынята ударнае прыстасаванне. Кнот, які быў канваірам, уважліва агледзеў гармату. Спачатку няўпэўнена адкрываў-закрываў затвор, пакуль нарэшце не пераканаўся, што з гарматы можна паспрабаваць стрэліць. У абедзенны перапынак, калі палонныя, сагнаныя ў гурт, сядзелі і ляжалі на абочыне, а канваіры палуднавалі, Кнот паспешліва даеў бутэрброды, закінуў за плечы вінтоўку і рашыў апрабаваць трафейную зброю. Ён падняў двух палонных, аднаго з кіркаю, а другога з молатам, якім драбілі каменне, падвёў да гарматы і паказаў, як адкрываецца і закрываецца ў ёй затвор. Потым узяў молат з рук палоннага і загадаў таму зарадзіць гармату, а другому, праз адтуліну, у якой змяшчалася ударнае прыстасаванне, прыставіць да капсуля гільзы завостраную дзюбку кіркі. Калі палонныя нерашуча выканалі ягоны загад, Кнот з размаху стукнуў молатам па пляскатым канцы кіркі, грымнуў стрэл і прасвістаў снарад, ад палёту якога па высокай траекторыі нязвычна зашастала шапялявае водгулле. Гурт панурых палонных маўчаў, канваіры прыкметна жывіліся. Задаволены Кнот палічыў, што ў іхніх вачах імгненна ўзрастае ягоны аўтарытэт, і словамі «Абершнель» падганяў памагатых. Тыя паспешліва выконвалі ягоныя загады. Праз няпэўныя інтэрвалы адзін за адным са свістам ляцелі снарады ў бок возера.
на беразе яго былі нямецкія доты. І, мабыць, там узнялася паніка. З тылу ударыла варожая артылерыя, бо ўгару ўзляцела сігнальная ракета. І тут адбылася непрадбачаная затрымка. Ці таму, што гармата безударнага прыстасавання хутка выйшла са строю, ці таму, што палонны быў не артылерыст і ў спешцы не закрыў як след затвор, але на 6-м ці 7-м выбуху парахавыя газы паперлі ў абодва канцы, грымнуў стрэл, пасля якога на кароткім сіпацім свісце снарада адчувалася, што ён зрабіў недалёт. З рук палоннага выбухам вырвала кірку, а Кнот сам выпусціў молат і з пабялелым, як палатно тварам, сутаргава замахаў акрываўленай пяцярнёй. Пазней ён вярнуўся са шпіталя ў лагер забінтаваным куртатым пальцам, які, напэўна, пакалечыў вырваны з гільзы капсуль. Я потым пакепліваў з абодвух палонных, што яны далі прыкурыць канваіру, высекшы крэсівам іскру, якой прыпалілі Кнот. Па-беларуску Кнот — дохт. Не перабіваючы, Швэрмер зацікаўлена слухаў Янку. Але не паспеў нічога спытацца, бо ўдалечыні трывожна замільгаў агеньчык надзоркі. Мацавальшчыкі падручныя адразу ж усхапіліся і амаль адначасова ўключылі свае лямпы. Швэрмер па прыступках узабраўся на сталюгу і з памоста спрытна сунуў, скідваючы на дол нарыхтаваныя кавалкі пароды. «Йоган, будзеш падаваць іх па адным?» Паціху папярэдзіў ён падручнага і пачаў корпацца пад столлю. Неўзабаве ў штрэку з'явіўся Штайгер. «Алёўка, Швэрмер!» Прывітаў ён мацавальшчыка, спыняючыся далей ад сталюгі, і, як быццам не заўважаючы палоннага, па-нямецку спытаўся: «Як ідуць у цябе справы?» «Глюкаў, Генрых!» Не спяшаючыся, адказаў Швэрмер, беручы пададзены Янкам кавалак пароды і прасоўваючы яго між каржамі. Нягледзячы на Штайгера, па-нямецку працягваў: «Ледзь утаймую адзін кратер, як пачынае дзейнічаць другі. Не паспяваю цыраваць дзюркі, іх тут нібы зорак на небе». А Хольц кажа, што Швэрмеру аднаму няма чаго рабіць. Можа, табе і сапраўды не варта штодня браць падручнага? «Хоць Хольц малодшы за мяне, але няхай паспрабуе адзін палазіць то ўверх, то ўніз па гэтых прыступках». Ускіпеў мацавальшчык, але не злез са сталюгі, а па-ранейшаму браў з янкавых рук кавалкі пароды і забутоўваў імі дзюрку ў столь. Штайгер ці то надта спяшаўся, ці то не захацеў уступаць у спрэчкі са Швэрмерам, а толькі моўчкі паківаў галавою, гледзячы на яго, ды калюча зіркнуў вачамі на Янку і пайшоў сваёй дарогай. Хоць мацавальшчык моўчкі корпаўся пад столлю, але падручны, падаючы яму кавалкі пароды, прыкмеціў, што Швэрмер пільнымі паглядамі праводзіў пучок промняў штайгерскай надзоркі, пакуль тая не аслепла ў цемрадзі. «Юнга, дык значыць, Кнот зусім не ваяваў, а толькі нёс каравольную службу?» Разгублена запытаўся мацавальшчык. «Канешне», — пацвердзіў Янка, і, адчуваючы, што Швэрмер думае зараз не пра Кнота, а пра Хольца, з іроніяй таксама спытаўся: «А як жа ён мог ваяваць, калі служыў у тыле і нават не насіў вайсковай формы?» «Праўда, Хольц таксама ваюе ў шахцёрскай спяцоўцы, а яны абодва, дарэчы, у чымсьці падобны адзін да аднаго». Асцярожна скіраваў ён гаворку ў іншае рэчышча. «Ага, Юнге, лепей Йоган не звязвацца з імі, лепей іх не чапаць. Чапайце ці не чапайце Хольца, а ён усё роўна будзе пад вас падкопвацца. Юнга, нічога. Хольц хоць і дужы, але ён бяззбройны, а Кнот кволы, таму і з вінтоўкаю», — неяк няпэўна адказаў Швэрмер. Пры святле абедзвюх лямпаў падручны прыкмеціў, як у глыбокіх мацавальшчыкавых вачах бліснулі і пагаслі два іскрыстыя зайчыкі. Янка ўздыхнуў з палёгкаю, задаволены, што так проста рашылася Швэрмерава задача. Хлопец усё роўна як скінуў сябе празмерны цяжар. Атрымалася ўсё гэтак звычайна. Усё-такі ён чалавечны, гэты мацавальшчык, і як цвяроза глядзіць ён на рэч.
А што, калі швэрмер зрабіў толькі высакародны жэст? Яшчэ невядома, як паставіцца да тваёй адмовы ягоная жонка і дачка. Ну што яны табе зробяць? Не стануць перадаваць поладнікі, ды і толькі. Пра якія поладнікі ты яшчэ думаеш, калі невядома, ці застанешся падручным умацавальшчыка? Чуў жа, пра што намякаў Штайгер. Хольц падкопваецца не толькі пад швэрмера. Ён і на цябе зубы вострыць. Ты ж сам бачыў аднойчы, як скоса паглядзеў ён у твой бок. Але што зробіш? Не ўсё ж быць улюбёнцам шчасця. Табе і так пашанцавала, гэтулькі часу не растрачваў сілы, не згінаўся ў круг, ды яшчэ як вярблюд, што колячы на запасе ў гарбе. Іншыя якія пакуты церпяць, многія даўным-даўно загінулі. Аказваецца, з янкавай галавы хоць і вылеціў цэлы рой думак, але процьма іх па-ранейшаму раілася ў ёй і не давала хлопцу спакою. Спачатку Янка нават не зразумеў, якія змены адбудуцца ў ягоным лёсе. Ён толькі адчуў, што наконт яго мацавальшчык наважыўся ўжыць нейкія захады. Калі з гуртам палонны хлопец выйшаў з клеці ў падзямелля, ён заспеў швэрмера са Штайгерам, якога мацавальшчык у нечым настойліва пераконваў. Патым, як яны абодва змоўклі, калі ўбачылі Янку, і па Штайгеравым жэсце, якім ён даў маўклівую згоду швэрмеру, хлопец дагадаўся, што яны гаварылі пра яго. Неўзабаве швэрмер пацвердзіў Янкаву здагадку: «Ну, Йоган, цяпер будзеш памагаць двум». Загадкава прамовіў ён, калі яны пайшлі па каранной падоўжнай, і нікога не было паблізу. Хольц дамогся такі свайго, падумаў незадаволены Янка, але змоўчаў, стрымліваючы злосць. Значыць, зноў давядзецца быць памочнікам у здаравяка. Але ж у забоях нямецкія шахцёры звычайна працуюць па адным, без падручных. Толькі палонных з новага папаўнення яны навучаюць шахцёрскаму рамяству. У хлопца сапсаваўся настрой. Адчувалася, што ён не лепшы і ў швэрмера, бо нават ідучы па бязлюдных штреках, мацавальшчык увесь час маўчаў. Толькі адзін раз, нібыта дзеля таго, каб заспакоіць Янку, удакладніў: «Юнга, часова яму таксама трэба памагчы. Не загаворвай зубы, я ўжо і сам бачу, што справа швах. Нябось пакрыўдзіліся на мяне і дома супольна па-сямейнаму вырашылі мой лёс». Зажурыўся і панікнуў хлопец. Ну што ж, у забой дык у забой, і так пашчасцілася, як нікому іншаму. Он колькі часу пракантаваўся прывольна ў штреках, не трацячы сілы ды зберагаючы здаровай. Яму зараз таксама не хацелася пачынаць гаворку. Абодва яны ішлі моўчкі. Але калі крокамі перамералі нямала мудрагелістых лабірынтаў і апынуліся перад невялікаю клеццю, якая падымала са дна праметнай на вышэйшыя кругі пекла, хлопец толькі тады зразумеў, што мацавальшчык вядзе яго некуды ў іншае месца. «Люкав! Люкав!» Амаль адначасова абодва яны прывіталі ствалавога, які заганяў у клець парожнія ваганеткі, і, не азіраючыся, таксама адказаў на прывітанне. «Альфред, падымі нас», — папрасіў швэрмер. «Усіх он ведае, з кожным за панібрата», — здзівіўся Янка. Калі парожняя клець вярнулася зверху, ствалавы паслухмяна выканаў швэрмераву просьбу. Падымаліся яны нядоўга, але ў клець з абодвух бакоў зацякалі струмені вады. Як не імкнуўся ўхіліцца ад іх Янка, як не засцерагаўся, а ўсё роўна адчуваў прысмак салёных пырскаў на стуленых губах і смыленне між сплюшчанымі павекамі. Выходзячы з клеці, хлопец яшчэ не прылупіў зенкі, таму не паспеў разгледзець ствалавога на другім гарызонце і не павітаўся з ім. «Глюкав, Юнга, вось табе памочнік, якога Штайгер прыслаў канагонам», — вітаючыся прамовіў швэрмер. «Які конь, такі канагон», — дабрадушна пажартаваў ствалавы. Янка прадраў вочы і ўбачыў перад сабою Тадэвуша. Таго самага Тадэвуша, якога некалі ў ягонай прысутнасці з прыхільнасцю вітаў Гельро. Хлопец адчуў сябе
Няёмка не за Тадэуша ў жарт, а за тое, што не павітаўся з палякам. У ствалавога ды памагаты з канём? Нічога не цяміў Янка, ну што можа рабіць канагон пры клеці? Але Швэрмер толькі на момант прыпыніўся каля Тадэуша. Ён абвёў Янку ўзбоч клеці па штрэку, які прымыкае да яе супрацьлеглага боку, і яны абодва рушылі далей. Відаць, стары пакепліваў наконт памочніка, дык у адказы Тадэуш пажартаваў таксама. Рашыў Янка, бо іначай жа мы не пакінулі б ствалавога. Калі яны адышлі ад клеці метраў 300, Янка заўважыў, што далей не пракладзены рэйкі і не адчуваецца подыху скразняку, як быццам у штрэку няма вентыляцыі. Спачатку хлопец насцярожыўся, не давяраючы свайму адчуванню, ды неўзабаве пераканаўся, што яно яго не шукала, бо ў носе моцна заказытаў знаёмы змалку пах. Але ж у маленстве яму не даводзілася бываць у шахце, таму ён ніяк не мог здагадацца, што ёй магло гэтак пахнуць. Толькі калі перад ім, як прывід, узнік з цемры конь, які спакойна стаяў у адгароджаным закутку, хлопец зразумеў, што навокала ўсё прапахла конскім потам і гноем. Янка ажно сумеўся ад неспадзяванкі, што не ў стайні прапахлай духмяным сенам ды канюшынаю, куды праз зашклёнае акенца ўначы заглядвае месяц і зранку пранікае дзённае святло, а глыбока ў падзямеллі, у вечным мораку знаходзіцца гэтая рахманая свойская жывёля. Пры святле 2 шахцёрскіх лямпаў хлопец разгледзеў, што яна гнядой масці. Побач са стойлам штрэк заканчваўся тупіком. Што гэта? Канец пекла? З іроніяй спытаўся Янка, паказваючы рукой на камяністую сцяну ў цёмна-шэрых і попельных плямах. Сляпы штрэк, растлумачыў Швэрмер і рукою пяшчотна паляпаючы па шыі каня дадаў: а гэта Йоган твой напарнік, Тойфель, чорт. Мацавальшчык расчыніў невялікую скрыню і дастаў з яе немудрагелістую збрую. Мусіць, каб яе не згрызлі пацукі, хтосьці прадбачліва абабіў скрыню бляхаю. Юнге, вось як запрагаць Тойфеля, павучаў Швэрмер, прасоўваючы праз галаву коня лямку і перакідваючы праз тулава пастронкі з кароткім ворчыкам, пасярэдзіне якога вялікі круг. Простая і зручная вупраж была як быццам суцэльна. На галаву коня мацавальшчык надзеў аброць і ўжо збіраўся павесці Тойфеля, але раптам схамянуўся, дастаў з кішэні пінжака скрутак, абгорнуты газету, і трохі разгарнуў яе, узяў другі пакуначак, меншы памерам, і, працягваючы яго, хлопцу прамовіў: Йоган, вазьмі, толькі схавай. Янка разумеў, Швэрмер не хоча, каб хто-небудзь бачыў, што ён перадае палоннаму полуднік. Крый Божа, даведаюцца, ды данясуць начальству, дык бяды не бярэцца. Не пагладзяць па галаве, адсякуць яе, а не толькі валасы выстрыгуць, як у тае жанчыны. Нацысцкія законы жорсткія. Хлопец схаваў кішэню пакуначак, а самому зрабілася сорамна. Як ты мог кепска думаць пра добрых людзей? Яны памагаюць табе ў бядзе, а ты рашыў, што шукаюць нейкую выгаду. Сам сабе цану набіваеш. Падумаеш, як быццам у іх на табе свет клінам сышоўся. Тым часам мацавальшчык павёў за повад коня, і Янка таксама моўчкі павалокся ўслед. Яны зноў мінулі клець, на якой толькі што падымались. Узбоч правай чыгуначнай каляі Швэрмер з канём абмінуў цуг паражняка, да якога ззаду ад клеці час ад часу далучаліся іншыя ваганеткі, і спыніўся ў самым яго пачатку. Йоган, гэтая праца таксама толькі для падручнага. Звычайна яе сумяшчаў тут ствалавы, але яго надта загрузілі, і вось што ты будзеш рабіць. Звярнуўся ён і, нібы шчэпшчык, пачаў шчэпліваць між сабою ваганеткі, а потым за борт другой ад пачатку зачапіў круг каромысла. Пасля узяў повад і павёў Тойфеля уперад, узбок пярэдняй ваганеткі. Янка таксама рушыў след.
Ззаду спачатку мерна заляскаталі, а потым на стыках рэек з паскарэннем затарахцелі колы састава, які крануўся з месца. Йоган, наперадзе ёсць невялічкі пад'ём, як толькі мінеш яго, будзь уважлівы. Загадзя папярэджваючы, на хаду павысіў голас Швэрнер. Сапраўды, метраў праз 300, калі большая частка ваганетак, перавальваючы пад'ём, пацягнула за сабою астатнія, і ўвесь састаў сам па сабе пачаў рухацца наперад, мацавальшчык выкрыкнуў: «Йоган, вось тут не зявай!» Ён выпусціў з рук кароткі повад, прапусціў міма сябе коня і спрытна адчапіў з барта ваганеткі круг каромысла. Паступова набіраючы хуткасць, цуг паражняка па інерцыі рухаўся далей з нахілу. «Юнга, ну вось і ўсё. Прывыкае працаваць самастойна», — паспачуваў Швэрнер. «Вядзі Тойфеля назад і чакайце, пакуль зноў збярэцца састаў паражняка. Йоган, толькі не забывайся шчэпліваць ваганеткі, ды на пад'ёме не зазявайся», — павучальна дадаў ён, перш чым пайсці да клеці. Янка вярнуўся з канём да 2 парожніх ваганетак, якія павольна прыкаціліся ад Тадэуш. Адгэтуль была відаць клець, асветленая ліхтаром, перад якой Швэрнер трохі затрымаўся каля ствалавога. Яны размаўлялі паміж сабой. Потым мацавальшчык увайшоў у клець, якая на момант у сярэдзіне асвятлілася ягонаю лямпаю і адразу ж пагасла, бо нырнула ў прадонь. Янку не цярпелася дазнацца, ці зможа ён абыходзіцца з канём, які яго трошку збянтэжыў. Калі хлопец паварочваў Тойфеля, з кранавы пераводзіў на іншае месца, на якім потым спыняў і зноў паварочваў, ён адчуў, што конь не рэагуе на ноканне і труканне. Спачатку Янка падумаў, што чужамоўныя выклічнікі «но» і «тру» невядомы Тойфелю, бо ён іх ніколі не чуў. А як па-свойму паганяюць і спыняюць коней немцы, хлопец не ведаў. Швэрнер пры ім не сказаў Тойфелю ні слова. Саромеючыся Тадэушай, каб не быць асабліва навідавоку яго, хлопец павесіў сваю лямпу на борт у сярэдзіну ваганеткі, з глыбіні якой яна асвятляла толькі столь штрэка, і ў прыцемку нерашуча падышоў да коня. Прыхінуўся да яго, аберуч ашчаперыў конскую галаву і, гладзячы далонямі аксаміцістую скуру, не па-свойму, а каб жывёліна хоць што-небудзь зразумела, на мове яе гаспадароў ціха загаварыў да коня, як да чалавека. «Ну што, таварыш па няшчасці, я нявольнік, і ты таксама, хоць і чортам завесся. А не паскардзіцца адзін аднаму, не суцешыць адзін аднаго не можа». Конь стаяў, як укопаны, і не шманаў. Ён не стрыг ушамі, не ўстрэсваў грываю і не пераступаў з нагі на нагу. «Ці ты наравісты, ці прывык да ранейшага гаспадара і не хочаш слухаць незнаёмага?» — працягваў Янка. Але яму здалося, што па целе Тойфеля прабеглі дрыжыкі. «Не бойся!» І хлопец прайшоўся збоку, злёгку праводзячы даланёю па грыве, па спіне і па крыжы. Увагрэтага Янку здзівіла халоднае Тойфелева цела. У маленстве хлопцу здавалася, што ўсе коні гарачыя і няўрымслівыя. Чаму ж Тойфель такі флегматычны і млявы? Янка зняў сябе пінжак і памкнуўся павесіць дзе-небудзь на сцяне, але схамянуўся, бо пабаяўся, што пацукі зноў зжаруць полуднік і прагрызуць другую кішэню. Пастаяў, раздумваючы, і па-гаспадарску накрыў пінжаком Тойфеля ў спіну, а сам прыхінуўся грудзьмі да ваганеткі, павіснуў абедзвюма рукамі на бакавым борце. Аднойчы юнакі, якія абганялі калгасную бульбу, даверылі яму вадзіць коня. Як назло, конь трапіў шкадлівы. Праз кожныя 7-8 крокаў ён наравіў на хаду скубануць па поўніцы сакавітага бульбоўніку, прычым так моцна тузаў Янку, які ўчэпіста трымаў рукой аброч, што хлопец ляцеў потырч. Пазней Янку прыемна было ісці ў спёку, басанож, па ўзрыхленай баразне, пры кожным кроку спачатку пятою, а потым ступнёй і пальцамі нагі, адчуваючы халадок урадлівай зямлі, ад якой цела напаўнялася свежасцю. Рукі ўладна кіравалі
абганялкаю, абодва лемяшы, якой абапал баразны раўнамерна акучвалі рады кусцістага бульбоўніку. Збруя дома амаль не адрознівалася ад гэтай, толькі конь запрагаўся не ў лямку, а ў хамут, і за гужы завязваліся пастрункі. Ворчык быў даўжэйшы, але затое крук на ім значна менш. Невядома, колькі яшчэ прастаяў бы ў задуменні хлопец, калі б аднастылыя ваганеткі не адчуў, што яму халаднавата. Здзіўляўся, чаму ў Тойфеля астылае цела і чаму каня калоціць. Так пастаіш, дакі самога проймуць дрыжыкі. І ён паспрабаваў варушыцца. Рабіць яшчэ не было чаго, парожнія ваганеткі падкочваліся нечаста. Хлопцу было відно, як, не спяшаючыся, нібыта наўмысна марудзячы, выбівае іх з клеці Тадэуш. Працуе ствалавы так, як некалі ў шталагу Янка з суседам пілавалі па-польску дровы. Перамагаючы нерашучасць, хлопец надумаў прайсці да Тадэуша. Вядома, калі б Янка не ведаў, што Тадэуш паляк, або не бачыў, як дружалюбна вітаў ствалавога Гелеро і як проста трымаўся з ім швэрмер, ён наўрад ці адважыўся б на такі крок. З канём не пагаварыў, дык хлопца пацягнула да чалавека, які таксама пазбаўлены бацькаўшчыны. Для пэўнасці, на усялякі выпадак, Янка прывязаў Тойфеля за повад да бакавой металічнай стойкі, надзеў пінжак і накіраваўся да клеці. Ствалавы, відаць, заўважыў агеньчык ягонай лямпы, бо спачатку прыкметна заварушыўся, але потым, калі ўбачыў, што набліжаецца палонны, адразу ж збавіў тэмп і, наадварот, быццам паказваў перад хлопцам, як варта працаваць. «Што, хлопец?» — гучна спытаўся ён, і пры дапамозе рухомай механічнай лапы, нібы затворам вінтоўкі, што заганяе ў патроннік патрон, з моцным кляцаннем загнаў у клець ваганетку з вуглем, якая сілай свайго ўдару выштурхнула адтуль парожнюю і заняла яе месца. «Непакоіць, што няма працы? Адпачывай! Цябе звардавалі швабы!» Янка нічога не адказаў, праводзячы позіркам парожнюю ваганетку, што выскачыла на другі бок, замарудзіла рух, потым спынілася і па каляі, якая адгаліноўваецца назад. Міма клеці яго самога павольна пакацілася туды, дзе стаяў прывязаны Тойфель. Гэтак жа Тадэуш загнаў на другі паверх клеці яшчэ адну гружаную ваганетку, якая таксама выштурхнула адтуль парожнюю, і нетаропка тузануў за ручку, што звісала ўверсе збоку, у апраметна і глуха блямкнулі сігналы, пасля якіх клець уздрыгнула і нерашуча нырнула ўніз. У рухах ствалавога і ва ўсім, што ён рабіў, адчувалася замаруджанасць і павольнасць. «Як тваё імя?» — спытаўся Тадэуш. «Янка. Даўно ў няволі?» «Гады 2 хутка». 2 гады ў капальні?» Недаверлівым позіркам акінуў хлопца Тадэуш. «Не, болей палавіны з іх адбыў у перасыльных лагерах і ў шталазі». «Ну, это іншая рэч. А ты таксама палонны?» «З войска польскага. Але мы ўжо без варты. Усе мае таварышы панядолі на паверхні. Да вайны я працаваў гарняком у Слёнску, таму і трапіў сюды. Трэба ашчаджаць сілы. Яны яшчэ спатрэбяцца, няхай самі швабы працуюць у сваім рэйху. Для іх он можа і рай, але нам не айчына. А табе, хлопец, пашанцавала. Ці сам лёс над табою злітаваўся, ці змілаваўся хтосьці, тут не ў забоі. Калі вытрымаеш, можна выжыць». Нягледзячы на тое, што клець увесь час пампавала са ствала ў штрэх свежасць, навокал патыхала мокраю жжою і салёнаю вільгаццю. Янка яшчэ ў большай меры адчуў зябкасць і нарэшце зразумеў, чаму яму нерухомаму было холадна каля ваганеткі. Але цяпер зябкасць нібыта ўзбадзёрыла і працверазіла. Як тут пры клеці, і як у душныя забоі штрэкі прасочваецца свяжэйшыя струмені паветра, гэтак у падзямеллі і на паверхні зрэдку трапляе сёй той з чалавечым сэрцам. Свет не без добрых людзей, думаў ён, вяртаючыся да Тойфеля.
Паражняку трохі набралася. Саграваючыся размінкаю, Янка нагінаўся і ўнізе шчэпліваў ваганеткі, потым нетаропка зачапіў круг з ворчыкам за пярэдні кут другой з іх, узяў повод і рэзка зрушыў Тойфеля з месца. Пярэднія ваганеткі бразнулі адна аб адну, але састаў не крануўся, хоць конь напінаўся. Хлопец нічога не разумеў. Толькі як асвятліў лямпаю рэйкі, дык убачыў, што здарылася. Відаць, ад рэзкага рыўка Тойфеля другая ваганетка, за кут якой быў зачэплены круг, трошкі хіснулася наперад, бо заднія колы яе саскочылі з каляі на падэшву штрэк. Янка прыхінуўся да задняга канта, усім целам і рукамі намагаючыся падважыць ваганетку, але яна, як назло, не падымалася. Злуючы невядома на каго, я надышоў да сцяны штрэка і, не ведаючы, што рабіць, ад крыўды і злосці грызануў зубамі драўляную зацяжку між двума металічнымі стойкамі. Хацеў паклікаць на дапамогу Тадэуша, але пасаромеўся і ўстрымаўся. Яшчэ не пачаў працаваць, а ўжо кліча на дапамогу другога разява. А калі адышоў ад злосці і ўляглося хваляванне, спакойна разважыў. Спачатку адпрог Тойфеля, каб той, крый Божа, не тузануў і не пакалечыў. Потым адчапіў другую ваганетку ад астатніх і, асабліва не затрачваючы сілы, прыўзняў і паставіў на рэйкі задні кол. Паспех людзям на смех. Стары мацавальшчык не спяшаецца, а кеміць ды разважае розуму. Але чаму ён таксама прыпрагаў каня да другой ваганеткі і вёў яго ўзбоч пярэдняй, якая злева церла Тойфеля ў бок? Ці не лепей прыпрэгчы каня да пярэдняй за той круг, якім ваганеткі шчэпліваюцца між сабой, каб Тойфель ішоў пасярод каляі і адчуваў сябе вальней? Думаў хлопец, прыкідваючы, як бы зноў не саскочылі колы з рэек. Памеркаваў, ды як надумаўся, так і зрабіў. Затое, калі павольна зрушыў Тойфеля, састаў лёгка крануўся з месца і плаўна пакаціўся ўслед за канём, які ішоў у запрэсцы, надта не натужваючыся. Ні па ягонай хадзе, ні па ягонай паставе корпуса немагчыма было здагадацца, у якім месцы штрэка пачынаецца той невялічкі пад'ём, наконт якога перасцерагаў Швэрмар і ідзе пакатасць. Таму хлопец, падсвечваючы лямпаю, азіраўся і сачыў за пастронкамі, бо ведаў, што гэта можна больш-менш дакладна вызначыць толькі па тым, як яны напят. Калі раптам пастронкі аслаблі, ён пацягнуў за повад, намерваючыся вывесці каня з сярэдзіны каляі, але Тойфель упінаўся і не слухаў. Збянтэжаны Янка схапіў рукою за абрось, тузануў на сябе і на сілу выцягнуў каня на абочыну. У спешцы хлопец скінуў повад, мітусліва павесіў лямпу на пярэдні борт першай ваганеткі, на хаду адчапіў круг ворчыка і ўжо ледзь-ледзь ухіліўся ад саставу, які сам рухаўся па пакатай чыгуначнай каляі. Янка прабег трушком, каб нагнаць пярэднюю ваганетку і на хаду адчапіць сваю лямпу. Гора-камбінатар скамбінаваў такую запрэжку, што мог пакалечыць і сябе, і каня. Ледзь не застаўся без лямпы ў цёмным штрэку. Дакараў у думках сам сябе Янка, адначасова крыўдуючы і на Тойфель. Няхай я няўклюдны і няўмека, спрабаваў апраўдацца хлопец, кудлацячы конскую грыву. А цябе ж прывучылі тут хадзіць у любой неверагоднай, самай недарэчнай запрэжцы. Чаму ты раптам занаравіўся і ўпарта ўпінаўся? Састаў хоць і парожні, а мог падмяць абодвух. Тойфель стаяў як адзеравянелы, ніводным рухам, ніводным мускулам не рэагуючы ні на ласкавае кудлачанне, ні на пяшчотную янкавую інтанацыю, быццам да яго звяртаўся не чалавек, на мове якую конь чуў штодзённа, а жыхар іншай планеты, спрабаваў штосьці растлумачыць па-свойму. Як табе не сорамна, паглядзі мне ў вочы. Працягваў хлопец, заходзячы спераду Тойфеля і асвятляючы лямпаю конскую галаву. Уважліва зазірнуў у вочы і сустрэў невідушчы позірк, ад якога ажна разгубіўся.
Яшчэ нічога не разумеючы, памахаў лямпаю перад грыўкаю і ўбачыў, як агеньчык халоднай іскрою спыхвае па чарзе то ў адным, то ў другім воку. Хлопец жахнуўся ад таго, што Тойфель не сплюшчваў павек, і ягоныя вочы не міргалі ад мітуслівага святла перад імі. Конь быў сляпы. Разгублены Янка адхіснуўся, не апускаючы лямп, але ўсё роўна бачыў у абодвух конскіх вачах адбітак свайго твару, сія агеньчыка. Хлопца ахапіла жудасць. «Хір из дер Тойфель, тут сапраўднае пекла», вымавіў ён нямецкае выслоўе. Як быццам яго абдало ледзяною вадою, ён адубеў. А як трохі пачаў адыходзіць ад здранцвення, адразу ж у галаву палезлі змрочныя думкі. Асабліва ад аднае ніяк не мог адкараскацца. Яму здавалася, што і яго чакае гэтакая ж доля. Фрыцы і сляпога будуць апускаць у шахту. Тойфель нічога не бачыць, і яго не падымаюць на паверхню. Няўжо і каня не адпусціць падзямелле? Крыўда на Тойфеля змянілася жалем. Хлопцу стала шкада каня. Пагібель на чужыне земляка Гаўрыка не выклікала ў Янкі ні спачування, ні жалю, а сляпую жывёліну нямецкага каня хлопец шкадуе. Тойфеля будзіў ім спагадлівасць. Сыты галоднаму не спагадае, а лядашчы спачувае недалужнаму. Ну, які напарнік са сляпога небаракі. Расчулены Янка пакінуў Тойфелю ў спакоі, прывязаў за повад да металічнай стойкі. Навошта гвалтоўна валтузіць сляпую жывёлу? Не, людзей так папаздзекаваліся з яе. Не здымаючы пінжака, хлопец бавіў час на адзіноце, праседжваючы ў штрэку. Значыць, швэрмер прыпрагаў каня да другой ваганеткі, каб Тойфель не трапіў пад састаў. Цікава, чаму стары не папярэдзіў мяне, што конь сляпы, не хацеў бянтэжыць? А сляпы Тойфель, мусіць, прывык хадзіць толькі па абочыне, таму і заўпарціўся, калі я спрабаваў вывесці яго з каляі. Ён не зразумеў мяне. Калі збіралася 7-8 парожніх ваганетак, Янка, не спяшаючыся, шчэпліваў іх і, падштурхоўваючы ззаду, павольна адкочваў на пад'ём, па нахілу з якога яны ўжо самі каціліся далей. Праца не вымагала вялікага напружання. Парожнія ваганеткі лёгка каціліся па каляі, аднастайна і манатонна пастукваючы коламі на стыках рэек. Хлопец адкаціў некалькі кароткіх саставаў, пасля зразумеў, што чым лішні раз хадзіць услед за імі, лепей даўжэй пасядзець у штрэку, таму пачаў шчэпліваць іх больш, каб толькі радзей адкочваць. Заседзіўся адпачываючы і нарэшце нашчапляў такі састаў, што калі скрануў месца, дык ужо адчуў ягоны груз. Але адчэпліваць лішніх ваганетак не стаў, а так і пакаціўся. Лямпу павесіў поруч на борце задняй ваганеткі, якую падштурхоўваў. Спачатку ад гэтага падштурхоўвання састаў набраў патрэбны разбег і з невялікай хуткасцю каціўся наперад. Аднак пасля, чым болей ён набліжаўся да пад'ёма, тым хуткасць змяншалася, і хлопец вымушаны быў усё мацней падштурхоўваць ваганеткі, неймаверна напружваючыся. Відаць, не разлічыў свае сілы. Няўжо яны пакідаюць мяне у адзінаборстве з саставам, які зусім прыпыняецца? Мільгнула ў свядомасці, і ён прыўзняўся, разглядаючы ў прыцемку, ці не перавалілі цераз пад'ём пярэднія ваганеткі. І якраз у гэты момант адбылося непрадбачанае. Састаў спыніўся, скрыгатнуў шчапленнямі, у рассыпную загрукатаў ваганеткамі і павольна рушыў назад. Ваганетка, над бортам якой хлопец прыўзняўся, штурхнула яго ў грудзі і так прыціснула патыліцу да бэлькі штрэка, што Янка целам адчуў вострыя шчарбіны металу. Моц напору зменшылі ягоныя спружыністыя рукі, якімі ён на імгненне спыніў націск саставу. Са страху знайшоў сабе сілы, каб адштурхнуць яго, і як з пятлі выхапіў галаву. Бяссільны, хлопец ухіліўся з каляі на абочыну. Міма яго састаў папоўз назад, павольна набіраючы хуткасць. Балела патыліца, мабыць, не столькі ад глыбіні раны, колькі ад іржы, якая туды трапіла.
Хлопец памацаў рану і ў змроку адчуў, што далонь мокрая. Яшчэ лёгка адкруціўся, калі абышлося толькі драпінаю. Магло раструшчыць галаву. А канагона маладого неслі з разбітай галавой. Міжвольна ўспомнілася песня, якую спяваў на нарах Вадзім. Толькі тады ты не ўяўляў сабе, а цяпер нарэшце ўяўляеш канагона, бо паспрабаваў ягонай працы. З прыкрасцю думаў ён, нібы пабіты, навобмацак валочачыся па штрэку ўслед за паражняком, які з ягонай лямпай, што цяпер аказалася на борце пярэдняй ваганеткі, у вачавіткі знікаў з-пад носа. Да канца змены хлопец ужо не збіраў гэтулькі ваганетак разам, а адкочваў іх адным заходам не болей як па дзесятку. Але Тойфеля усё роўна па-ранейшаму не запрагаў. Калі ствалавы спыніў клець і пачаў палуднаваць, канагон таксама павёў коня ў стойла. Хлопец разумеў, што ў сляпым штрэку утульні не толькі сляпому каню, але і яму самому будзе зручней. Ва всякім разе, там няма адкуль знянацку з'явіцца непажаданаму чужаку, які можа ўбачыць, што палонны таксама палуднуе. Ды і рупіла разняволіць сляпую жывёліну. Цеплілася спадзяванне, што, можа, там знойдзецца чым пакарміць або напаіць выпражанага коня. Вільготная свежасць пампавалася клеццю са ствала і прадзімалася далей ледзюлоўным скразняком, а ў сляпым штрэку настоілася густое, затхлае паветра. Калі Янка наблізіўся да стойла, якое прасмярдзела конскім потам і гноем, да ягонага слыху данеслася нейкая мітусня, і ў нос моцна патыхнула нейкім смуродам. Хлопец асвятліў лямпу і стойла, і яму здалося, што спецыфічны смурод адразу ж прапаў. Насцярожаным позіркам канагон абмацаў усе куткі, але нічога падазронага не заўважыў. Нідзе не відно было ні жмені сена. Хлопец распрог коня і, кладучы ў скрыню зброю, знайшоў брызентавае вядро, на дне якога ляжала некалькі аўсяных зярнят. Адно нават раскусіў і доўга-доўга разжоўваў, адчуваючы ў роце даўно забыты мучністы прысмак. У акружэнні яны елі забітых коней, потым таўклі на муку авёс і дабаўлялі ў рэдкі салдацкі крупнік. Астатнія зярняты Янка старанна згроб са дна вядра кончыкамі пальцаў, зачарпнуў жменею і паднёс да конскага рота. Стаяў і нецярпліва чакаў, пакуль Тойфель аксаміцістымі губамі, нетаропка, быццам па адным, выбіраў іх з далонь. Потым хлопец адышоў у кут і прымасціўся на ніжнім прасле гароджы. Дастаў з кішэні пакуначак, на каленях разгарнуў газету і, перш чым палуднаваць, выключыў лямпу. Не спяшаючыся адкусваў кавалкі, старанна разжоўваў і, глытаючы кожны кус, адчуваў смак сала. Калі з'еў болей палавіны бутэрброда, пачулася ў цемры нейкая таемная мітусня. Хлопец спачатку палічыў, што гэта ён сам у поцемку зашамацеў газетаю, таму перастаў жаваць і прыслухаўся, але ніякія шорахі не парушалі цішыні. Праніклівым слыхам Янка улоўліваў толькі раўнамернае Тойфелева дыханне. Сляпы небарака, відаць, у цемры адчувае, што побач з ім палуднуюць. Трэба пакінуць яму скарынку, думаў хлопец, разжоўваючы і глытаючы рэшту бутэрброда. Толькі наважыўся адкусіць яшчэ кавалак мякіша, як выразна пачуў непадалёку падазроную валтузню, нават смурод. У цемрадзе Янка скіраваў туды праніклівы позірк, асцярожна намацаў і хуценька павярнуў каўпачок лямпы, успыхнула святло. Хлопец паспеў разгледзець чараду пацукоў, якія імгненна шмыгнулі ў рассыпную. Бессаромнае племя абкрадае сляпога старца. Устаючы, абурыўся хлопец. Небарака мусіць і спіць стоячы, бо калі засне лежачы, дык яны ў сляпога ды соннага, нібы галодныя ваўкі жыўцом павыгрызаюць мякаць. Хлопец спераду падышоў да Тойфеля і паднёс да ягонага рота хлебную скарынку з рэштаю недаедзенага мякіша. Прынюхваючыся, конь спачатку глыбока
уцягнуў ноздрамі паветра, а потым цёплымі губамі асцярожна ўзяў хлеб, мякка захопліваючы яго разам з кончыкамі янкавых пальцаў, і Янка ўзняў лямпу і заглянуў Тойфелевы вочы. Яны не міргалі, а павільгатнелыя слязіліся. Па чарзе то ў адным, то ў другім збіралася буйная слязіна, і з пярэдняга куточка вока падала надол. Хлопец прыгледзеўся і заўважыў, што, сцякаючы з вачэй, слёзы павыпальвалі варсцістую поўсць і пакінулі на скуры дзве прыкметныя разоркі, падобныя па колеры да плям, якія на конскіх персях намуліла лямка. У Янкі таксама павільгатнелі вочы. Ён адвёў у бок затуманены позірк, каб самому не праслязіцца. Але ў насцярожанай цішыні ўсё роўна адчуваў, як буйныя Тойфелевы слязіны распора стукаюць па подсціле стойла, быццам дзяўбуць па цемю самога хлопца. Янкава становішча няпэўнае. Хлопец ведае, што яно часовае, пераменлівае, але ён разумее, у такую часіну няма чаго крыўдаваць на лёс. Лепшым ён не стане, а пагоршыцца можа з дня на дзень. Ягоны лёс ад яго самога ўжо не залежыць. Зараз хлопец нібы механічная лялька, існуе дзякуючы віртуознаму умельству ўладара. Гэтакага ўладара нагадвае стары мацавальшчык, хаця падземныя штрэкі нават з гірляндамі шахцёрскіх лямпаў не падобны да асветленай рампы тэатра. У сваіх мэтах Швэрмер умела дзейнічае любымі рычагамі і непрыкметнымі спружынкамі. Хоць ён і не чмут, а хітра ачмурыў Штайгера. Менавіта Штайгер быў для яго такім рычагом, а Тадэуш такой непрыкметнай спружынкай. Янка зразумеў гэта пасля размовы з палякам. Польскія палонныя цяпер без аховы працуюць на паверхні, як вольнанаёмныя. Тадэуш хадайнічае, каб і яго перавялі да іх таксама. Швэрмер выкарыстаў сітуацыю і ўвёў у вушы Штайгеру, што паляк празмерна загружаны, таму і хоча перайсці на паверхню. Маўляў, няхай замест яго парожнія ваганеткі адкочвае з Тойфелем лядашчы палонны, тады і Тадэуш не будзе рвацца на паверхню. Тойфель у падзямеллі таксама адпрацаваў сваё і цяпер дажывае век. На справе без яго, нават каб і ведушчага, тут можна абыходзіцца. Да вайны ён падвозіў са штрэка да клеці ваганеткі, нагружаныя вугалем, а назад адвозіў паражняк. Пазней адну каляю выраўнілі, зрэзаўшы пад'ём. З тае пары ваганеткі з вугалем самі падкочваюцца да клеці, толькі з адкатачнага штрэка іх вывалакваюць лябёдкамі, а другую каляю не паспелі своечасова перарабіць, бо пачалася вайна. Вось таму па гэтай каляі па-ранейшаму трэба перакочваць паражняк цераз пад'ём. Але Тадэуш таксама адкочваў яго сам, бо шкадаваў сляпога каня і лічыў лішнім клопатам важданіну з небаракам. Немцы ў кожнай справе куратныя і педантычныя, таму і трымаюць Тойфеля пад зямлёю. Яны лічаць, што сляпы ён ці ведушчы, а пад наглядам чалавека сваю працу выконваць здатны. Час ад часу Швэрмер таксама бярэ Янку падручным, асабліва пасля абедзеннага перапынку, калі паражняк падаецца радзей. Мацавальшчык робіць паказны выгляд, нібыта ў яго прыбавілася працы, і яму аднаму з ёй не справіцца. На самай жа справе Янка бачыць, якая праца ў Швэрмера. Мог бы ён і сам кешкацца патроху. Стары, відаць, прывык да хлопца. Яму хочацца пагаварыць з ім, адвесці душу. Швэрмер па-ранейшаму прыносіць Янку і ўмудраецца ў потайкі перадаваць полуднікі. То ў паўнюсенькай клеці, якая, апускае раніцай шахцёраў і палонных, незаўважна перакладзе пакуначак са сваёй кішэні ў Янкаву, то нечакана прыйдзе ў той штрэк, дзе хлопец адкочвае ваганеткі. А часцей за ўсё падпільноўвае Янку каля галоўнай клеці, дзе то са Штайгерам затрымаецца, то з кім-небудзь з нямецкіх шахцёраў пагаворыць. Потым, пакуль на працягу 2-3 кіламетраў ідзе назіркам за хлопцам па кранной падоўжнай, пры зручным моманце сплаўляе пакуначак.
Аднойчы навідавок у іншых ніяк не мог перадаць, дык запаволіў крок, пакуль многія абмінулі, а хлопец наблізіўся ззаду. Тады швэрмер перахапіў лямпу ў правую руку, а Янку шапнуў, каб ён узяў сваю ў левую, і на хаду сам дастаў з ягонай кішэні полатнік. У прыцемку ззаду, трошкі засланяючы сабой левы швэрмераў бок, хлопец ледзь-ледзь злаўчыўся зладзеявата правесці такую нязвычную аперацыю. З Тадэушам у Янкі склаліся прыяцельскія адносіны. Праўда, не адразу, а паступова. Наадварот, спачатку паміж імі штосьці не ладзілася, і, відаць, не толькі таму, што ствалавы пакпіў, упершыню убачыўшы Янку. Прычынаю першых сутычак паміж імі, мусіць, быў трошкі старэйшы Тадэушаў узрост, а, магчыма, і яршысты, няўступчывы характар. У часе адной з першых размоў Тадэуш паблажліва спытаўся ў Янкі: «Ты, крэсовік, што гаворыш нячыста па-польску?» Янка не ведаў слова «крэсовік», таму спачатку не зразумеў сэнсу Тадэушавага запытання. «Я з Беларусі, з Мінска, і размаўляю па-беларуску», — адказаў ён стрымана. «А што гэта Беларусь? Так гавораць на крэсах і ў Расіі?» Іранічна прамовіў Тадэуш, яўна падколваючы Янку. «У нас гэтак гавораць спакон вякоў. Калісьці было вялікае княства літоўскае, якое потым аб'ядналася з Польшчаю. Дык у ім законы ў той час пісаліся нашай мовай. Калі цяпер няма польскай дзяржавы, гэта яшчэ не значыць, што загінула польская мова. Палякі ж не знішчаны». У сваю чаргу не пагладзіў па шэрсці Янка. Тадэуш прамаўчаў. А калі злосць адлягла, Янка ў душы пашкадаваў, што з гарачкі пакрыўдзіў Тадэуш. Не трэба было гаварыць, што цяпер няма Польшчы. Хіба ж у гэтым паляк вінаваты? Але не я ж першы пачаў, у думках апраўдаваў сябе хлопец. Хай ведае, што не загінуў і мой народ. Ён таксама захаваў сваю мову, нягледзячы на тое, што яго вякамі цары русіфікавалі, а каралі апалячвалі. А можа, не варта крыўдаваць на простага чалавека? Яму ўсё жыццё ўдзёбывалі ў галаву лухту. На працягу стагоддзяў розныя Кацярыны, Францы Іосіфы, Вільгельмы, Александры, Наполеоны, Мікалаі Пілсудскія супольнай паасобку, як хацелі, на свой лад перакройвалі нашы землі, называючы іх то паўночна-заходнім краем, то пратэктаратам, то генерал-губернатарствам, то ўсходнімі крэсамі. Яны прызначалі сюды сваіх намеснікаў, якія нібы ў карты гулялі лёсам нашых продкаў. Сілком рабілі іх то уніятамі, то католікамі, то праваслаўнымі. Як толькі не дадумаліся яшчэ ператвараць у лютэран або ў кальвіністаў. Затое Гітлер пераканаўся, што гэтага недастаткова, таму ён дарэшты зруйнаваў нашы сталіцы і рашыў пад корань вынішчыць нашы народы. Тадэуш адчуў, а з цягам часу зразумеў і змірыўся з тым, што Янка, хоць і маладзейшы за яго, але таксама сталы і трымаецца незалежна. У падзямеллі, па суседстве, часта сустракаючыся на адзіноце, людзі, пазбаўленыя радзімы, міжволі збліжаюцца. А той, хто прайшоў па ўсіх кругах пекла, зведаў няшчасце і яшчэ не выкараскаўся з бяды, не можа не спачуваць таму, хто таксама трапіў у апраметную. Янка і Тадэуш збольшага разумелі адзін аднаго, а калі падчас і ўзнікалі пры гаворцы якія-небудзь цяжкасці, дык, перапытваючы і замяняючы незразумелыя словы, суседзі па магчымасці прыходзілі да згоды. Янка добра помніў, што Тадэуш у Сілезіі таксама працаваў у капальні, а хлопцу даўно карцела разведаць пра тое, пра што ён асцерагаўся гаварыць са швэрмерам, каб не напалохаць і не насцярожыць мацавальшчык. І вось калі паміж беларусам і палякам устанавіліся суседскія адносіны, Янка нібыта між іншым пацікавіўся, ці ёсць у шахтах запасны выхад на выпадак няшчасця, выбуху або абвалу. Вылезці можна, але не на волю, а ў лапы вахманаў, адказаў паляк, зразумеўшы, куды хіліць Янка.
Потым павучальным тонам растлумачыў, што на паверхню выводзіць вертыкальны лаз, па якім метраў 150 ідзе лесвіца. У шахцёраў ён завецца шурфам і знаходзіцца кіламетраў за 5 ад пад'ёмнай клеці, але незаўважна з яго не вылезеш. Швабы пільна сцерагуць шурф. Ад гэтага хлопец забедаваў. Цяпер ён канчаткова зразумеў, што з падзямелля яму самому ніколі не выбрацца. Спачатку Янку здавалася, што калі швэрмер забірае яго да сябе, дык Тадэуш крыўдуе. Усё-такі ў такіх выпадках паляку прыбаўляецца працы, бо па-ранейшаму ён павінен адкочваць паражняк. Але аднойчы Тадэуш прызнаўся, што ён усё роўна не застанецца пад зямлёю, нават калі яго і зусім вызваляць ад абавязкаў канагона. Пазней Янка даведаўся, што былыя польскія ваеннапалонныя сустракаюцца на паверхні з нашымі цывільнымі, якія вывезены на чужыну, дзе працуюць рабочымі, жывуць у спецыяльным лагер. Пра гэты лагер хлопцу ў свой час пісала ў лісце Надзея. Цяпер трапіў зручны выпадак. Янку хацелася дазнацца, што ж усё-такі здарылася з дзяўчынай, куды яна знікла. Ён папрасіў Тадэуша, каб той ці сам дазнаўся, ці высветліў лёс Надзеі праз каго-небудзь землякоў. Праз некалькі дзён Тадэуш прынёс жахлівую вестку. Аказваецца, Надзею перавялі ў начную змену. Разам з 2 жанчынамі яна трагічна загінула ў часе таго налёту, калі, як сцвярджалі немцы, была скінута паветраная тарпеда, якая трапіла ў акумулятарную і пашкодзіла лямпавую. Адначасова выбухам параніла яшчэ 2 жанчын. Дарэмна Вадзім гаварыў тады, што ў страху вочы вялікія, успомніў Янка. Дыму без агню не бывае. Відаць, нехта з іх сапраўды дзейнічаў на свой страх і рызыку і падаў сігнал самалётам. Сумная навіна глыбока ўразіла хлопца. На недарэчную смерць ягонае сэрца адазвалася шчымлівым болем і запозненаю жалобай. Янка бачыў, што паляк па-чалавечы шкадуе яго і не толькі спачувае, але і ў меру сваіх сіл стараецца памагчы. То надавуміць парадаю, то падбадзёрыць шчырым словам, то прынясе кавалак хлеба. Хоць картачная сістэма строга абмяжоўвала хлебны рацыён, але, мабыць, на свеце яшчэ не было такіх законаў, якіх не абыходзілі б людзі. Калі ў лагеры вёўся бойкі тавараабмен, дык Янка ўяўляў сабе, што робіцца па другі бок калючай агароджы, асабліва там, дзе пераварочваецца не якая-небудзь пфенінгавая дробязь, а цэлыя стосы марак. У Тадэуша, мусіць, ад прыроды пульсавала гандлёвая жылка. Аднойчы ён расказаў, як былыя польскія палонныя за маркі набываюць на паверхні цыгарэты і падрадзіўся прынесці іх. Янка аднекаўся, маўляў, навошта яны яму, калі ён даўно кінуў курыць. Хлопец саромеўся прызнацца, што ён наогул не курыў ніколі пасля таго недарэчнага выпадку, калі пакутліва ванітаваў, насмактаўшыся бычкоў у сідаравай хаце. У палоне ён гэта ўспамінаў неаднойчы, кожны раз пераконваючыся ў правільнасці мудрага выслоўя «няма ліха без добра». Бо невядома, што магло здарыцца з ім тут, у шахцёрскім лагеры, калі б ён курыў. Хіба ж яго хапіла б сілы волі, каб не абменьваць ежу на тытунь. Хлопец, можа, цяпер не адмаўляўся б ад Тадэушавых цыгарэт, калі б не пабойваўся, што у лагеры не выцерпіць і з гора прыахвоціцца да курэння, бо калі няма чаго курыць, дык і дурань адвыкне ад курэння, а паспрабуе стрымацца і не курыць, калі цыгарэты ляжаць у кішэнь. На сілу волі Янка, мабыць, не надта спадзяваўся. Калі паабапал на нарах знаходзіліся Вадзім і дзядзька Тарас, тады яна была ў яго мацнейшая. Старэйшыя ва ўсім падавалі прыклады, хлопец на іх раўняўся. Таму швабы і называюць пенёнзы райхсмаркамі, што яны годны толькі ў іх раі. У пекле маркі нічога не варты, яны не патрэбны ні грэшным, ні д'яблам. А гэта ўсё-такі амаль паўбуханкі хлеба. Аднойчы прачытаў натацыю Тадэуш, сілком запіхваючы ў янкаву кішэню пачак цыгарэт. Хлопец разумеў, што на волі гэтая нікчэмная рэч, шкодная для арганізма, трапляючы ў няволю, робіцца каштоўным набыткам, становіцца неацэнным скарбам, дзякуючы якому
пранырлівыя дзялкі, атручваючы іншых, падтрымліваюць сваё здароўе. Пасля працы пачак, усё роўна як заразную, забаронную рэч, што валодае зачараванаю сілаю, ён грэбліва перакінуў з кішэню рэчмяшок, які вісеў на вешалцы пад столлю раздзявальні. Пакінуў цыгарэты ў надзейнай схованцы, каб яны не спакушалі і не прываблівалі ў лагеры, і думаў, што пра іх забудзецца. Лёгка падумаць, што забудзесь, але як на іх забыцца, калі штодзень на праходзе паміж нарамі пасля снядання хто-небудзь выкрыквае: «За цыгарэты аддаю баланду», а пасля абеду чуваць, каму хлеб за цыгарэты. Хоць ты вушы затыкай, каб не чуць гэтага. Хлопец стараўся не звяртаць увагі на тых, хто выкрыквае, але ўсё роўна міжволі у думках вяртаўся да схаванага пачка. У ім 2 дзясяткі цыгарэт, а за 8 штук аддаюць дзённы паёк хлеба. Лічы, што ў маім рэчмяшку 2,5 пайкі. Калі яшчэ даць Тадэушу маркі з палучкі, дык ён прынясе цэлы блок пачак. За яго выменяеш гэтулькі буханак, што яны і ў рэчмяшок не ўлезуць. Мабыць, калі б цыгарэты былі пры ім, дык ён, лежачы на нарах, ад злосці і прыкрасці ў зацяжку выкурыў бы іх за дзень. Даведзены да адчаю, хлопец наважыўся быў прынесці цыгарэты ў лагер і абмяняць на хлеб, каб такім чынам раз і назаўсёды пазбавіцца ад іх. Але калі супакоіўся і ўявіў, як зрабіць гэта, дык адразу ж спасаваў перад непрадбачнымі цяжкасцямі. Хіба ж ты, непаваротлівы, непрактычны, зможаш снодаць па бараках, выкрыкваючы каму цыгарэты на хлеб? Але ж можна паціху паклікаць мяняльшчыка і ўзяць з ягоных рук пайку, аддаючы яму цыгарэты. Сярод белага дня дабраць у чалавека хлеб, хай сабе і эрзац, а яму бессаромна ўперці нікацін, каб хутчэй атручваўся. Ты, як лагерныя прыдуркі, хочаш выратаваць сваю шкуру. Шчасліўчык. Малі Бога, што табе самому пашанцавала. На няшчасці гаротнікаў грэх нажывацца, шкурнік. Гэтым словам Вадзіма хрысціў калісьці паліцая Гаўрыка. Хлопец падумаў пра Вадзіма, Арсенія, дзядзьку Тараса, якімі вачамі яны цяпер паглядзелі б на яго, што яны іх сказалі б. Янку зрабілася сорамна. Вядома, не перад нябожчыкамі. Мёртвыя нічога не адчуваюць. Яму стала сорамна перад сваёй памяццю пра іх. Разлаваны Янка цвёрда наважыўся выкінуць прэч вядзьмарскі пачак. Але назаўтра, пасля працы, як толькі развязаў рэчмяшок, з яго патыхнула такім духмяным водарам, які хлопец за салодаю ўдыхнуў на поўнай грудзі, адчуваючы, як размякае ягонае сэрца і разліваецца млявасць па ўсёй істоце. Падобны саладжава-прытарны пах развеивала кадзіла, якім некалі размахваў поп, калі па бабулінай просьбе памінаў душы сваякоў-нябожчыкаў. Янка не ўстрымаўся, выняў з рэчмяшка зачараваны пачак, асцярожна раскрыў зверху, панюхаў, акуратна закрыў і пераклаў у нагрудную кішэню фрэтч. У лагеры, прагна глытаючы з Вадзімавага кацялка цёплую баланду, ён адчуваў, як духмяны пах ад пачка прыемна перабівае яе нішчымны смак. А калі папоўніцы да рэшты ўмяў пайку хлеба і на ўвесь рост выпрастаўся на нарах, у яго ўзнікла недарэчнае і неадольнае жаданне. Чамусьці захацелася, каб цяпер былыя суседзі з'явіліся з-пад зямлі і ўлягліся паабапал. Ён урачыста пачаставаў бы іх цыгарэтамі. Разам яны моўчкі ляжалі б на верхатуры і, каб адвесці душу, ад прыкрасці папыхвалі б духмяным дымам, падсаложваючы ім сваю горкую долю. У такім настроі Янка ў думках даў сабе зарок не запляміць памяць аб суседзях і ў далейшым самому быць вартым іх. Толькі трохі супакоіўся і шчасліва заціх, размораны вялаю дрымотаю, як у сне пачуў: «Мяняю хлеб на цыгарэты». Янка прачнуўся, кончыкамі пальцаў працёр вочы і ляніва павярнуўся на правы бок. Неўзабаве крык паўтарыўся бліжэй. Хлопец неахвотна падняўся,
каб разгледзець таго, хто шукае курыць. Трымаючы ў абедзвюх руках пайку, па праходу павольна ішоў малады палонны з вялізнымі вачамі. «Хадзі сюды», — азваўся Янка, калі палонны параўняўся з ягонымі нарамі. Пакуль той збіраўся на верхатуру, трымаючы перад сабою пайку, і Янка глядзеў на яе, у ягонай сярэдзіне варухнуўся дакор самому сабе. Сёння ён ужо з'еў амаль трайную норму хлеба. Сваю, кавалак якім пачаставаў Тадэуш, і мацавальшчыкаў бутэрброд. Хлопцу стала сорамна. Ён разгубіўся і, не ведаючы, што гаварыць палоннаму, з глыбока ўпалымі шчокамі, які ўсеўся на нары, звесіўшы ногі, чамусьці ні з таго ні з сяго спытаўся: «Запалкі ёсць?» «Для добрага чалавека знойдуцца», — нараспеў прагугнявіў незнаёмец. Ён паклаў на калені пайку, нетаропка дастаў з кішэні капшук і ў два прыёмы важна выцягнуў з яго спачатку ладнае крэсіва, а потым крэмень з кавалкам сухой губы. «О, баявая Катюша, з такімі прычындаламі не толькі прыкурваць, а і кадзіць можна», — сказаў Янка, відаць, пад уражаннем гугнявасці незнаёмца, яго дапатопнага, але практычнага прыстасавання. Хлопец чамусьці адразу ж уявіў, як палонны з напеўным голасам дае прыкурваць другім, а потым нібы поп дары збірае ад іх недакуркі. Гэтае ўяўленне навяло хлопца на дзівацкую думку. Ён усунуў 3 пальцы ў нагрудную кішэню фрэнча, пакорпаўся там і падаў палоннаму цыгарету. «Закурвай». Незнаёмец нерашуча ўзяў яе і, не выпускаючы з левай рукі, у якую прыхапіў яшчэ крэмень з прыкладзеною да яго губаю, і цвёрда трымаючы ў правай крэсіва, з практыкаваным рухам красануў і з першага разу выкрасаў іскру. Ад яе спачатку затлеў, потым задыміўся і нарэшце успыхнуў жарам краёчак губы. Палонны старанна раздзьмуў жар і, спяшаючыся, прыпаліў ім цыгарету. Назіраючы, як ён прагна зацягваецца ёю, Янка нетаропка дастаў з кішэні другую і таксама прыкурыў ад ягонай цыгареты. «Ну, добры чалавек», — пыхкнуўшы, прамовіў хлопец. «Давай з гэтай верхатуры, як замбона, памянём нябожчыкаў Вадзіма, Арсеня, Тараса і Надзею. Ды пакадзім дымам за спакой іхніх душ». Нічога не разумеючы, палонны здзіўлена паглядзеў на Янку. Бяздонныя вялізныя вочы незнаёмца да краёў былі запоўнены журбою. Абодва яны, Янка падкрэслена ўрачыста, а незнаёмец трохі скавана, праседзелі маўкліва, пакуль не выкурылі цыгареты. Палонны затушыў слінаю недакурак і ашчадна паклаў капшук. Не спяшаючыся, ён сабраў і схаваў сваё начынне, узяў з улоння пайку і, ўжо нібыта баючыся парушыць усталяванае маўчанне, жэстам другой рукі падаў Янку невыразны знак, ці то «вазьмі і сам адрэж сабе скіпку», ці то «дай чым-небудзь адрэзаць». «Не трэба, еш на здароўе», — сказаў Янка. Палонны недаўменна паглядзеў на хлопца, нерашуча злез на дол і няўпэўнена рушыў да выхаду, адыходзячы азірнуўся. Затое у Янкі нібыта палегчала на душы. Бабуля бывала прызнавалася, што пасля споведзі ёй робіцца лёгка-лёгка. З тае пары пасля абеду хлопец выкідваў свае дзівацкія конікі. Пачаты пачак ён аднёс назад у рэчмяшок, а ў лагер штодня прыносіў у кішэні 2 цыгареты, якімі на нарах пасля абвяшчэння памінальнага рытуалу на пару з кожным новым мяняльшчыкам яны моўчкі кадзілі за спачын мёртвых душ нявольнікаў. Праўда, Янка не курыў зацяжку, не толькі таму, каб не ўцягнуцца ў курэнне. Ён адчуў, што цыгаретны дым горкі і без духмянага водару, якім пахнуць цыгареты. Хлопец пабойваўся, што калі зацягнуцца, дык зноў, як у маленстве, пачне пакутліва ванітаваць. Звычайна падазваны заядлы курэч, што мяняў хлеб на тытунь, не меў запалак. Янка частаваў мяняльшчыка цыгаретаю, прасіў прыпаліць яе дзе-небудзь і вярнуцца, каб яму самому ад яе прыкурыць.
Вядома, кожны з ахвотай выконваў такую просьбу лацвей атрымаць авансам цыгарету, а там Бог бацька. Тым болей, што гэта не самакрутка з тытуню, якую палонныя сціпла прыкурвалі каля распаленай буржуйкі. Цыгаретаю не сорамна казырнуць і перад лагерным прыдуркам, які, каб не прынізіць пачуццё ўласнай годнасці, вымушаны дзеля форсу хвацка пстрыкнуць заморскаю запальнічкай. За ўвесь час толькі адзін з мяняльшчыкаў, недаростак Хомка, з прадаўгаватым, як у неандэртальца, чэрапам па клічцы Шакал, збіў Янку з панталыку. Ён чамусьці, як пайшоў з цыгаретаю, дык так і не вярнуўся назад, каб даць прыкурыць ад яе Янку. Відаць, палічыў, што ў хлопца здарылася штосьці з галавою, і яму шкодна курыць. А нейкі ціхмяны дзядзька, мабыць, падумаў, што Янка з'ехаў з глузду, бо збянтэжана, злазячы з нараў пасля выкуранай цыгареты, у ачавіткі жахнуўся і перахрысціў рукою спачатку хлопца, а потым сябе. Пазней гэта здагадка, відаць, разышлася па лагеры. Янка неаднойчы прыкмячаў, як з бакоў употайкі назіраюць за ім палонныя, больш спагадліва спачуваючы, а сёй той з пустою цікавасцю. Але гэта не крыўдзіла хлопца і не абражала ягонай годнасці. Наадварот, у паднявольным жыцці для яго была аддушынай нявінная гульня ў жмуркі. Хлопцу было радасна, што ў яго ўсё болей абуджаюцца чалавечыя якасці, якія перамагаюць жывёльныя інстынкты. Асаблівая асалоду выклікала тое, што успамінае сваіх былых сяброў і суседзяў. Хлопца таксама забаўлялі і смяшылі разгубленыя і збянтэжаныя твары кожнага з мяняльшчыкаў. Янка разумеў, што гэтакім быў бы і ён сам, калі б апынуўся на іх месцы. Малады арганізм ненасытны. У лагерах Янка ніколі не наядаўся ўдосталь. Хлопец адчуваў, што дзякуючы швермеравай дапамозе ён зусім перарадзіўся і духоўна, і фізічна. Гэтаму спрыяла таксама і штодзённае суседства з Тадэўшым. Хлопца радавала, што ён прыносіць хоць кароткую ўцеху сваім таварышам. Ён чакаў палучкі, каб даць паляку марак, за якія той прынёс бы цэлы блок пачак з цыгаретамі. Нецярпліва чакаў і непакоіўся, што Тадэўш з дня на дзень можа пакінуць падзямелле, бо паляк даверліва паведаміў яму, што неўзабаве пяройдзе на паверхню. Янка адвёў у стойла Тойфеля і, седзячы каля клеці, гаварыў з Тадэўшам. Мінула болей палавіны абедзеннага перапынку. Звычайна ў такі час пад'ёмная клець вісіць нерухома, а тут раптам яна зашастала ў студні ствала, пасля таго, як там глуха блямкнулі сігнальныя ўдары, і натужліва зарыпеў сталёвы трос. Неўзабаве клець вынырнула з глыбіні і, уздрыгнуўшы, плаўна павісла над прадоннем. Сярэдзіны яе асвятляў сваю лямпаю швэрмер. Тадэўш устаў, адсунуў перад ім пруцяную металічную агароджу, і мацавальшчык, адчыніўшы крацістыя палавінкі дзвярэй, уцягваючы галаву ў плечы пад цуркамі вады, таропка выйшаў на цвёрдую падэшву штрэка. «Глюкауф», прывітаўся ён, не прыпыняючыся. «Йоган, хадзем у адкатачны штрэк. Штайгер паслаў высветліць, што за чартаўшчына там адбываецца». Хлопец нехаця падняўся і моўчкі пайшоў следам. У Янкі не было ніякай ахвоты у полуднік некуды ісці, але і адмовіцца не выпадала. Ідучы, мацавальшчык бубніў сабе: «Нейкае страхоцце там узбударажыла ўвесь забой, а швэрмер ідзі і разбірайся. Без швэрмера нідзе не абыдуцца». На месцы іх чакала неапісальнае відовішча. Каля забоя, паабапал саставу паражняка, людзі запрудзілі адкатачны штрэк. Натоп то сціхаў, то размахваў лямпамі. Калі швэрмер з Янкам наблізіліся, гул сціхнуў. «Што тут здарылася?» Нягучна запытаўся па-нямецку мацавальшчык, ні да каго канкрэтна не звяртаючыся, але ягоны голас пачулі ўсе ў насцярожанай цішыні. «Зараз дазнаешся, пацярпі».
Іранічна адказаў па-руску замурзаны вугальным пылам адкатчык, што, звесіўшы ногі ў ваганетку, сядзеў на латку рыштока, з якога звычайна вадаспадам сыплецца вугаль. «Сціхніце, не перашкаджайце!» Жэстыкуляцыя прасігналіла некалькі лямпаў. І нібыта ў адказ на гэтыя светасігналы у цемрадзе далей за рыштокам пачулася перарывістае не то мяўканне, не то бляянне, якое імгненна захліснула крутая хваля шматгалосага людскога спалоху. Калі яна адхлынула, змяўшы разрозненыя ўздыхі і выкрыкі, відаць, нейкі чужаземец на свой лад па-нямецку вымавіў «Тойфельс мисгебурт» — «Чортаў вырадак». Тойфель жа коня не кабыла. Ды гэта ж не жарабячае ржанне. Па-нямецку прагучаў на тоўпе Хольцаў бас. Некаторыя неўпапад пырснулі смехам, другія на іх злосна зацыкалі. Праз момант нетрывалая цішыня зноў была парушана нямым бляяннем, дрыготна жаласная. Яно прасіла ратунку і не магло не адгукнуцца ў чалавечым сэрцы. Пярэднія інстынктыўна памкнуліся на ягоны кліч, але збянтэжаныя спыніліся, пачуўшы ў цемрадзе пагрозлівы барабанны пошчык з металічным брынчаннем, ад якога натоўп спалохана адклынуў назад. «Нячысціка не адолееш», — глыбакадумна растлумачыў з рыштока адкатчык, які ўзвышаўся над натоўпам, нібы суддзя над ігракамі на валейбольнай пляцоўцы, і хітравата ухмыляючыся падліваў у агонь масла. «Яго адпудзіш толькі замоваю або закляццем». Янка разумеў, што змардаваных палонных ніколечкі не палохае гэтае страхоцце. Ім абы толькі не працаваць. Яны строяць кпіны, падражніваючы немцаў. Без хітрасці і ўмельства нічога не атрымаецца. Па-нямецку зазначыў хтосьці з шахцёраў. «Можа, таму і прыслалі сюды Швермера?» Яўна падкалупліваючы голасна запытаўся па-нямецку Хольц. Палонныя, вядома, не разумелі сэнсу сказанага. Праўда, Янка заўважыў, як Швермераў твар перасмыкнуўся, але потым зноў стаў ранейшы, і на ім адлюстравалася пачуццё уласнай годнасці. І якраз у гэты момант з цемрадзі зноў даляцела бляянне з металічным грукатам і брынчэннем. Пад шматгалосы ўздых выкрык, які заглушыў таямнічыя гукі, мацавальшчык з узнятай угару лямпаю дэманстратыўна рушыў праз натоўп. Па янкавай спіне прабеглі мурашкі. Людзі таксама анямелі, калі ўбачылі, што Швермер з незалежным выглядам адзін пайшоў у наступ на пагрозлівы бразга з бляяннем. Затоеным дыханнем усе насцярожана сачылі за кожным крокам старога, асабліва не зводзіў вачэй са Швермера адкатчык. Ён усёю паставаю аж нападаўся ўслед за мацавальшчыкам, і здавалася, што не ўтрымае раўнавагі і вось-вось зваліцца з латка рыштока. А Швермер нетаропкаю хадою наблізіўся да першай парожняй ваганеткі, якая была за латком рыштока, і, асвятляючы лямпаю, заглянуў у яе сярэдзіну. Гэткім жа чынам агледзеў яшчэ дзве. Каля самай апошняй, якую зазірнуў таксама, ён чамусьці затрымаўся, нібы пераводзячы дух. Потым праз борт глыбока нагнуўся з лямпаю ў сярэдзіну, і ў той жа момант, быццам па яго загаду, адразу ж заціх пагрозлівы грукат з бляяння. Усе прасвідроўвалі позіркамі прыцемак, але нічога не маглі разгледзець. Швермерава лямпа з дна ваганеткі асвятляла толькі пляму на столе штрэк. Ніхто не заўважыў, як адкатчык імгненна пакінуў свой назіральны пункт і непрыкметна растварыўся ў натоўпе. Людзі ўжо ледзь стрымлівалі нецярплівасць, а Швермер па-ранейшаму бавіўся. Нарэшце ён выпрастаўся і, як нічога не было, нетаропка пайшоў назад. Пры святле лямпы ўсе ўбачылі, што ён нясе на руках жывую белую істоту, якая ляніва перабірае ножкамі. «Так гэта яна грукатала капытамі па дне ваганеткі», — падумаў Янка. «Агнец?» — няпэўна сказаў нейкі палонны. «Адкуль і агня трапіць у шахту?»
З'едліва перадражніў адкатчык, які апынуўся паблізу. Сапраўды знак Божы. І Христос нарадзіўся ў яслях, дзе знаходзіўся агнец. Агнец — святы сімвал пакорлівасці і лагоднасці, настойваў на сваім і, кашляючы, нават перахрысціўся той самы палон. Янка пазнаў у ім маладжавага мужчыну, які мяняў пайку на цыгарэты. Хлопец даў яму тады цыгарэту, адмовіўшыся ад ягонага хлеба, дык мужчына перахрысціў спачатку Янку, а потым сябе. Калі Швэрмер падышоў да натоўпу, людзі разгледзелі на ягоных руках невялічкае казлянё, якое, мусіць, ад мігцення многіх лямпаў палахліва тулілася да мацавальшчыкавых грудзей. «Даль Бог, д'ябрик!» — усклікнуў набожны палонны і замахаў рукамі. «Казёл заўсёды прыносіць ліха. А ты чакаў ад немцаў дабра?» — з іроніяй запытаўся адкатчык. «І трэба наклікаць кару боскую. У людзей не засталося нічога святога. З-пад самага носа безбожна узялі жывую свежаніну. Святым жа духам сыты не будзеш, а паспрабуй дзень падштурхвай гружаныя ваганеткі. Можна было яшчэ павалаводзіцца, дык аднекуль прынесла гэтага старога». Нібы лязом па сэрцы паласнулі Янку гэтыя словы. Яму стала шкада мацавальшчыка, які не па сваёй віне трапіў, як лісіца ў саладух. У казках сапраўды казёл заўсёды прыносіць людзям няшчасце. Дабрадушны стары, які на руках вынес цем ради маленькае сімвалічнае ліха, абудзіў хлопца жаль. Але разам з тым у словах адкатчыка Янка адчуў нейкі намёк на гэтую загадкавую прыгоду. Шыла ў мяшку не ўтоеш, хоць і хавала змрочнае падзямелле канцы гэтай загадкі, але яе пачатак заставаўся на паверхні. У лагеры ўсё высветлілася. Калі ранкам вялі палонных ад вуглярак да шахты, праз іхнюю калону прашмыгнула некалькі коз з казлянятамі, што папасваліся каля шахтавага двара. Канваіры не здолелі затрымаць настырнай бяскрыўднай жывёле. Два адкатчыкі, якія ішлі побач у сярэдзіне рада, дурэючы, спрытна ўхапілі малое казляня. Нявіннага свавольства не заўважылі паліцаі, а як толькі хлопцы прапусцілі момант, палічылі, што не варта ўжо адпускаць жывую істоту, здабыча ж сама ў рукі трапіла. Хоць з гарачкі добра не ўяўлялі, як будуць яе спажываць, але выпускаць пашкадавалі. Сам не гам і другому не дам. Травы і той для варыва не перападала, а тут раптам мяса, ды не якая-небудзь дзічына, а маладое малочнае казляня. Адкатчыкі прыйшлі з казлянём у раздзявальню. Жывое ў рэчмяшку не паднялі на вешалку, яшчэ пачне бляяць, дык шахцёры ўстановяць, хто ўкраў нямецкую жывёліну, а задушыць і падвесіць мяса таксама пабаяліся, за дзень сапсуецца ў гарачыні. Пад спяцоўкаю пранеслі малую істоту на рабочае месца. Але загадзя рабіць свежаніны не сталі, бо ведалі, што ў цемрадзе яе развалакуць пацукі. До канца змены рашылі прыхаваць казляня жывым у парожняй ваганетцы, якую трымалі паблізу. Калі тарахцеў транспартёр і грукаталі малаткі, не было чутно ніякага бляяння, а ў часе полудніка нязвычныя для падзямелля гукі выклікалі такую паніку, што ўсе з забоя павылазілі ў адкатачны штрэк. Начныя паветраныя налёты пачасціліся, сталі звычайным з'явішчам і ў палонных не выклікалі ўжо страху. Напэўна, самалёты праляталі цэлымі касякамі, бо гудзенне матораў, у якое ўпляталіся разрозненыя стрэлы зенітак і глухаватыя воплескі разрываў, то ўзмацнялася, то зноў заціхала, але па-ранейшаму наваколлі не чутно было выбухаў авіябомбаў. Таму з кожным разам пасля сірэны паветранай трывогі паліцаям было цяжэй будзіць і выганяць палонных у бункеры. Знясіленыя голадам і змораныя працаю, людзі спалі як забітыя. Яны лепей засталіся б спаць навекі ці згарэлі б у драўляных бараках, чым хацелі падымацца і перабягаць у вільготныя бамбасховішчы. Раскатурханыя крыкамі і штурханінаю, яны неахвотна пакідалі ў вагрэтыя логавішчы. Падганяў не страх перад начной трывогаю, а кіі паліцаю.
Паветраныя налёты не выклікалі боязі не таму, што не было пагрозы жыццю. У стане псіхалагічнага адчаю і фізічнай знямогі людзі зрабіліся раўнадушныя да жыцця і абыякавыя да смерці. Перад іншымі Янка адчуваў сябе няёмка ў такія моманты. Не сказаць, што хлопца апаноўваў страх, але ён усё-ткі трохі пабойваўся. Мабыць, прычынай таго быў юнацкі ўзрост і неабстрэляны, прывілеяваны род войск, у якім ён служыў на фронце. А можа, гэтаму спрыяла тое, што хлопец ужо даўно не знясільваўся цяжкой працаю і па-ранейшаму штодня падсілкоўваўся каларыйнымі полуднікамі. Калі б тады, як ён працаваў з абоіх, хто-небудзь сказаў, што ў яго будзе такое самадчуванне, Янка ніколі гэтаму не паверыў. Хлопцу хацелася жыць. Таму ён і пабойваўся смерці. А сягоння паветраны налёт быў нязвычны, ён цягнуўся амаль усю ноч. Па магутным гуле, які то заціхаў на некаторы час, то зноў узмацняўся, аж настагнала зямля і вібрыраваў увесь бункер. Адчувалася, што гулі цэлыя паветраныя армады і што іх паасобныя эшалоны ішлі з інтэрваламі. Некалькі гадзін Янка перадрыжаў бомбасховішчы. У штрэках побач са швэрмарам яму было куды спакайней. Адбой паветранай трывогі прагучаў тады, калі пачало днець. Палонныя толькі заснулі, якіх зноў паднялі. У такім стане з прасонку не разбярэшся, што да чаго. Думаеш, што зноў сірэна абвясціла начны налёт, але кіі паліцаяў, нібы сеннікоў, выбіваюць з людзей санлівасць. Нявыспаныя паліцаі, канваіры сягоння асабліва раз'юшаныя і таму сваю злосць спаганяюць на палонных. На кім жа яшчэ яе спагнаць? На тых самалётах, што всю ноч ляцелі. Кіёў паліцаю не хопіць, ды і рукі кароткія, а вінтоўкамі канваіры таксама не дастануць, небось сядзелі ў бункерах, прытаіўшыся, нібы пацукі ў норах, а цяпер спрыт паказваюць. Паліцаі могуць раніцою вызначыцца тройчы, у бараках у часе пад'ёму, каля кухні, дзе выдаюць ежу, і на пастраенні перад выхадам з лагера. Калі ў якім адным з гэтых выпадкаў не паспеюць паказаць спрыт, вызначацца ў двух астатніх, хоць і ўзброены толькі кіянь. У канваіраў зброя агнястрэльная, але затое разгону меней. Толькі калі выстройваецца калона перад выхадам з лагера, яны могуць пусціць у ход ствалы ды прыклады. Але часу малавата, сягоння яны злосныя. Ім таксама выспацца не далі, і, мабыць, усё навокала злуе і трывожыць, спаганяюць злосць на палонных, хочуць іх запалохаць, каб тыя з-за страху нічога не заўважылі. Але як прымусіш чалавека не заўважаць таго, што кідаецца яму ў вочы, нават і тады, калі прыплюшчваюцца павекі ад кожнага штуршка ствалом і кожнага ўдару прыкладам? Калі б завязаў яму вочы, дык ён жа нагамі адчуе, што шамаціць штосьці пад імі, і слыхам уловіць гэтае таямнічае шалясценне. Дахі баракаў і пограбы бункераў нібы густа пабелены інеем. Усё аплецена папяровымі істужкамі. Як серпанцін яны звісаюць з калючай агароджы каля ізалятараў і лямпачак. Імі пакрыта ўсё наваколле, дзе калону вялі з лагера, везлі ў вуглярках, гналі да шахтавага двара. Гэтыя істужкі нібы разнастайныя каснікі, шырокія і вузкія. Невядома толькі з чаго яны, з фальгі ці са станіёлі або з навошчанай паперы, куды не глянеш, імі аблытана ўся зямля. Да гэтага Янку за кратамі і ў квадратах лагерных блокаў з драцянымі агароджамі здавалася, што зямлю, як валейбольны мяч, малпападобныя фашысцкія бамбізы, пад гіканне і свіст забілі ў сетку з калючага дроту. А цяпер на самай справе яе абвілі гіганцкімі сецямі, якія ўначы цягнулі і скінулі з вышыняў паветраныя армады. Хай сабе сеці гэтыя кволыя і нетрывалыя, але ж яны сімвалічныя, таямнічыя і загадкавыя. Ні канваіры, ні палонныя не ведаюць, што гэта такое, але ўсё роўна ў першых сеці выклікаюць трывогу і насцярожанасць, а ў другіх яхідную злараднасць. За адну летнюю ноч зазімак працірушыў інеем патыліцу Германіі,
А як жа будуць выглядаць тыя скроні і ўся чупрына, калі з усходу дастануць траскучыя маразы і падзьмуць сіберныя вятры? Думае Янка. Перад вачамі паўстае тая жанчына, на галаве ў якой ад ілба да патыліцы выстрыжана палоса. Ці адраслі на ёй валасы? Яму чамусьці ўяўляецца, што іх за гэты час таксама густа пасерабрыў зазімак. А вынік начной трывогі відаць не толькі па нервовай збуджанасці Фрэйвальда перад лямпавай. Каля пад'ёмнай клеці на каранной падоўжнай гэта адчуваецца як па нервознасці Штайгера, так і па надзьмутасці нямецкіх шахцёраў, якія стараюцца не прыкмячаць палонных, вітаюцца халаднавата, адказваюць на прывітанні стрымана, адводзячы ў бок свае позіркі. Яны трымаюцца кубкамі, адасоблена. Сягоння гэта асабліва кідаецца ў вочы, здзіўляе і ўражвае Янку. Напалоханыя, думае ён, самі ж заварылі гэтую кашу, дык няхай самі расхлёбваюць яе. Няхай пазнаюць, па чым фунт ліха. Пачакайце, гэта яшчэ толькі кветачкі, а ягадкі наперадзе. У Руры шахцёры пры сустрэчы замест добры дзень або добрага ранку кажуць глюкауф, шчасліва падняцца. Такая форма прывітання ў шахце захоўваецца і ў адносінах да іншаземцаў, а таксама да савецкіх палонных. Па інтанацыі, з якой сустрэчны вымаўляе прывітанне або адказвае на яго, ці па спачувальным кратком кінутым позірку, можна меркаваць, як гэты чалавек да цябе адносіцца. Звычайна палонныя усміхаліся і пакеплівалі, калі Штайгер, у душы не жадаючы гаварыць глюкауф, на іхнія прывітальныя воклічы вымушаны быў толькі адбрэхвацца кароткі мауф, ці па-сабачы злосна гаўкаць кожнаму, замест таго, каб вітацца, праходзячы міма. Хольц, пераймаючы начальства, таксама капіраваў Штайгера, толькі у адрозненне замест глюкауф раўнадушна гаўкаў, а ў адказ на прывітанне палонных абыякава адбрэхваўся. А сягоння ў Штайгера атрымліваецца гаў, ды і зубы сцяў, сягоння яны абодва ўсё роўна як памяняліся ролямі. Штайгер гаўкае і адбрэхваецца цішэй, уяўна спакойным голасам, а Хольц злосна, надрываючы бас. Паколькі яны трымаюцца адчужана, ідуць, унурыўшы галовы, не звяртаючы ўвагі на палонных, дык і тыя без усялякага нагляду адчуваюць сябе вальней. У ціхіх размовах, таямнічых меркаваннях і няпэўных здагадках пачаўся гэты дзень, прыносячы радасныя весткі і добрыя спадзяванні. Першы паведаміў навіну Гелеро. Мабыць, спецыяльна чакаючы Янку, ён стаяў на ростанях двух штрэкаў. Набліжаючыся, хлопец заўважыў, што француз узбуджаны і нешта важнае ведае. Ягоны твар свяціўся, як шахцёрская лямпа. Жан! У Гелеро вялікая радасць. Таямніча прамовіў ён, прыпыняючы Янку. Столькі радасці, што Гелеро не можа не падзяліцца ёю. У Францыі высадзіліся англічане з амерыканцамі. Будьце здаровы. Віват Францыя. Хаця іхнія дарогі адгэтуль разыходзіліся, і кожны з іх нырнуў у іншы тунель, але хлопцу імгненна перадалася французава ўзбуджанасць. Ад радасці, якой падзяліўся Гелеро, нібы пацяплела на душы і пасвятлела ў змрочным штрэку. Сенсацыйная навіна, канешне, не магла не ўсхваляваць Янку. Нарэшце такі саюзнікі адкрылі доўгачаканы другі фронт. Хлопец разумеў, што цяпер, калі лёс шматпакутнай Беларусі вырашаецца дзесьці далёка на ўсходзе, ягоная доля можа вырашыцца паблізу, на захадзе. Бо ўсё-ткі ад Беларусі да Рура 1000 кіламетраў, а Францыя непадалёку, побач. Уражаны пачутую весткаю, Янка акрыяў, адчуваючы, як невядомае пачуццё перапаўняе ягоную істоту, распірае грудзі. Калі б зверху не прыгнятала навіслая столь, ён, здаецца, цяпер не ішоў бы, а ляцеў на крылах. Каб суцешыць і падтрымаць іншых палонных, якія ішлі па штрэку, яму зарупіла як мага хутчэй перадаць ім гэтую навіну.
Вачамі ён выбіраў разрозненыя кубкі суайчыннікаў, абмінаў іх, на хаду таямніча абвяшчаючы, адкрыўся другі фронт, і зноў паскараў крокі, каб дагнаць іншых і паведаміць, што ў Францыі высадзіліся саюзнікі. Але чамусьці ягонае паведамленне не выклікала ў палонных бурнага ажыўлення. Чаму яно ўспрымаецца абыякава? Ці, можа, ён, апантаны, выглядае перад імі дзівакавата? Ці яны такія абыякавыя да жыцця? Хлопцу здаецца, што некаторыя з іх па-ранейшаму глядзяць на яго як на вар'ята, у якога што ў галаве, тое і на языку. Гэта не толькі крыўдзіць, але і злуе хлопца, падаграваючы ягоны запал. Нібы няўрымслівы ганец, ён утрапёна нёс далей па падзямеллі перададзеную з паверхні вестку. У гурце палонных выйшаў з клеці на другім гарызонце і ўбачыў, што замест Тадзеуша на месцы ствалавога завіхаецца зусім іншы чалавек. Мажны белабрысы мужчына, сярэдняга ўзросту, апрануты ў цыратавую куртку. Тадзеуша ўжо не было. Хлопец адчуў сябе сіратліва, ён упаў духам і адразу ж панікнуў. Спачатку памкнуўся быў разам з палоннымі ісці проста да паражняка, але схамянуўся і адзін накіраваўся ў супрацьлеглы бок, да стойла. Калі палонныя купкаю выходзілі з клеці, Тадзеушаў пераемнік маўчаў, нібы набраўшы ў рот вады, а як толькі Янка з'явіўся каля яго з тойфелем, ствалавы ўсхадзіўся і закіпеў быццам гарачы самавар. «Ах ты, руская свінья! Хто табе нямецкага коня даверыў, каб ён убрыкнуў цябе, ды высадзіў зубы і звярнуў на бок лыч?» Па-нямецку крычаў ён на Янку. Відаць, жадаючы напалохаць палоннага, немец ступіў да яго некалькі крокаў, але здзіўлены спыніўся, як укопаны. Янка таксама разгубіўся і толькі на ўсялякі выпадак інстынктыўна ўзяў у левую руку повад, а правай перахапіў крук важкай акумулятарнай лямпы. «Ты разумнейшы за свайго суайчынніка», — думаў хлопец пра каня, адыходзячы ад клеці. Ён хоць і мажны, а баіцца купкі палонных. Супраць аднаго лядашчага лацвей паказваць смеласць. З раніцы Янка ні разу не прыпрог каня да парожніх ваганетак. Ён сам перакочваў іх цераз пад'ём. Таму, калі у штрэку нечакана з'явіўся швэрмер і таямніча параіў Янку адкаціць тойфелем новую партыю паражняка, хлопцу таксама не вельмі хацелася важдацца з канём. Але Янка выканаў параду старога, які чамусьці адразу ж пашыбаваў да адкатачнага штрэка. Хлопец упрог тойфеля і павалок ім да пад'ёму невялікі цуг парожніх ваганетак. Бач ты, сягоння і стары не такі, як звычайна. Нават і ён ні на хвіліну не затрымліваецца, хутчэй знікае, думаў хлопец, здзіўлены швэрмеравымі паводзінамі. Але Янка схамянуўся, што састаў, рухаючыся па пакатасці з пад'ёму, можа павалачы за сабою і яго з канём, і пачаў азірацца, сочачы за напятасцю пастронкаў. Толькі адчапіў ад барта ваганеткі крук ворчыка, як перад вачамі нібы прывід узнік з цемры швэрмер з выключанай лямпай. Мабыць, мацавальшчык баяўся, каб хлопец знянацку не спалохаўся, таму пачакаў, пакуль ён адпражэ тойфеля. Йоган! На досвідку на ўзбярэжжы высадзіліся англічане і амерыканцы. Таямніча паведаміў ён, аддаючы хлопцу полуднік і запаскаю паглядаючы на каня, як быццам баючыся, што той заўважыць пакуначак або зразумее сакрэтнае паведамленне. Усё ноч іх караблі з авіяцыяй дэманстратыўна дзейнічалі паміж Гаўрам, Булонню і Шэрбурам. Каб адцягнуць увагу вермахта, самалёты нават выкінулі на парашутах чучалы. Заблыталі ўсю Германію сецямі з палос металізаванай паперы, а дэсант высадзілі ў Нармандыі. У ягоным голасе не адчувалася ні радасці, ні страху. Янку чамусьці стала шкада старога, ці ж гэты немец вінаваты, што ў яго такая радзіма. Калі б многія жыхары былі такія, як швэрмер, дык, можа, і Германія была б інакшая. А навошта яны скідвалі палоскі паперы? Пацікавіўся Янка, адганяючы прэч сентыментальныя думкі. «Ну, хто іх ведае?» — таксама запытаўся швэрмер.
Можа, каб адцягнуць увагу ад сваіх самалётаў? І, трохі памаўчаўшы, ужо лагоднай інтанацыяй пачаў павучаць. Ён, ты адкочвай ваганеткі канём. Якая розніца, хто іх адвалоквае, я ці Тойфель, не разумеў хлопец. Новаму ствалавому не падабаецца, што замест каня ты сам адкочваеш паражняк. Янку здалася педантычнай прыдзірка ствалавога, але хлопец з іроніяй запытаўся, адкуль ён узяўся, гэты дабрадзей. Вярнуўся з усходняга фронту пасля ранення, растлумачыў Швэрмер. Штосьці не адчуваецца. Няпэўна заключыў хлопец, мяркуючы, што задзірлівы мажны тып яшчэ не трапляў у сапраўднае пекла, калі з яго не сагналі лішні тлушч і не выбілі пыхі. Янка хутка даведаўся, што новы ствалавы надта абураўся, чаму не нямецкаму юнаку, а савецкаму палоннаму далі аблегчаную працу. Праўда, калі Швэрмер запытаўся ў суайчынніка, адкуль набраць у шахту нямецкіх юнакоў, якіх не хапае для фронту, ствалавы са злосцю плюнуў і незразумела вылаяўся. Аднак Янка ўсё роўна адчуў, што ў яго лёсе пачынае нешта мяняцца. Яму здавалася, што цяпер адцягнуць на сябе разрады навальніцы могуць толькі блішчастыя сеці, якімі аблыталі Германію. Усё гэта здарылася з Янкам нібыта ў сне. Ад першага ўдару кія ён прачнуўся і ўсхапіўся. Аднак другі ўдар адразу ж улажыў яго на раней, разглядываў абедзвюх. Галаву старэйшай з профілем грэчаскага носа увенчвала раскошная карона чорных валасоў. У малодшай, трохі кірпатай, але сімпатычнай, русыя валасы на патыліцы былі звязаны вузлом, нібы пасма расчасанага лёду. Ад іхніх халатаў, акуратна зашпіленых да самай шыі, патыхала знаёмай змалку вільгатнаватай свежасцю ад прасаванай бялізны. Старэйшая папрасіла хлопца распрануцца да пояса і ўстаць, а малодшая прыставіла да яго грудзей стэтаскоп і пачала ўважліва выслухоўваць Янкава дыханне. Ці то ад фізічнай слабасці, ці то ад нязвыклай блізкасці жанчыны і выгляду яе валасоў, што нагадаў палойкі лёну, якія бывала ляжалі на палацях пры печы, у хлопца закружылася галава. Ён прыплюшчыў вейкі і затаіў дыханне. Жанчына, мусіць, адчула гэта, бо хуценька абышла яго, падтрымліваючы за плячо і выслухваючы дыханне на спіне, па-руску пяшчотна папрасіла: «Дыхайце, калі ласка, вальней». Потым яе змяніла старэйшая. Як толькі са стэтаскопам яна прыхінулася да Янкавых грудзей, ягоны твар абдало не то водарам рамонкаў, не то азонам дажджавой вады. Хлопец стараўся дыхаць глыбей, а сэрца замірала. Жанчына кончыкамі пальцаў пачала злёгку пастукваць па выпуклых рэбрах ягонай грудной клеткі, быццам пераконваючыся, наколькі яны трывалыя, ці вытрымаюць тугую напятасць скуры. Ён засаромеўся сваёй брыдкай худізны. Калі гэтую працэдуру яшчэ паўтарыла малодшая, Янка адчуў, як у яго чырванеюць вушы. Добра, што жанчыны, раячыся між сабою, нарэшце спынілі выстукванне і выслухванне. Янка не ўсё разумеў у іхняй гаворцы, перасыпанай медыцынскімі тэрмінамі. «У вас востры катар верхніх дыхальных шляхоў», — растлумачыла старэйшая. «Нічога іншага пакуль што мы не знаходзім». Яна падышла да насценнай шафкі, адтуль узяла маленькі пакетик і, працягваючы, параіла: 3 разы ў дзень папрымайце па адной таблетцы. Янка выходзіў трохі збянтэжаны і здзіўлены тым, што ўпершыню ў палоне яго глядалі і ўважліва выслухоўвалі ўрачы, ды яшчэ далі нейкія таблеткі. На ганку чакаў санітар, які адвёў хлопца назад на нары. Жанчыны абнадзеілі Янку і ўзнялі ягоны настрой. Хлопец вярнуўся ў барак заспакоены, з палепшаным самаадчуваннем. А калі неўзабаве санітар звадзіў земляка на рэнтген, пакінуўшы Янку ў спакоі, хлопец канчаткова паверыў дыягназу жанчын. Ва ўмовах туберкулёзнага блока у ягоных вачах яны асвятляліся незаплямленаю белізною халаты. Земляку на рэнтгене не сказалі нічога пэўнага,
Па дарозе ён толькі даведаўся ад маладога мужчыны, што той таксама палонны з 13-го блока і па сумяшчэнню выконвае абавязкі санітара. Але ў той час, як Янка па-ранейшаму адчуваў слабасць і цэлымі гадзінамі пралежваў на нарах, сусед і тут пачаў снодаць па бараку, шукаючы, у каго выменяць за хлеб цыгарэт. Сектанты ж, мусіць, не кураць. Цікава, якім чынам ён прыахвоціўся да курэння. Гэта каб выходзіцца з хлебам грэх. Пры нашым становішчы адзіная падтрымка, можна сказаць, апошні шанс на паратунак, аднойчы паспрабаваў Янка чытаць натацыю суседу, калі той аддаў за цыгарэты ўсю дзённую пайку. Грэх раскідвацца хлебам надзённым, а гэта ж эрзац, падман, а падман не выратуе з бяды. Мала таго, што вас не лечаць, дык вы яшчэ і курыце, працягваў дакараць хлопец. Спакон веку абкурваннем вытраўлялі заразу. Мікроба знутра толькі дымам і выкурыш. Янка не зразумеў, што ў суседавым голасе, блазенства ці дзівацтва. Аднак успомніў, як сам у шахцёрскім лагеры прапаноўваў гэтаму чалавеку памянуць нябожчыкаў сяброў ды пакадзіць дымам за спачын іхніх душ, і таму не стаў болей увязвацца ў размову. Хлопцу чамусьці здалося, што зямляк не так набожны, як практычны. У імя гэтай практычнасці ён абавязкова павінен у што-небудзь верыць. Янку зрабілася прыкра, што ягонае заспакаенне развейваецца, як туман ад кволага павеву ветру. Нібы кінутая снежка, якая ў адлігу коціцца з пагоркай, усё болей абрастае снегам, у ягонай сярэдзіне абарвалася і заварочылася штосьці халоднае. Калі ў мяне сапраўды не знаходзяць нічога падазронага, дык чаму ж не пераводзяць у іншы блок? Канешне, хворымі распараджаюцца немцы, а не гэтыя дзве жанчыны. Цікава, хто яны? Можа, такія ж самазваныя ўрачы, як Пятруша, санінструктара, гэты вышыбала, санітар? Нябось прадаліся ворагу за чачавічную поліўку. Сапраўдны ўрач не пойдзе да яго на службу. Незаплямленая чысціня жаночых халатаў цяпер здавалася яму беласнежна халоднаю. А на дварэ стаяла цёплае чужое лета. Дзесьці далёка быў пахмурны рур. Праўда, ўладары гэтай краіны усюды строга прытрымліваецца сваіх законаў. Ва ўсім іх заведзены акуратнасць і парадак. Дзень пры дні свеціць з нябёсаў сонца, хаця яно раўнамерна рассейвае зыркія промні, але плён ад іх навакола не аднолькавы. Удалечыні, як ахоплівае позірк, на выводзе красуюць прамавугольнікі салатавай цёмнай зеляніны. Пышна лапушацца купчастыя кроны дрэваў, а тут у няволі, дзе зямля вытаптана тысячамі ног і ўтрамбавана, нібы ток, на якім ні каліва, ніякай травінкі. Многія з тых, што ступалі на ёй, самі даўно сталі тленам. Янку не радуюць сонечныя промні, колькі ён не спрабаваў адагрэць імі сваю настылую душу, але не вытрымліваў і некалькі хвілін. Кружылася галава, цямнела ўваччу. У бараку на нарах яму лепей. Мабыць, гэтак адчувае сябе на святле, выняты з цёмнага склепа бульбяны парастак, які марнее ад сонечных промняў. Праўда, хоць хлопец і не выгараўся як след на санцапёку, але праз пару тыдняў ён перастаў кашляць. Невядома, ці паспрыялі сонечныя промні, ці памаглі таблеткі. Нарэшце мінула ліха. З палёгкаю ўздыхнуў хлопец. Можа, яшчэ як-небудзь выкараскаюся з бяды. У ягоных вачах зноў зарастаў аўтарытэт абедзвюх жанчын. Можа, яны таксама палонныя з нашага медыцынскага персаналу, супакойваў ён сам сябе. Хай сабе яны служаць ворагу, а лечаць жа ўсё-такі сваіх, ды не баяцца, што самі могуць заразіцца ад хворых. Прыходзяць у туберкулёзны блок. Янку як падмянілі. Падбадзёраны, ён як быццам памяняўся ролямі са сваім суседам. Часта выходзіў на свежае паветра, хаваючыся ад сонца пад ценявою сценкаю барака, у той час як зямляк ужо амаль не пакідаў нар.
Праўда, паступова Янку таксама пачала непакоіць адна дзіўная акалічнасць. Лета ўвайшло ў самы зеніт, стаяла спякота, а яму, як на злосць, пад вечар станавілася зябка. Звычайна ў такія хвіліны ён вяртаўся ў барак і лажыўся на нары, але і тут адбывалася штосьці неверагоднае. Все-таки ў бараку не так душна, як на дварэ, і, нягледзячы на гэта, зябкасць у хлопца хутка змянялася гарачкай. Янка разумеў, што ў яго паступова павышаецца тэмпература, бо адчуваў, як агнём паліць твар, як цяжка і часта ён пачынае дыхаць. Мінала ноч, і назаўтра зранку ён зноў быў нібы здаровы. «От табе і востры катар верхніх дыхальных шляхоў», — думаў ён пра дыягназ абедзвюх жанчын, як толькі ў яго паніжалася тэмпература. Атрымлівалася так, нібыта кашаль прытаіўся, і ўсярэдзіне адбываецца нейкі запаленчы працэс. Таксама бянтэжыла і тое, што не паляпшаецца апетыт. У санчасці шахцёрскага лагера хлопец думаў, што яму абрыдла аднастайная ежа, і таму яна не лезла ў рот. Тады здавалася, што замест нясмачнай баланды за хвотаю паеў бы якога-небудзь крупніка, а тут даюць не толькі чачавічную поліўку, але неблагія супы з гародніны, таксама крупнікі з гароху, фасолі і пярлоўкі, якія нават запраўлены мучною падліўкай. Нябось горнае акцыянернае таварыства напалохана цякучасцю дармовай рабочай сілы. Баіцца, што як перамруць палонныя, дык не будзе каму працаваць на шахтах. Бо чым жа іначай растлумачыць тое, што ў шахцёрскім шталагу кормяць лепей, чым у лагеры? Вядома ж, не медыцынскі кантроль прымушае гэта рабіць. Але Янка пабоўтае лыжку ў Вадзімавым кацялку, сілком з'есць трошкі варыва, а ўсё астатняе аддае суседу. Той цяпер не злазіць з нары, знясілеў і схуднеў. Ужо не мяняе хлеб на цыгарэты і не курыць, а небараку ўсё часцей душыць кашаль, пасля якога ён рукою падоўгу трымаецца за грудзіну. Мабыць, пакутуе ад болю. Яго твар прыкметна завастрыўся, са шчокаў не сыходзіць хваравіты румянец, у суседа таксама прапаў апетыт. Небарака адмаўляецца ад янкавага супу і свайго ўжо не з'ядае. Хаця, кашляючы, ён акуратна прыкрывае рот, але хлопец заўважыў, што хворы харкае крывёю. Янку балюча бачыць, як пакутуючы, у вачавіткі чэзне зямляк, і крыўдна, што па-суседску нічым не можа яму памагчы. Цяпер 13-ты блок у шахцёрскім шталагу здаецца Янку цэхам смяротнікаў на рабаўласніцкай фабрыцы. Толькі ў ім паганятых меней, і яны не такія заядлыя. Хаця прызначаюцца імі здаравейшыя палонныя, але яны не надта імкнуцца падганяць на той свет іншых, бо баяцца, што самі апынуцца там раней часу. Як усе астатнія хворыя, паганятыя таксама змірыліся з наканаваным лёсам, і толькі дакладна не ведаюць, калі прыйдзе іхняя чарга. У хворых на сухоты вонкавы выгляд падмадлівы, і давяраць яму рызыкоўна. Барацьба за існаванне вылучае тут своеасаблівых лагерных прыдуркаў. Яны каршунамі не накідваюцца на жывыя ахвяры, бо ведаюць, што рана ці позна самі таксама не ўратуюцца ад пагібель. Янку брыдка глядзець, як людзі тут з нецярплівасцю чакаюць смерці чалавека, а пасля нібы груганы хутчэй злятаюцца на нябожчыка, каб каля яго чым-небудзь пажывіцца. Наперабой, бяссільна штурхоўваючы адзін аднаго, пад выглядам правяральшчыкаў або санітараў ці насільшчыкаў, яны збягаюцца да цёплага цела. Сярод іх трапляюць такія, што нават называюць сябе трунарамі або далакопамі, хаця ў палоне ніхто у вочы не бачыў дамавінаў, ды і ў шахцёрскім шталагу нябожчыкаў не закопваюць у зямлю, а спальваюць у крэматорый. Некаторыя сноўдаюць па бараках, высочваючы найболее слабелыя ахвяры, якія ўжо не выпускаюць з поля зроку. Апошнім часам Янка звярнуў увагу на падазронага тыпа з чорнай барадаўкаю на лбе, які часта снуе паўз нары, штосьці выглядваючы і вынюхваючы. Спачатку ён праходжваўся адзін, а пазаўчора прывалок цыбатага напарніка. Яны спыніліся насупраць, і цыбаты, уважліва прыглядаючыся, звярнуўся да янкавага суседа, маўляў, ці ён не хацеў бы змяняць хлеб на цыгарэты.
Дамінік ужо не здолеў нічога сказаць, а толькі адмоўна паківаў галавою. Янка неспадзявана пазнаў у цыбатым Вадзімавага земляка Румегу. Хлопец збянтэжана абрадаваўся і нясмела прамовіў: «Мы з аднаго лагера. Свайго земляка Вадзіма, помніш, я ж яго сусед?» «Штосьці не ўспамінаю», — абыякава адказаў Румега. «Ну, тады вас пагналі адным этапам, дзядзьку Тараса і майго земляка Арсеня. А што з імі?» «Знайшоў, пра што пытаць, дзівак», — сказаў раздражнёны Румега і цынічна прысвіснуў, зрабіўшы рукой мудрагелісты жэст, перш чым пайсці з напарнікам прэч. Янка не зразумеў, што ён хацеў гэтым сказаць. Выляцелі дымам праз комін ці ўзнесліся на неба. Хлопец застаўся ні з чым, нібы праглынуў пілюлю, ад якой зрабілася прыкра. Але калі ўспомніў, што Румега гэтак жа пакрыўдзіў Вадзіма, навязаўшыся ў землякі, безнадзейна махнуў рукой і падумаў: гарбатага магіла выправіць. Учора звечару Янку стала зябка. Пазней яго прынялі дрыжыкі. Яны змяніліся гарачкаю, галава трашчала ад болю. Хлопец варочаўся і доўга не мог заснуць. Заснуў толькі пад раніцу. Невядома, колькі праспаў бы яшчэ, калі б у сне спінаю не адчуў непрывычны халадок. Спрасонку мацнуў адубелае цела суседа, і сандлівасць як рукою зняло. Хлопец спалохана ўсхапіўся і зразумеў, што ўжо раніца. А як пабачыў у суседавых нагах Румегу з напарнікам, засароміўся і, нібы апраўдваючыся, што праспаў, збянтэжана прамовіў: «Мабыць, ноччу аддаў Богу душу небарак. Душа бязважкая. Лепш бы яна засталася, а цела ўзнеслася. Нам вот яго валачы». Незадаволена прамармытаў Румега. «Які яго лагерны нумар?» І, праціскаючыся па нарах да ўзгалоўя нябожчыка, зларадна зазначыў Янку: «Праспаў суседа ў смерць, а цяпер яшчэ і снедання правароніш, не блытаўся б пад рукамі». Янка толькі цяпер схамянуўся і разгледзеў, што на нарах навокала пуста. Беручы з узгалоўя Вадзіма ў кацялок, разгублены, ён скасавурыўся на суседа, у думках развітваючыся з ім, і пад галавою каля рэчмяшка заўважыў некранутую пайку хлеба. Хлопец нерашуча злез з нараў і з непрыемным адчуваннем пакінуў барак. На дварэ была ясная раніца. Сонца шчодра распырсквала святло. Прыжмурыўшыся, Янка спрабаваў разгледзець на ўсходзе рунеючыя палеткі, але зыркія промні асляплялі вочы і ярка асвятлялі сумежнасць. Далячынь здавалася ахутаная смугою, як быццам прырода наўмысна зацямняла прыволле, асвятляючы вытаптаную гаротнымі нагамі пустку, якая і ўдоўж і ўпоперак была аблытана павуціннем калючага дроту. Грудзі вальнею дыхалі ранішняе паветра, яно свяжала і бадзёрыла, аднак настрой не паляпшаўся. Янка выстаяў чаргу за сняданнем, есці не хацелася, ён няўпэўнена вярнуўся ў барак. Седзячы на краі нараў, з-пад якіх вытыркаліся насілкі, Румега з напарнікам даядалі суп з суседавай бляшанкі. Пад галавою Дамініка, які ляжаў на ранейшым месцы, ўжо не было ні рэчмяшка, ні пайкі хлеба. Янку не прыйшло ў галаву, што хцівыя груганы атрымалі за нябожчыка сняданне. Хлопец зразумеў гэта толькі тады, калі яны скончылі трапезу, і Румега са шкадаваннем прамармытаў напарніку: «Шкада, што не працягнуў трогі, дасталася б яшчэ і сягонняшняя пайка». Над мёртвым справілі памінкі. За гідаю думаў хлопец, калі яны панеслі нябожчыка на насілках. Вырадкаў і магіла не выправіць. Толькі праз нейкую гадзіну ў барак прыйшоў той самы санітар, які вадзіў Янку з суседам да доктара. «Хто забраў нябожчыка?» — запытаўся ён у хлопца. «Нейкія двое. Высокі нібы каланча, яго напарнік. О, гэтыя хапугі не празяваюць. Хто яны, санітары? На падхваце. А высокі нават цікаюся, які ў нябожчыка лагерны нумар. Навошта ён яму?»
Здзівіўся санітар, паціснуўшы плячамі і пасыпаючы нейкім белым парашком дошкі нараў, на якіх нядаўна ляжаў чалавек. А што гэта за атрута? Збянтэжыўся Янка, калі ў нос патыхнула смуродам, і вострая рэзь выкрасіла з вачэй слёзы. Хлорка, дэзінфекцыя, растлумачыў санітар і пашыбаваў да выхаду. Вочы так слязіліся і шчыпалі, што Янка не вытрымаў і таксама пакінуў барак. Перад абедам і пасля абеду хацелася прылегчы. Як магнітам хлопца прыцягвалі нары. Некалькі разоў ён заглядваў барак, але яшчэ здалёк заўважыўшы хлорку на дошках, вымушаны быў вяртацца назад і сланяцца па двары. То стаяў і выграваўся на санцапёку, то, калі станавілася млосна, надоўга прысаджваўся ў засень барачнай сцяны. Сонечны дзень цягнуўся непамерна доўга і здаваўся панурым і маркотным. Янка зразумеў і пераканаўся, што яму немагчыма абысціся без нараў, таму пад вечар, расслаблены, адразу ж заваліўся на іх, як толькі ўбачыў, што яны ачышчаны ад хлоркі, але заснуць не здолеў. Варочаўся з боку на бок. Спачатку здавалася, што навокала па-ранейшаму распаўсюджваецца смурод, якім прасмярдзелі дошкі. Потым зрабілася холадна, хлопца прынялі дрыжыкі, нібы галодны звер, ён кляцаў зубамі і ледзь-ледзь выстаяў у страі на вячэрняй паверцы. Янка не мог не адчуваць, што яго знясільвае нейкая хворасць. Аднак яму здавалася, што пастаянныя прыступы яе пачаліся менавіта з таго дня, калі санітар прадэзінфіцыраваў нар. Хлопец падазраваў, што пыл хлоркі устойліва трымаецца ў порыстай драўніне, удыхаецца і выклікае абвастрэнне. Праўда, простым вокам поры не прыкмячаліся, дошкі былі настолькі выслізганы сукном шынялёў, што ажно льсніліся. Мусіць, паступова яны выветрыліся, бо пахлі толькі сухой драўнінаю, але загадкавыя прыступы не спыніліся, а наадварот паўтараліся амаль штовечар. Часамі хлопец насцярожана прынюхваўся, выдыхнуўшы паветра. Здавалася, што яно таксама аддае хлоркай. Янка ўяўляў, што яе пякучым пылам ён апаліў сваё нутро, як кавальскі мех, раздзьмухваючы ў горане жар, ягонаю гарачынёю апякае ўсё ўсярэдзіне. Можа, апаленае нутро таму і рэагуе гэтак чуйна, зябкасцю на вячэрні халадок, а гарачкаю на начную духату. Бо па такім няпісаным распарадку ўжо 2 тыдні паўтараліся зацяжныя прыступы незразумелай хваробы. Увечары хлопцу рабілася зябка. Скурчыўшыся, ён нацягваў на сябе шынель і накрываўся з галавою, але тонкае французскае сукно не сагравала, бралі дрыжыкі. У бараку хлопец калаціўся, як цюцька на холадзе, не мог стрымаць дробнае пастукванне зубоў. Спачатку суседзі думалі, што ён умела сімулюе хваробу, каб не выходзіць на вячэрнюю паверку, але калі вярталіся ў барак з пастраення і бачылі, што Янку ўсяго калоціць, пачалі ўкрываць яго сваімі шынялямі. Стараліся ўкрываць і перад паверкаю, балазе, што на дварэ лета, і шынялі не трэба апранаць, а то невядома, як бы без іх абыходзіўся, калі ўсяго праймалі дрыжыкі. Апошні раз на яго накінулі ажно 7 нашых шынялёў. Хаця яны вынашаныя, але ўсё-ткі айчыннае сукно тоўстае. А хлопец і пад імі ніяк не мог сагрэцца. Саграваўся ён толькі тады, калі зябка змянялася гарачкаю. Пры ёй паступова абдавала ўсяго спачатку сухою параю, а потым нясцерпнай спякотаю. Здавалася, што хлорка, быццам нягашаная вапна, уступаючы ў рэакцыю з крывёю, разносіцца па ўсім целе, клякоча ў скронях, агнём паліць твар, раз'ядае мозг і чэрап. Ахутаны моракам ён траціў прытомнасць. У такія хвіліны падымалася высокая тэмпература, яе мералі не раз у часе прыступаў, але хлопец быў у такім стане, што нават не мог пацікавіцца, якая яна ў яго. Ён толькі ведаў, што пасля тэмпература бывае нармальная, часамі нават паніжаная, і заўважыў, што паніжаецца яна вельмі хутка. Калі прыступ трохі адпускаў, праяснялася прытомнасць і лягчэй дыхалася.
Аднойчы ў такі момант Янка ўбачыў непадалёк Румегу з напарнікам, якія штосьці высочвалі. Яны нагадалі яму крумкачоў, што вылецелі ў пошуках мерцвячыны. На нарах побач не было нікога, палонныя былі на вячэрняй паверцы. У яго ад жаху ажно пахаладзела ўсярэдзіне, а знадворку ўсяго абліло ледзяным потам. Добра, што хоць апамятаўся. Супакойваў ён сябе, а то што ім значыць прыдушыць жывога пад шынялём, тым болей, што непрытомны нават не пікнеш, якраз паблізу сведкаў ніякіх. А назаўтра зранку, калі Янка адчуваў сябе лепей, ён зноў заўважыў абодвух гэтых крумкачоў. Яны падазрона кружылі паміж нараў. Хлопца ахапіла злосць. Ён чамусьці ўспомніў, як бацька, відаць, у тужлівыя хвіліны паціху самотна напяваў: «Чёрный ворон, что ты вьешься над моей головой? Ты добычи не дождешься, я солдат еще живой. Не дочакаетесь моей погибели, крумкачы!» У думках злараднічаў хлопец. Праўда, калі прыходзілі на памяць іншыя словы гэтай песні, настрой паступова мяняўся. Бо салдат, пра якога спявалася, ляжаў на прыволлі пад зялёнаю ракітаю і да параненых грудзей прыціскаў медны крыж. А ты ж нявольнік, які ляжыць у бараку за калючым дротам. Які ты салдат, калі ў цябе на грудзях ні раны, ні медаля, нават і драўлянага крыжа ты не заслужыш. Ветер развее твои останки по зямлі, і ад іх ніякай магілы не застанецца. Пад гэты нудны настрой раптам успомнілася, што бацька некалі расказваў, як у імперыялістычную вайну немцы ўжылі атрутны газ. Аднойчы пусцілі яго, а вецер змяніў свой кірунак і пачаў паварочваць газ на іхні акоп. Чаго толькі яны не вытвараюць. У тую вайну атручвалі хлорам, у гэтую дэзінфіцыруюць хлоркаю, выгадваюць з нямецкай практычнасцю, хаця яна ім часам бокам вылазіць. Янка разумее, што становішча яго безвыходнае. Нават калі ў 13-м блоку ён апынуўся з незаразнай хворасцю, усё роўна адсюль ужо не выйдзеш здаровым. Знаходзячыся тут, нехаця захварэеш ад тых, хто акружае. Хіба ж можна ухіліцца ад хваробы здароваму чалавеку, сплючы з хворымі ў покат на суцэльных нарах, дыхаючы заразным паветрам зачыненага барака? А што датычыцца сухотаў, дык іх і на волі залечвалі з цяжкасцю, тым болей, хто будзе займацца хворымі на чужынь? Не стануць жа заклятыя ворагі лячыць палонных, ім хапае іншых спраў. Яны па вушы загразілі ў вайне. Небось, у перасмяротнай агоніі яшчэ шалёна грызаюцца, нібы воўчая гайня, зацкаваныя ганчакамі. Але абложаныя з двух бакоў цяпер не надта пагойсаюць. Няма раздолля, а кола аблогі з кожным днём усё звужаецца. Шкада, што ў пярэдняй морга не даведаешся, куды ўжо загналі іх лоўчыя загоншчыкі, і крыўдна будзе, калі не суджана пачуць радасную вестку пра сканчэнне на зямлі апошніх ваўкалакаў. Пасля таго, як побач перастаў трызніць у сне і памёр сусед, Янку ўсё часцей здавалася, што зараз на чарзе ён, і што хутка ўжо і яго звалаку з гэтых нараў. Здароўе ў хлопца не паляпшалася, наадварот, з кожным днём ён адчуваў, як у паядынку з хваробай яно ўсё болей знясільвалася. Апошнім часам ён ледзь выстойваў страі за атрыманнем ежы. Пачасціліся галавакружэнні, напэўна, ад недаядання развівалася малакроўе. Апетыту па-ранейшаму не было, хлеб Янка яшчэ сяк так з'ядаў сілком. Адкладаць на потым пабойваўся. Прыспешвала таямнічае знікненне пайкі з-пад галавы нябожчыка-суседа. Пра гэты брыдкі выпадак час ад часу яму напаміналі сваім з'яўленнем у бараку Румега з напарнікам. Хлеб у гэтым шталагу такі ж самы эрзац, як і ў шахцёрскім лагеры. Хадзілі чуткі, што ў яго прымешана драўлянае пілаванне.
Можа таму ў шахцёрскім лагеры Янку, які ўдосталь паспяваў надыхацца смалістым пахам сасновых стоек у забоі, на паверхні заўсёды здавалася, што і хлеб трошкі прыпахвае смалою. Але там хлопец усё роўна з'ядаў сваю пайку за адзін раз, а тут колькі не смакаваў яго, а хлеб як быццам без паху і без смаку, толькі з выгляду не наздраваты, а густа замешаны і тугі, як гума, нават падсаложаны дробкаю штучнага мёду ці мармеладу, або ў прыкуску з давашкаю поснай каўбасы, адно што-небудзь з якіх выдаецца тут у прыдачу да пайкі, хлеб на сілу праглынеш. Затое палонная кажа, што нібыта кожны бохан яго акуратна абгорнуты пергаментнай папераю захоўваецца па некалькі гадоў. Баланду Янка па-ранейшаму не з'ядае, а аддае каму-небудзь з суседзяў. Усё-такі яны клапоцяцца пра яго, укрываючы сваімі шынялямі ў часе прыступаў хваробы. А учора ў абед атрымаў суп, але не паспеў разгледзець, з чаго ён, як пацямнела ўваччу. Каб не пахіснуцца, вымушаны быў спярша прыхінуцца да сценкі барака, а потым асцярожна прысесці на зямлю. Калі праз некалькі хвілін позірк праясніўся, дык разгледзеў, што суп злокшаны. Павярнуў лыжкаю, а ён густы-густы пакаштаваў яшчэ цёпла, але з прысмакам горасці. На сілу праглынуў пару ложак. Ніяк не мог вызначыць, ці гарчыць у ягоным роце, таму што давялося паспытаць гэтулькі гора. Ці ён увесь прагоркнуў да касцей, надыхаўшыся пылу хлоркі, які растаў у крыві. А можа, і на самай справе гарэніць локшына? Немцы ж пазахоплівалі процьму чужых складаў, а з іхняй ашчаднасцю яны могуць пусціць у абыходак і прагорклую муку. Яе не шкада для палонных ворагаў. Кожнае з'яўленне ў бараку Румеі з напарнікам у Янкі выклікае агіду, хаця ўжо не наганяе страху, бо хлопец зразумеў, што не ад жаху яго абліло халодным потам, і тады, калі апрытомніўшы, убачыў іх абодвух паблізу. У часе прыступаў хваробы Янка прыкмеціў, што пасля таго, як спадае гарачка, ён увесь сыходзіць потам. Прычым, як толькі заварушыцца ў першы момант, калі прачынаецца пачуццё, яму здаецца, што на ўспатнелым целе храбусціць бялізна, быццам капусныя лісты на качанах, якія маці ўратавала ад замарску. Можа, таму ў пачатку прыступаў, калі на вылёт прыймалі дрыжыкі, ад якіх не трапляў зуб на зуб, у яго такое адчуванне, што і яго душу прыхоплівае замаразак. Янка разумее, што на далёкай чужыне ад замаразку не ўратуе маці. Але цяпер, калі родны край захлынаецца ў крыві ў агні, а хлопец без сэнсу гіне ў чужой старане, ён у думках звяртаецца па дапамогу да маці. Тады, калі яго б'е дрыготка, ён кліча маці ўкрыць яго, як маленстве, цёплаю коўдраю. А калі зябка змяняецца гарачкаю, просіць завітаць хоць у сне, каб аблегчыць пакуты, прынесці жменю расы з родных кветак і ёю асвяжыць ягоныя парэпаныя вусны распалены твар. Аднак, як на злосць, маці не прыходзіць і ў сне. Расчараваны, ён не разумее, ці праз гэтакую далеч да яе не даходзяць ягоныя просьбы, ці маці даўно ўжо няма на свеце, ці яна пакрыўдзілася на сына. Бо тады, калі Швэрмер трохі аблягчыў ягонае існаванне, у Янкавай памяці спярша ажыла воля. Ён часцей успамінаў дзяўчыну і болей пра яе думаў, а як беспрасветны лёс наваліўся на яго злавеснаю глыбаю, тады ўспомніў пра маці. 3 цяжкія пакутлівыя гады, ўсё жывое на зямлі, вайна малоціць вогненнымі цапамі. Яна руйнуе і ўшчэнт спапяляе вёскі і гарады. Нібы зярняты з каласоў, з людскіх жыццяў вымалочвае мільёны галоў, ураганным смерчам адвяваючы душы ад целаў. І ў такі час за 3 гады ад яго ні слыху, ні дыху. У родны кут, які захоплены ворагамі і здратаваны іх падкаванымі ботамі, не дойдзе паведамлення пра тое, што Янка прапаў без вестак. Суседзі, сябры, сваякі, мусіць, ужо даўно пахавалі яго ў памяці, і толькі па-ранейшаму жыве ён у сэрцы маці.
Прыгнечаная горам, яна ні на хвіліну не думае, што сын мог загінуць. А ён няўдзячны нават у думках тут мала калі пашкадаваў няшчасную і паспачуваў гаротніцы. Толькі ўспомніў пра яе, як сам апынуўся на мяжы чалавечага жыцця. А тым часам на нарах, то ўнізе, то на верхатуры, адзін за адным аддавалі Богу душу бедалагі. У лагер смерці, што каля галандскай мяжы, з 13-го блока чамусьці толькі зрэдку адпраўлялі мізэрныя этапы хворых. Усе астатнія небаракі цярпліва чакалі тут на месцы наканаванага вечнага спачыну. Янку мучыла крыўда, чорт не ўзяў яго ў апраметнай, а немец выручыў у пекле, дык няўжо ў заразным блоку не выратуюць свае лекары. Хлопец не хацеў загавець душою. Можа, нябожчык суседы верыў у тое, што яго душа ўзнясецца на неба, а Янку не хочацца пакідаць грэшную зямлю. У сне клікаў на дапамогу маці, а наяве наклікаў бяду. Падумаў хлопец, калі пасля снядання санітар прыйшоў па ягоную душу. Няўжо на этап у лагер смерці? Але санітар забраў яго без рэчаў і прывёў у той самы пакой, дзе мінулы раз выслухоўвалі дзве дакторкі. Цяпер тут была толькі малодшая. З ёй чакалі яшчэ два незнаёмыя палонныя. У суправаджэнні санітара жанчына прывяла ўсіх трох да варот блока. З прахадной, вынесенай за калючую агароджу, выйшлі два канваіры, ускідваючы на плечы карабіны і нацягваючы на рукі пальчаткі. Пярэдні расчыніў весніцы і з напускной пачцівасцю прапусціў жанчыну, не без грэблівасці беручы з яе рук працягнутыя на хаду нейкія карткі. Глянуўшы ў першую з іх, ён выкрыкнуў па-нямецку лічбы, якія значыліся ў карцы, але ніводзін з палонных не абазваўся. Хіба гэта не свінні? Як заўсёды, ні адзін не ведае свайго лагернага нумара. Ну-ка, расшпіліце каўняры і выньце з-пад адзення нагрудныя медальёны. Па-нямецку загадаў ён, жестыкулюючы рукамі, а калі палонныя нарэшце зразумелі, што ад іх патрабуецца, і нерашуча, пераймаючы адзін аднаго, выканалі загад, кіўком пальца паклікаў пярэдняга. Палонны наблізіўся. Гідліва працягнуўшы руку, але не дакранаючыся да жэтона, вахман пільна ўгледзеўся ў яго і назваў лічбы. Другі канваір знайшоў картку з адпаведным нумарам і, абыякава вяртаючы яе жанчыне, выпусціў пярэдняга палоннага за весніц. О, баяцца заразіцца ад жывых. А як жа яны правяраюць жэтоны нябожчыкаў, якіх выносяць з блока? Падумаў Янка, пакуль абодва канваіры не па прозвішчах, а па нумарах медальёнаў па картках звяралі дакументацыю палон. Хлопца здзівіла, што гэтакую ж педантычную пунктуальнасць яны прарабілі з санітарам, пераконваючыся ў дакладнасці ягонай асобы. А што каб узяў ды сказаў ім асцярожна, не набярыцеся ад мяне чумных блох. Падумаў ён, калі яны правяралі жэтоны картку наступнага палоннага, але схамянуўся, бо прыгадаў сваю недарэчную сварку з кнотам перад брамай шахцёрскага шталага. Невядома, ў якую яму увалішся, калі спатыкнешся, а не бацькі ў пекла не лезь. Нарэшце фармальнасці праверкі скончыліся. Жанчына ў суправаджэнні санітара праз апельпляц прывяла палонных да невялікага адасобленага будынка без калючай агароджы, увайшла з імі ў пусты пярэдні пакой і запрасіла ўсіх сесці на лаву, а сама знікла за наступнымі дзвярамі. Неўзабаве яна паклікала туды санітара. Што гэта за памяшканне? Насцярожана запытаўся Янкаў сусед, калі трое палонных засталіся адны. А чорт яго ведае, няўпэўнена адказаў хлопец. Перасыльны пункт ці амбулаторыі. Паслалі б хоць куды, абы толькі з заразнага блока. Абыякава прамовіў другі палон. Кожны заклапочаны сваёй думкаю, яны моўчкі прасядзелі некалькі хвілін, пакуль дзверы ў наступны пакой расчыніліся, і, выпускаючы з іх санітара, жанчына запрасіла туды Янку, назваўшы ягонае прозвішча.
Увайшоўшы, хлопец сажно прыжмурыў векі ад зыркага электрычнага святла, якое залівала пакой са шчыльна завешанымі вокнамі, і прамаўчаў, бо сумеўся ад прысутнасці незнаёмага мужчыны ў белым халаце. «Малады чалавек, а чаму ж не вітаецеся з людзьмі?» Нечакана запытаўся па-руску мужчына, устаючы з-за стала, за якім сядзела знаёмая, старэйшая па ўзросту дакторка. «Адвыклі самі, ці адвучылі вас?» Янка засаромеўся і яшчэ болей збянтэжыўся. Але ў голасе мужчыны ўлавіў ноткі спагадлівасці, таму зразумеў, што перад ім не немец, і няпэўна адказаў: «І тое, і другое. Распранайцеся да пояса», прамовіла маладзейшая дакторка і, пстрыкнуўшы насценным выключальнікам, патушыла святло. «Праходзьце сюды, малады чалавек», з цемрай запрасіў мужчына. У потемку хлопец не бачыў і без пабочнай дапамогі навобмацак наўрад ці знайшоў бы, куды яго запрашаюць. «Сюды, сюды», удакладніў мужчына, рукою злёгка падштурхоўваючы Янку ніжэй паясніцай, запіхваючы хлопца ў рэнтгенаўскі апарат. «На што скардзіцеся, малады чалавек?» Пры нязручнай паставе, то выпнутымі грудзьмі, то вытыркнутымі лапаткамі, непрыемна адчуваючы на стыла шклаці металу, Янка няскладна адказваў: «Пад вечар спярша калоціць ад холаду, а потым знутры паліць як агнём». «Так, зрабіце ўдых і затрымайце дыханне. Цяпер выдыхніце. Вазьміце рукі на пояс і сагнутыя локці выстаўце наперад. Дыхайце глыбей, падыміце рукі ўверх», ласкава гаварыў мужчына, а разгублены Янка неўпапад выконваў ягоныя просьбы. Нарэшце мужчына папрасіў хлопца павольна паварочвацца тулавам, як быццам асмельваючыся ў халаднаватай вадзе, сваімі бакамі Янка адчуваў яе настыласць. «Маладым целе здаровы дух», па-свойму перайначыў прымаўку мужчына. «Вашы лёгкія, малады чалавек, чысцюткі, як шкельцы, можаце апранацца». У гэты час шчоўкнуў выключатель і ўспыхнула святло. «Хворы тэмпературы свечкамі?» Невядома да каго звяртаючыся, запытаўся мужчына. «Ага, 35,7, 39,4, 36,2, 40, 36,7, 39,8. У голас чытала па карцы старэйшая жанчына, пакуль Янка апранаўся. «Відаць, малярыя», няпэўна выказаў здагадку мужчына. «Малады чалавек, а ну прыляжце на спіну і агаліце жывот», паказаў ён рукой у бок тапчана, што стаяў каля сцяны. «Адкуль вы родам?» «З Беларусі», адказаў Янка, паслухмяна выконваючы яго просьбу. «Нямецкія войскі нядаўна пакінулі Мінск», нечакана паведаміў мужчына, прысаджваючыся на край тапчана. Кончыкамі пальцаў ён уважліва абмацваў штосьці пад грудною клеткаю з абодвух бакоў янкавага жывата. Навіна узрушыла хлопца і паўплывала так, што ён не рэагаваў на тупы боль у жываце, які выклікалі сваім націсканнем пальцы мужчыны. Янка раскрыў рот і прытаіў дыханне, чакаючы, што яшчэ скажа чалавек у прыветлівым твары і ў высакароднай сівізні, якога было штосьці бацькоўскае. Але мужчына устаў і расчараваў хлопца гаворкаю зусім пра іншае. «Паглядзіце, як павялічаны печань і селязёнка». Абедзве дакторкі, спачатку старэйшая, пасля малодшая, моўчкі старанна абмацвалі жывот пад янкавымі грудзьмі. Ад пачутай весткі хлопец успрымаў казытанне жаночых пальцаў як пяшчотны масаж. «Трэба перавесці хворага ў 7-й блок», сказаў мужчына, калі жанчыны адышлі ад янкі. «Прапішыце яму хіну». Старэйшая дакторка зноў села за стол, а малодшая жэстам рукі паказала, што хлопец можа ісці. Ад душэўнага ўзрушэння Янка не мог вымавіць ні слова. На развітанне ён скіраваў на мужчыну ўдзячны позірк,
Мужчына заўважыў гэта і падбадзёрваючы прамовіў: «Малады чалавек, вы ачыняеце хутчэй, чым нямецкія войскі планамерна адыдуць з Беларусі». Акрылены Янка выпырхнуў з пакоя, як птушка з клеткі. Але перапоўнены радасцю, нібы баючыся, што ёй можна захлынуцца, каб яна не пралілася з яго цераз край, адразу ж прысеў на лаву побач з палоннай. На імгненне ўзнёсся ў надхмарныя высі і вымушаны быў зноў апусціцца на грэшную зямлю. Сеў і чамусьці ўспомніў, што нехта расказваў, як птушка ў палёце каменем падае на зямлю ад разрыву сэрца. Цяпер хлопец адчуваў, як яго сэрца калоціцца і ажно вырываецца з грудной клеткі, не ўпраўляючыся гнаць кроў па целе. Яшчэ некалькі хвілін таму назад, пачуўшы прыемную навіну, сэрца млява замерла і не адчувалася ў грудзях. А цяпер бач, як трымціць, калі ён моцна ўсхваляваны, хаця вытрымала. Хай сабе ён не вырваўся яшчэ на волю з-за калючага дроту, але ж яго перавядуць з блоку смяротнікаў. Усё-ткі, напэўна, малярыя не такая заразная, калі яго пераводзяць ад туберкулёзнікаў. Мабыць, яна хутчэй паддаецца лекам. Нездарма ж гэты прыветлівы мужчына сказаў, што ён ачуняе хутчэй, чым нямецкія войскі планамерна адыдуць з Беларусі. А як хочацца ачуняць. Канешне, у гэтым была б толькі яго асабістая, параўнальна маленькая радасць. Яшчэ таксама радасць для яго бацькоў, братоў і сясцёр. Але самае галоўнае, што ўжо вольны Мінск, і, значыць, прадаўжаецца вызваленне Беларусі. Гэта ўжо не толькі яго асабістая, але велізарная радасць яго народа. Ён, сярод яго маленькая крывінка. Нават калі суджана яму загінуць на чужыне, дык лягчэй паміраць, усведамляючы, што яго народ не скарылі, не здолелі вынішчыць, што ён будзе жыць на зямлі. У той жа дзень пасля абеду Янку перавялі ў 7-й блок на верхні ярус нараў. Знясіленаму хваробою яму было цяжкавата ўзабрацца на верхатуру, ды і палохала вышыня, пабойваўся, каб крый Божа ў гарачцы не зваліцца з нараў. Яму чамусьці здавалася, што калі ён грымнецца з верхатуры на падлогу, дык лопне мяшок з туга напятай скуры і косці разляцяцца ў бакі так, што не збярэш. Але нявольнік сам нічога сабе не выбірае, а карыстаецца тым, што яму даюць. І хлопец змірыўся са сваім становішчам. У яго змяніўся настрой, ужо адно тое, што перавялі з блока смяротнікаў, усяляла надзею. Як толькі ён размясціўся, яго знайшоў малады хлопец, які назваўся фельчарам. З'явіўся ён нечакана, нібы анёл, пасланы Богам у пекла. Фельчар прынёс хіну. Аказваецца, яе трэба прымаць адразу пасля яды. Янка на сілу праглынуў іскрысты парашок, які гаркотая паліў язык і горла, ажно перакрывіла рот. Нават паўшклянкі выпітай вады не знялі горача. Бывала, ў маленстве хлапчукі, надкусваючы кіслы зялёны яблык, перакрыўлялі фізіяноміі і роблена жартавалі, што відаць Масква. Янка праглынуў горкі парашок і ўбачыў не Маскву, а успомніў Кітай, які па-нямецку таксама называецца Хінай. Адначасова фельчар зрабіў хлопцу балючы укол. Можа б, Янка і не адчуў болю, калі б на ягоных касцях было болей мяса. А то яшчэ і так дзіўна, як лекар умудрыўся ўкалоць іголку шпрыца пад скуру. Добра, што на тугім сенніку, які зроду не вытрасаўся і пахнуў тлелаю пацярухаю і зляжалым смеццем, маслакі ўсё-ткі не мулілі, як на голых дошках. Нягледзячы на тое, што паветра ў бараку было насычана выпарэннямі разнастайных лекаў, разраджаная атмасфера і самі абставіны ў 7-м блоку не прыгняталі, як у 13-м. Магчыма, гэтак здавалася таму, што 7-й блок быў першым часовым прыстанішчам і перавалачным пунктам для тых, што ачуньвалі і выратаваліся ад гібель. З аднаго боку на нарах каля Янкі пуставала месца, а з другога ягоным суседам быў юнак, якому ў купальні раструшчыла мезенец і безыменны палец левай рукі. Нібы няўдалы самастрэл.
Пагардліва пажартаваў ён Янку, вярнуўшыся з перавязкі, і дадаў: «Усё роўна шахты не пазбегнуць. А цяпер, калі ваўка гоніць у логава, сама што пакантавацца тут». «Ёсць якія-небудзь навіны?» — насцярожана запытаўся Янка. «Можа, і запозненыя, але прыемныя. Мацёрага драпежніка абкладаюць з усіх бакоў, даюць і ў хвост, і ў грыву. Саюзнікі занялі Рым. Немцы разбройваюць італьянскіх ваякаў. Мабыць, ужо няма дзе размяшчаць іх, калі прыгналі ў суседні блок. Сюды італьянцаў?» — перапытаўся Янка. «Ну, а каго ж яшчэ? Палюбуйся, як яны займаюцца бязглуздаю справаю». Соваючыся да краю нараў, юнак запытаўся ў Янкі, адкуль ён родам. Калі хлопец адказаў, што з Беларусі, сусед, на момант затрымліваючыся, ажывіўся. «О, вашы партызаны уеліся немцам у косці. Трэба шумець. За одну ноч зрабіць такі гармідар, ды яшчэ даць яму гучную назву — рэйкавая вайна. Адразу па ўсёй Беларусі спынілі рух цягнікоў, адным словам, далі дыхту», — дадаў ён і нырнуў з нар. Ад ягонага рэзкага руху Янку абдало свежаю хваляю паветра. Адначасова ўсярэдзіне штосьці прыемна зварухнулася, і вся істота напоўнілася млявай цеплынёю. Пачуццё прыніжэння і сораму змянілася пачуццём уласнае годнасць. Чужая пахвала землякам выклікала гордасць за свой народ, які нават на заваяванай чужынцамі зямлі не стаў перад ім на калені. За спакойны характар, за сардэчнасць і зычлівасць аднапалчане ў арміі заўсёды з пахвалой адзываліся аб ягоных земляках. А цяпер той, хто хацеў сцерці з зямлі ягоны народ, няхай адчуе, якія непакорлівыя беларусы. Шкада, што ў такі час Янка знаходзіцца не разам з імі, а звязаны па руках і нагах, вымушаны сядзець у няволі. Але землякі за яго таксама адпомсцяць, можа, яшчэ паспеюць вызваліць жывога. Весткі пра загадкавую рэйкавую вайну і пра вызваленне Мінска аб'ядналіся ў адну падзею, якая, здаецца, дала сілы. Хлопец ляжаў сам-насам, ніхто не перашкаджаў яму думаць. Выразна ўявіліся родныя краявіды, нібы магнітам вабілі да сябе знаёмыя палеткі, лугі, пералескі. Мабыць, не пазнаеш іх цяпер, калі родны край апаганены няпрошанымі прышэльцамі. Прыгадалася маці, потым воля. Ці жывыя хоць яны? Аднойчы на перапынку у інстытуце нераўнадушная да Янкі аднакурсніца Таня уголас абвясціла ўсім, што ў бары ўжо зацвіў сон. Хлопец зразумеў яе намёк, але змоўчаў, а ў наступны выхадны цягніком паехаў з воляй у бліжэйшыя ад горада лясы. У засені гушчароў пад нізкімі елкамі яшчэ ляжалі лапіны пацямнелага снегу, паветра пахла вільгаццю і прэлай ігліцаю. Сям-там на ўзгрэўках вясна прастрочвала рэдкімі зялёнымі прошвамі маладой травы леташняе цёмна-бурае лісце, а на сухіх схілах у хваёвым лесе цвілі адзіночныя кветкі, падобныя да лугавых і палявых званочкаў, толькі густа апушаныя, намнога большыя і не блакітныя, а сіне-фіялетавыя. Сон трава. Бухматая кветка беларускіх лясоў, як прыгожа зацвітаеш ты ўвесну. Колькі хараства ў тваім цвіценні. Як трапна людзі далі табе сімвалічную назву. Вольнаму чалавеку на радзіме ты навяваеш казкі сны залатога маленства, а ў нявольніка на чужыне абуджаеш шчымлівыя ўспаміны аб родным край. Янка назбіраў і гэтулькі нападаваў іх волі, што тая шчаслівая, як дзіцё, не ўпраўлялася на хаду акуратна складваць з кветак раскошны букет. І раптам дзяўчына імгненна адскочыла ўбок, а яе прарэзлівы ўскрык водгуллем пакаціўся па лесе. Хлопец кінуў спалоханы позірк на зямлю за крок ад воленых ног і аслупянеў, нібы сплецены з жаўтавата-бурай сырыцы бізун. Там ляжала згорнутая кольцам змяя.
Янка хапіў дзяўчыну пад рукі і павёў у бок ад змяі, але праз некалькі крокаў сам ледзь не наступіў на другую. Як не мяняў напрамак, куды не ішоў з воляй, усюды на шляху трапляліся змеі, адны згорнутыя кольцамі ляніва грэліся на сонцапёку, другія паволі перапаўзалі. Збянтэжаны хлопец з перапалоханай дзяўчынай вымушаны быў спыніцца сярод змяінага царства, каб разгледзецца, што рабіць. Абое яны знаходзіліся на самым узгорку баравой паляны, схіл якой паступова пераходзіў у імшарышча. Янка трохі супакоіўся, аблюбаваў ёмкую дубінку і ёю пачаў пракладваць шлях зачараванага кола. Можа, гэта бясшкодныя вужы? Сумеўшыся, перасцерагла хлопца дзяўчына. У вужа па баках галавы дзве аранжава-жоўтыя плямінкі, а знізу ён бела. Гэта ж гадзюкі. Бачу, іх пляскатая галава і чорная зігзагападобная палоска ўздоўж спіны, адказаў задыханы хлопец, малоцячы дубінкую нібы цэпам. Напэўна, калі б расхваляваная дзяўчына не ўпрасіла Янку хутчэй пайсці з гэтага заклятага месца, дык ён раз'юшаны перабіў бы процьму гадзюк. Пазней хлопец даведаўся, што тады яны з воляй трапілі якраз на тое месца, дзе гадзюкі выпаўзлі пасля зімоўкі. Кажуць, што зрэдку бываюць выпадкі, калі на зімоўку ў адно месца яны збіраюцца цэлымі зборышчамі. Янка шкадаваў, што тады мала перабіў гадзюк, мабыць, распладзілася іх шмат у тое лета, як гэтых двухногіх гадзін, што поўзаюць па свеце, б'юць і б'юць іх людзі, а ўсіх ніяк не знішчаць. Здавалася, хтосьці абнадзейваў і падбадзёрваў: набярыся цярпення, пакутаваць засталося нядоўга, ты ж выцерпеў не гэтулькі. Усхваляваны да глыбіні душы ён ужо не адчуваў у роце гаркоты ад хіны, а на клубе болю ад укола. З затхлага барака пацягнула на свежае паветра, і хлопец пакінуў нары. Ці то ад прыўзнятага настрою, ці то пад уздзеяннем прынятых лекаў на дварэ дыхалася лёгка-лёгка. Радаваў пагодлівы сонечны дзень, цёплы ветрык лагодна асвяжаў твар, ягонаму позірку адкрывалася незатуманеная смугой далячынь. Не знаходзячы сабе занятку, Янка доўга сноўдаўся вакол баракаў, потым напаткаў суседа, які расказваў пра італьянцаў. Яны абодва падышлі да палонных, што зацікаўлена тоўпіліся ў сцяж калючага дроту. Праз нейтральную палосу паміж дзвюма агароджамі назіралі за тым, што адбываецца ў суседнім блоку. Праўда, блок размяшчаўся на ўзгорку са схіламі, таму не відно было, адкуль пачынаецца і дзе заканчваецца бясконцая цырыманіяльная шэсць. Але умоўна пачатак яго можна было вызначыць па смуглым генерале з клінападобнай бародкай і чорнымі вусамі, услед за якім ішлі дзесяткі 3 афіцэраў. За імі крочылі радавыя салдаты. У непаношанай вайсковай вопратцы, нібы на шпацыры, моўчкі ішлі яны гужам, адзін за адным несучы ў руках камяні, большыя узняўшы над галовамі, а меншыя асцярожна трымаючы перад грудзьмі, каб не запэцкаць формы. Форма яму здалася нямецкай, але калі уважліва прыгледзеўся, дык пераканаўся, што колер яе трохі іншы, цёмна-зялёны, з шараватым адценнем, і кіцелі даўжэйшыя, акрамя таго ў салдатаў штаны клёшы і крагі да чаравікаў. Спачатку Янка не зразумеў, што адбываецца ў суседнім блоку, цырымонія працавітасці ці тэатралізаванае відовішча. Але сусед пагардліва зазначыў: даваяваліся макароннікі. Янка недалюбліваў, калі людзям даюць насмешлівыя мянушкі па назве іх нацыянальнай стравы. Бывала, яму не падабалася, калі бацька, які ў канцы імперыялістычнай вайны апынуўся на паўднёвым фронце, называў румынаў мамалыжнікамі. Пазней хлопец крыўдаваў за тое, што ягоных землякоў называлі бульбянікамі. Але цяпер перад ім хадзілі чужаземцы, якія нядаўна разам з немцамі спусташалі ягоную радзіму. Хлопец прапусціў міма вушэй суседаў мянушку і толькі разгублена спытаў, што гэта яны робяць. Хіба не бачыш? Таўкуць ваду ў ступе ды пераліваюць з пустога ў парожняе. Немцы вось так здзекуюцца з былых сваіх саюзнікаў.
з'едліва дадаў ён. Прыгледзеўшыся, Янка заўважыў, што кожны ўдзельнік нязвычнага шэсця ступае урачыста, з падкрэсленай незалежнасцю і з пачуццём уласнай годнасці. Надзея на тое, што ў іх нарэшце адбываецца запозненае празарэнне, прабудзіла ў хлопца спагаду да гэтых заведзеных узман людзей. Усю рэшту дня Янка правёў на дварэ, уздоўж і ўпоперак вымераў крокамі агароджаную тэрыторыю блока, сланяўся ад барака да барака, набліжаўся да разрозненых купак людзей і прыслухоўваўся да гутаркі паміж палоннымі. А над вячоркам доўга назіраў, як на захадзе, дзесьці далёка за радамі калючага дроту ірдзеў распалены сонечны дыск, ад агністага водсвету якога агароджа нагадвала расцягнутыя сеці павуціны. Здавалася, што іх спальвае гэты вогненны круг, які не стаіць на адным месцы, а ледзь прыкметна коціцца і коціцца па зямлі. Мусіць, пад уражаннем гэтага малюнка і ў выніку пачутых за дзень навінаў, далёкае сонца радзімы уначы наведала яго ў сне. То нібы вялізны пражэктар яно зырка свяціла промнямі з усходу, то як электразварка з шыпеннем, раскідаючы ў бакі іскры, павольна расплаўляла калючы дрот лагерная агароджа. Мінуў амаль месяц, а таямнічы сон Янка ўспамінаў некалькі разоў. Спачатку ён абнадзеіў хлопца, прарочачы паратунак, пазней прыгадваўся з трывогаю, але некалькі тыдняў пасля яго праляцелі непрыкметна, таксама як у сне. Першыя 2-3 дні Янка не пачуў палёгкі ад лекаў, бо прыступы хваробы паўтараліся. У дадатак яшчэ у вушах узнік нейкі шум, хлопцу нават здалося, быццам ён глухне. Янка спалохаўся, што белы парашок, як людзі кажуць, адно лечыць, а другое калечыць. Але хвораму вельмі хочацца ачуняць, таму ён па-ранейшаму прымаў лекі. Неўзабаве выявілася, што хлопец усё-такі недарэмна глытаў горкую хіну і цярпеў балючыя ўколы, бо хаця пад вечар яшчэ і адчувалася зябкасць, аднак нават пад лёгкім французскім шынялём яго ўжо не праймалі моцныя дрыжкі. А потым прыступы хваробы прыкметна аслаблі і нарэшце зусім прапалі. Толькі ў мышцах на месцах уколаў заставаліся тугія зацвярдзенні, якія марудна разыходзіліся ад цеплыні прыкладзенай грэлкі. Калі б не яна, хлопец не ўлежаў бы на сінніку, гэтак балелі клубы. Янка з удзячнасцю думаў пра доктара, які пасля рэнтгена паставіў дакладны дыягназ і прыпісаў патрэбныя лекі, нават назваў, за які час хлопец вылечыцца. Доктар нават тады сказаў, што Янка ачуняе хутчэй, чым нямецкія войскі планамерна адыдуць з Беларусі. Лекі хлопец прымаў першыя 7 ці 8 дзён, пасля якіх прыступы хваробы спыніліся. Мінула ўжо болей 2 тыдняў. Значыць, Беларусь тады яшчэ не была вызвалена. Бо толькі пазней у блок дайшлі чуткі, што нашы войскі занялі Брэст. Гэтая вестка настолькі абрадавала хлопца, што ўсё перавярнула ўсярэдзіне. Нарэшце такі родны край уздыхне вольна. Здаецца, зусім нядаўна хлопец думаў, што ў ягоным арганізме пачалі адміраць паасобныя клеткі, пашкоджаныя хваробаю, а цяпер, калі ачуняў, яго настрой зусім змяніўся. Можа, тыя, хто вызваліў ад навалы бацькоўскі кут, паспеюць яшчэ ўратаваць ад згубы яго самога. Цяпер хлопец не лічыў сябе канчаткова асуджаным на пагібель. Палонныя ў 7-м блоку не затрымліваліся падоўгу, адны прыбывалі, другія выбывалі. Таму тут і не патыхала хлоркаю, якой дэзінфіцыруюць нары, вызваленыя нябожчыкамі, а пахі разнастайных лекаў самі выветрываліся, бо абнадзейлівыя весткі і навіны ў 7-м блоку цыркулявалі безупынна, і нібы свежыя скразнякі прадзімалі баракі, падбадзёрвалі і паскаралі лячэнне. Цяпер любая навіна з усходу радавала ўсіх палонных, таму што абавязкова прыносіла весткі пра вызваленне родных мясцін на радзіме. У першыя дні тут Янка пачуў аб вызваленні Пінска. Ён пашкадаваў, што няма ў жывых набожнага земляка,
якога гэтая вестка асабліва б абрадавала і, магчыма, хоць трошкі падтрымала б. Ачунялому ў 7-м блоку ўсё-такі можна трываць, гэта не тое, што ў 13-м хвораму. Толькі адно тое падтрымлівала і фізічна, і маральна, што у адрозненне ад ранейшых лагераў-шталагаў, у якіх без дай прычыны палонных білі кіямі паліцаі і нямецкія прыслужнікі, тут, як і ў 13-м блоку, паверкі праходзілі больш-менш спакойна, без калатні. Гэта асабліва здзіўляла Янку, чым растлумачыць такія змены хлопец не мог дайсці сваёй галавою. Дапусцім, 13-м блоку знаходзяцца адны дахадзягі, на іх ні ў каго рука не падымецца, пачнеш такога дубасіць, дык яму і канцы. А ў 7-м жа блоку палонныя здаравейшыя. Кіем іх можна падагнаць? Няўжо немцы ашчаджаюць рабочую сілу, а можа, хочуць задобрыць людзей? Або міжнародны чырвоны крыж на іх знайшоў управу, і чаму тут наогул няма паліцаяў? Відаць, самі немцы баяліся хвароб, таму пастраенні ў шахцёрскім шталагу праводзілі не на апельпляцы, а ў сярэдзіне кожнага барака. Старасты баракаў выстройвалі палонных, а дзяжурныя вахманы разам са старастамі блокаў правяралі наяўнасць людзей. Звычайна ў такі час толькі канваіры штурхалі палонных прыкладамі ды стваламі карабін. Пазней, калі Янку перавялі ў 5-й блок, хлопец насцярожыўся і звесіў галаву. Перамяшчэнне спалохала. Мяняюць блок, значыць, папраўка заканчваецца. Чаго добрага, верна, зноў падзямелле. Трывожны настрой не пакідаў хлопца. Праўда, ў першыя дні ён асвойтаўся і, разгледзеўшыся, зразумеў, што і тут тое самае, што ў 7-м блоку. Аднойчы пасля ранішняй паверкі Янка прыкмеціў сярод палонных санітара з 13-го блока. Спачатку падумаў, што абазнаўся і лічыць за яго каго-небудзь іншага, падобнага з выгляду, а калі наблізіўся і разгледзеў не толькі скуласты твар, але і ягоныя шырокія кісці рук, пераканаўся, што не памыляецца. Дык нас жа разам на рэнтген прыводзіла Вера Паўлаўна. Абрадаваўся санітар, калі пазнаў Янку. Малодшая дакторка? Перапытаў Янка, няўпэўнены, каго мае на ўвазе санітар. Ага. А я падумаў тады, што і ты разам з ёю вядзеш нас. Санітар драбяза. У шталагу толькі ўрачам дазваляецца пераходзіць з блока ў блок. Мяне самога перавялі сюды назаўтра пасля рэнтгена. А які лёс астатніх палонных, што былі з намі? Не ведаю, урачы санітару не дакладваюць. І ён гаварыў з оканнем, гэты дробны службовец з Волагды, які аказаўся памярковым і лагодным чалавекам. Выявілася, што ў яго таксама не сухоты, а некая мудрагелістая па назве хвароба. Яна ўзнікае ад пранікнення ў лёгкія вугальнага пылу. Ад санітара Янка збольшага даведаўся пра нязвычныя абставіны, якія да гэтага ў шахцёрскім шталагу здаваліся хлопцу незразумелымі і трошку загадкавымі. Інтарэсы лагернага начальства і медыцынскіх работнікаў тут не толькі не супадалі, але былі супрацьлеглыя. Медперсанал складаўся толькі з савецкіх палонных урачоў, фельчараў і санінструктараў. Гэтыя міласэрныя, чулыя людзі, якія трапілі ў няволю, не маглі не клапаціцца аб сваіх няшчасных суайчынніках, у той час, як лагерная ахова адносілася да палонных варожак. На паверках вахманы так і стараюцца штурхнуць нашага брата ствалом ці прыкладам, тлумачыў былы санітар. Добра, што баяцца заразы. Таму ў блокі заходзяць толькі дзяжурныя. Яны, каб прымелі, дык паелі б нас. Але мы не ім належым. А каму ж здзівіўся хлопец? Фірме ці акцыянернаму таварыству, якія зацікаўлены ў тым, каб дармовая рабсіла пасля выздараўлення зноў вярталася назад на шахты. Бо хто ж будзе здабываць вугаль, калі нямецкіх шахцёраў забіраюць на фронт? Пасля размовы з былым санітарам Янка западозрыў, што гэтыя прыхаваныя ад простых вачэй супярэчлівыя рычагі і спружыны медперсанал як толькі мог выкарыстоўваў для ратунку гаротнікаў. Дзіва, што калі галоўны ўрач шталага свяціла медыцыны, наш былы генерал. Таму на чужыне ў гэтай установе для хворых і лёгка пакалечаных суайчыннікаў склаліся здаровыя абставіны.
Вось чаму тут не трапляюцца на вочы розныя прыдуркі, якія прывольна пладзіліся ў звычайных лагерах і шталагах, нарэшце зразумеў хлопец. Для іх тут ні спрыяльнага клімату, ні ўрадлівай глебы. Там, дзе няма куды падганяць нявольнікаў, паліцаі таксама не патрэбны. Само сабой разумеецца, як вымушаны тут паводзіць сябе кожны стараста барака або санітар, якіх часова вылучылі сярод хворых на гэтую пасаду. За перавышэнне ўлады іх, як непажаданых, могуць выпхнуць са шталага пад выглядам ачунялых. І нідзе нікому не дакажаш у сваё апраўданне, бо збоку і прасачыць за гэтым вельмі цяжка. Не толькі таму, што лагернае начальства баіцца заразы і не наведвае туберкулёзныя некаторыя іншыя блокі, але з прычыны ягонай недасведчанасці ў медыцыне. У 5-м блоку амаль не прыкмецілі, што знік фельчар. Ягоных суседзяў па нарах якраз не было ў той час, калі яму перадалі, што яго выклікаюць да прахадной. Толькі пасля ночы, калі заўважылі, што ён прапаў, яны ўбачылі, што ва ўзгалоўі няма ягоных рэчаў. Можа, чалавек дзе-небудзь аблюбаваў сабе лепшае месца. Аднак тое, што ў блоку аб'явіўся самазваны фельчар, заўважылі многія. У бараках падазрона зашапталіся аб тым, што некалькі дзён не відно нікаго з дактароў. Хто ж мог прызначыць новага фельчара? Хаця ў блоку знаходзіліся пераважна ачунялыя, якім не патрэбна была медыцынская дапамога, але дактары ўсё роўна не пакідалі іх без нагляду. Да гэтага ўсе прызвычаіліся, і раптам здаралася штосьці незвычайнае. Некаторыя тлумачылі гэта тым, што ў 5-м блоку дактарам няма чаго рабіць. Знайшліся нават і такія, хто лічыў, што, магчыма, цяпер дактарам наогул няёмка заходзіць да ачунялых, якіх яны вылечылі, каб зноў адправіць назад на шахты. Маўляў, якімі вачамі яны павінны глядзець нам у вочы. Усё гэта, канешне, не магло не насцярожыць палонных 5-го блока. Праўда, насцярожвала іх не столькі тое, што не было дактароў, колькі непакоіла свая доля, бо кожнага трывожыў асабісты лёс, які абяцаў вяртанне ў падземнае пекла. Янка сярод іншых не быў выключэннем. У яго таксама сапсаваўся настрой, хлопцу не давалі спакою маркотныя думкі. Дактары вылечылі яго ад хваробы, але не засцераглі ад гібелі. Таму, калі аднойчы раніцою палонныя ўбачылі, што ў цэнтры Апельпляца, якраз насупраць 5-го блока, укопаны ў зямлю 2 драўляныя слупы, змацаваныя зверху перакладзінаю, многім было няўцям, для чаго падрыхтавана гэта прымітыўнае збудаванне. «Всё адно, як турнік», — сказаў хтосьці. «Турнік не такой вышыні, ды і карацейшы. Это футбольныя вароты», — удакладніў на нарах непадалёк ад Янкі, відаць, нейкі аматар спорту. «Апельпляц усё роўно пустуе, напэўна, вырашылі скарыстаць яго пад стадыён». «Хіба для стадыёна не знайшлі б немцы лепшага месца?» — недаверліва запярэчыў нехта іншы. «Болей прыдатнага футбольнага поля не падбярэш», — настойваў на сваім той жа палонны, і не то ўсур'ёз, не то жартуючы растлумачыў. У самым цэнтры Апельпляца, нібы перапоўненыя трыбуны, кругом выгодна размяшчаюцца блокі. Пераможаныя нехаця вымушаны будуць глядзець, як забаўляюцца пераможцы. Чаго добрага яшчэ нас прымусіць гуляць, блок з блокам, дзеля фізічныя загартоўкі, — яхідна дадаў нейчы голас. Даядаючы з вадзімавага кацялка гарохавы суп, Янка недаверліва слухаў гэтыя размовы. З тае пары, як у хлопца спыніліся прыступы хваробы, ён не скардзіцца на апетыт, што даюць у шталагу, есць, ажно трашчыць за вушамі. Яны падкаванымі ботамі, як футбольны мяч, зямны шар загналі ў сеці з калючага дроту. А цяпер, калі людзі выблытваюць планету, ім не да футбольнай гульні, — падумаў хлопец. Але ягоную думку абарвала каманда: «Выходзьце строіцца!» Пасля снядання адразу на пастраенне? Напэўна, штосьці здарылася? Аднак пастраенне зацягвалася, палонныя затрымліваліся не таму, што іх ніхто не прыспешваў. Тыя, хто апошні атрымаў ежу, яшчэ не ўправіліся паснедаць. Становячыся ў строй, Янка заўважыў, што
Паабапал у абодвух блоках таксама выстройваюцца, злева італьянцы, а справа палонныя. Толькі італьянцы станавіліся не в одну суцэльную колонну, офицеры выстройвалі перад генералам невялікія падраздзяленні. Мінула некалькі хвілін, як пастраенне было закончана, а палонныя ў нерашучасці стаялі, невядома чаго чакаючы. Нарэшце з таго боку, дзе лагерная камендатура, па апельпляцу падкаціла легкавушка, за якой ехаў грузавік. Абедзве машыны спыніліся каля узведзенага ўзбудавання. Пакуль з легкавушкі, не спяшаючыся, вылазілі нямецкія афіцэры, грузавік, нібы ў вароты, уехаў паміж абодвума слупамі і спыніўся кузавам пад самаю перакладзінаю. З ягонай кабіны вылез шафёр, адчыніў задні борт машыны і зноў сеў на сваё месца. З абодвух бакоў у кузаве стаялі два нямецкія салдаты, паміж якімі хтосьці сядзеў спінаю да кабіны. Відаць, па загаду салдат з лавы усталі у белых халатах мужчына і дзве жанчыны. Ад усеагульнага ўздыху строй уздрыгнуў і ажывіўся. Напружанасць ад здзіўлення паступова ўзмацнялася, інтуітыўна перадаючыся па шарэнгах. Прыгледзеўшыся, Янка пазнаў у мужчыне і ў дзвюх жанчынах дактароў, што аглядалі яго на рэнтгене. На іхніх галовах былі пілоткі з чырвонымі зоркамі, а на грудях з-пад расшпіленых халатаў выглядалі гімнасцёркі са знакамі адрознення на пятліцах. Ад сонечных промняў асвечвала вішнёвая эмаль, і хлопец ніяк не мог разгледзець, якія ў іх знакі адрознення. Пакуль афіцэры размаўлялі між сабою, адзін салдат у кузаве прывязаў да перакладзіны 3 кароткія пятлі. Усе ў страі затаілі дыханне. Запанавала трывожная цішыня, хаця ніхто не падаваў каманды смірна, але падспудна адчувалася, што навокала выстроены тысячы людзей. Янку здалося, што калі б не драцяная агароджа з прапушчаным па ёй электрычным токам і не вартавыя вышкі з кулямётамі, дык гэтае ўтаймаванае людское мора зараз хлынула б з бакоў на апельпляц, нібы вясновая паводка, змываючы ўсё на сваім шляху. Камендант шталага. Пачуў хлопец за спінай каторы. Ціха перапытаў ззаду другі голас у форме мышынага колеру. Цяпер Янка разгледзеў, што толькі адзін з афіцэраў апрануты ў агульнавайсковую нямецкую форму, якую носіць лагерная ахова. На астатніх, у тым ліку на абодвух салдатах у кузаве, форма іншага колеру. Мусіць, гестапаўцы, якой-небудзь СА або СД, падумаў хлопец. У немцаў хапае розных спецслужбаў. Тым часам адзін з афіцэраў разгарнуў папку і пачаў голас чытаць нейкі загад. Янка як не напружваў слых, а ўсё роўна праз адлегласць нічога не мог пачуць. Толькі тады, калі гестапавец у кузаве расшпіліў каўнер гімнасцёркі на грудях у мужчыны, выцягнуў з-пад яе медальён і праверыў асабісты лагерны нумар, хлопец дагадаўся, што афіцэр зачытвае прысуд і называе прозвішчы дактароў. А гестапавец узяў са дна кузава вялікі фанерны шчыт і праз галаву павесіў на грудзі мужчыны, потым на шыю яму надзеў пятлю. Мужчына як быццам выпрастаўся і горда ўзняў галаву. «За вредительство і саботаж», — прачытаў Янка словы, напісаныя на шчыце аршыннымі літарамі. Калі гестапавец, каб удакладніць асобу, пачаў расшпільваць каўнер гімнасцёркі старэйшая жанчыны, тая з нянавісцю плюнула яму ў твар. Анямелы строй скалануўся шматгалосым выдыхам ухвалы, які перакаціўся з канца ў канец, але салдат нават не адрэагаваў на ўчынак жанчыны. Ён толькі выцер адной рукой вочы і нібы механічны робат выканаў сваю справу. «Суайчыннікі, не памінайце нас ліхам! Мы зрабілі ўсё, што маглі!» Выкрыкнуў мужчына, калі гестапавец наблізіўся да малодшай дакторкі. У той момант, як ён надзяваў ёй на шыю пятлю, вочы жанчыны, асветленыя сонечнымі промнямі, бліснулі слязьмі, а ў боку італьянцаў прагучала нейкая каманда. Відаць, яе падаў генерал. Бо калі Янка глянуў туды, дык убачыў, што
Італьянскія салдаты стаяць па камандзе смірна, а генералы і афіцеры аддаюць воінскую чэсць, узяўшы руку пад казырок. Іхняе адчуванне быццам перадалося хлопцу. Ён таксама міжвольна стаў на выцішку, стаў і ажно войкнуў, і заплюшчыў вочы, калі рыўком крануўся з месца грузавік. Амаль адначасова ахнулі сотні палонных, адчаго хлопец спалохана расплюшчыў вочы. Ён убачыў, як з кузава сарваліся 3 чалавечыя постаці і, нібы паражоныя ударам грому, канвульсіўна уздрыгваючы, павіслі, пагойдваючыся ў паветры. Янкаў твар перакрывіўся ад болю, як быццам навальнічны удар рыкашэтам зачапіў самога хлопца. Не саромеючыся, Янка абедзвюма рукамі выцер слёзы. Ці таму, што вочы паяснелі, прамытыя слязьмі, ці таму, што постаці павешаных ледзь-ледзь паварочваліся, і ў пэўны момант эмаль знакаў адрознення не паблісквала ад сонечных промняў, але ён разгледзеў на пятліцах у мужчыны ромб, у старэйшай дакторкі шпала, у малодшай 2 кубікі. Мабыць, ворагі злітаваліся і задаволілі апошнюю просьбу асуджаных. Пад медыцынскія халаты дазволілі адзець савецкую вайсковую форму. Гэтым самым ахвяры сцвердзілі, што яны паміраюць не толькі як дактары, але і як салдаты. Гэтая падзея, нібы выбух сакрушальнай сілы, паралізавала людзей. Мінула нямала часу пасля таго, як распусцілі строй, а яны, расслабленыя, ўсё яшчэ не разыходзіліся. У Янкі было такое адчуванне, быццам гэты выбух параніў не толькі яго, але адначасова і аглушыў усіх палонных. Сам ён таксама не мог апамятацца, ашаломлены жорсткасцю ўдасканаленай кары, на вачах ва ўсіх пацыентаў дэманстратыўна павесіць дактароў за тое, што яны ратавалі ад смерці хворых суайчыннікаў. Мусіць, у 5-м блоку не было нікога, каго б не ўзрушыла гэтая кара і хто б не бедаваў па яе ахвярах, бо адны з палонных былі ўдзячны дактарам за выздараўленне, а другія за ратунак ад гібелі. Янка асабліва блізка прыняў да сэрца пакаранне дактароў, бо ў самы крытычны для яго момант яны падалі руку дапамогі. Калі б яны ў час не выратавалі хлопца з бяды, дык наўрад ці ён жыў бы зараз на белым свеце. Ён быў так усхваляваны, што доўга не мог супакоіцца, балюча перажываючы гвалтоўную смерць сумленных людзей. Нават калі намагаўся не думаць пра іх, усё роўна яны ўваскрасалі ў памяці і паўставалі перад ім жывы. То ўспамінаў, як на рэнтгене мужчына асцярожна паварочваў і пільна праглядваў яго на вылёт. Маладым целе здаровы дух. Вашы лёгкія, малады чалавек, чысцюткі, як шкельцы. А ён, радавы салдат, нават не павітаўся з генералам. Цяпер жывому сорамна перад мёртвым. То прыгадвалася, як абедзве дакторкі па чарзе ўважліва выслухоўвалі яго дыханне і старанна выстуквалі кончыкамі пальцаў рэбры на спіне і на грудях. За сваю брыдкую худізну перад імі яму было няёмка, але ўсё-ткі ад нязвычнай блізкасці малодшая, русы жмук валасоў, якой нагадаў перавязаную палойку лёну, хлопец не ўтрымаўся і размяк. А жанчына і выгляду не падала, што адчула, як у яго закружылася галава, і мімаволі прыплюшчыліся павекі. Яна даравала ягоную слабасць. Ён таксама не асуджае жанчыну за тое, што яна не стрымала слёз перад пакараннем. Мо ў гэтым было не так праяўленне слабасці, як адчувалася прага да жыцця. Павесілі маіх збавіцеляў. А за што? Пакаралі смерцю за тое, што яны выратавалі мяне. Не маглі ж яны раўнадушна глядзець на пакуты хворага, на тое яны і дактары, каб не пакідаць людзей у бядзе, а тым болей на чужыне землякі, радня, сваякі, суайчыннікам. Іх трэба падтрымліваць адзін аднаго, а не крыўдзіць і зневажаць. Мусіць, не выпадкова галоўны ўрач перад смерцю выкрыкнуў: «Не памінайце нас ліхам, мы зрабілі ўсё, што маглі». Відаць, яны не сядзелі, склаўшы рукі.
Цікава, якім чынам дактары ў Шталагу маглі шкодзіць і займацца сабатажам? Можа, хворых падлечвалі, а здаровых наўмысна падоўгу затрымлівалі. Калі ў гэтакіх умовах хітра перамешваць хворых з ачунялымі, пераводзячы з блока ў блок, дык недасведчаных у медыцыне можна збіць з панталыку. Як толькі Янка пачаў бегла супастаўляць некаторыя факты, яны адразу ж выклікалі насцярожанасць. Напрыклад, чаму абодвух цяжка хворых, яго і іхняга санітара, пасля рэнтгена перавялі не ў адзін блок, а ў розныя. І ў той жа час у 7-м блоку суседам цяжка хворага Янкі аказаўся юнак з лёгка пакалечанымі пальцамі. Але разважанні падказвалі хлопцу, што нягожа варажыць на гушчы, і ён самакрытычна ацаніў свае довады. Сам не здолеў выслужыцца вышэй за радавога, а спрабуеш раскумекаць тое, што дасціпна рабілі афіцеры на чале з генералам. Калі такі дапытлівы, дык разведаю былога санітара. Можа, ён хоць збольшага ведае пра справы дактароў. Аднак былы санітар пры сустрэчы таксама не сказаў нічога пэўнага, толькі насцярожана цішком паведаміў, што і ў другіх блоках немцы замянілі фельчараў. Іх таксама пакараюць? Усхвалявана запытаўся Янка, гледзячы, якую віну дакажуць. Адных могуць кінуць у канцлагеры, сашлюць у штрафныя каманды. Растлумачыў той і скіраваў размову на іншае. Помніш, як у 13-м блоку двое палонных, апярэдзіўшы мяне, забралі з нараў твайго мёртвага суседа? Ты бачыў, што яны глядзелі яго лагерны нумар? Не бачыў, але адзін з іх чамусьці пытаўся, які яго лагерны нумар. Можа, ён пытаўся толькі дзеля адводу вачэй, таму што карцела хутчэй дабрацца да чужога рэчмяшка. Цяпер яны абое выклікаюць у мяне падазрэнне. Ці не падсаднымі качкамі яны былі ў 13-м блоку, бо на падхватах надта ж спрытна пярэджвалі санітараў. А пры чым тут нябожчыкаў лагерны нумар? Здзівіўся Янка. Ну, хто ведае, што маглі рабіць пакараныя. Няпэўна паціснуў плячамі былы санітар. Галоўны ўрач Шталага не толькі свяціла з урачэбнай практыкаю, а яшчэ і генерал па арганізацыі медыцынскай справы. Пасля размовы з ім у Янкі ўзнікла падазрэнне, што ў Шталагу маглі мяняць асабістыя лагерныя нумары. Нічога заганнага або ганебнага ў такім падмане хлопец не бачыў. Гэта не гандаль мёртвымі душамі дзеля нажывы. Мёртваму ўсё роўна, з якою палавінаю жэтона яго спаляць у крэматорыі і з якімі лічбамі другая палова застанецца ў немцаў дзеля справаздачы. А жывому палоннаму не ўсё адно, які ў яго лагерны нумар. Калі зняты з нябожчыка жэтон павесіць на шыю ачунялому, дык ён невядома, колькі часу можа яшчэ пракантавацца пад выглядам хворага. І галоўнае, што на месцы нельга дакладна пасведчыць асобу. Жэтон жа не пашпарт з фотакарткаю. Канешне, пунктуальна немцы дзе-небудзь у берлінскай канцылярыі захоўваюць картатэку з прозвішчамі і адпаведнымі асабістымі лагернымі нумарамі палонных, дык яна ж не пад рукамі. А картку, якую пры апытанні Янкі запаўняла малодшая дакторка, можна заўсёды перапісаць нанова. Цікава, для чаго яна вяла скрупулёзны ўлік хворых, нават адрас хатні запісвала. Пасля гэтага Янка таксама западозрыў у нячыстых справах Ромегу з напарнікам. Хлопец успомніў сваю даўнюю размову з Вадзімам. Вадзім, пакрыўджаны тым, што Янка назваў Ромегу ягоным земляком, злосна спытаўся, які ён мне земляк. Каб як-небудзь загладзіць непрыемнае ўражанне, хлопец пажартаваў тады, што Ромега ўсё-ткі не раўня Янкаваму земляку каменданту Грышку. Вадзім з'едліва адказаў Янку, што, маўляў, з такіх, як мой, і выходзяць такія, як твой. А Янка яшчэ пашкадаваў тады, што Вадзім дарма абвінавачвае чалавека ва ўсіх грахах. Аказваецца, Вадзім быў болей празорлівы. Праз пару дзён Янка ўпаў духам, даведаўшыся, што немцы забралі былога санітара. Хлопец застаўся ў блоку без прыяцеляў і сяброў, адзінюсенькі. Навокала яго зборышча людзей у рознакаляровых гімнасцёрках, кіцелях і фрэнчах здавалася яму безаблічнай масаю.
Не было каму яго падтрымаць і падбадзёраць, бо тут панавала прыгнечанасць, пры якой кожны быў заняты толькі сабою. Палонныя ў шталагу адчувалі, што справа ідзе да немінучай развязкі, якая не абяцае рахунку ад гібель. Кожны разумеў, што ўсіх, от трохі ачунялых, адсюль адашлюць назад у падзямелле. Цяпер, калі савецкія войскі пераможна рухаліся на захад, Янку не хацелася гінуць. Хлопец крыўдаваў на сваю долю і злаваў на марудлівых амерыканцаў і англічан, чаму яны гэтак павольна прасоўваюцца наперад. З тае пары, як саюзнікі высадзіліся ў Нармандыі, савецкія войскі паспелі вызваліць Беларусь, ачышчаюць ад ворага Польшчу і варваліся ва ўсходнюю Прусію, а амерыканцы і англічане дзейнічаюць акружным манеўрам. Раней уступілі ў Рым, цяпер дайшлі чуткі, што яны занялі Парыж і Брусель. Пакуль дойдуць сюды, дык немцы з цябе выматаюць духі. От табе і абяцаны другі фронт. Мы яго чакалі, ды ўжо ўсякую надзею страцілі. А каб жа саюзнікі адкрылі яго тады, калі абяцалі, многае на свеце выглядала б цяпер зусім па-другому. З двух бакоў заціснутыя ў клешчы, гітлераўцы не здолелі б захапіць гэтулькі нашай зямлі, якую давялося адваёўваць цяжкімі ахвярамі. Даўно былі выратаваны не толькі заняволеныя народы заходняй Еўропы, але і захопленыя савецкія ваеннапалонныя. А апошнія, якія зведалі на сабе ўсе жахі фашызму, з такім імпэтам рынуліся б на ворага, што іх рукі прыкіпалі б да зброі. Пакуль саюзнікі марудзілі з адкрыццём другога фронту, гітлераўцы тым часам у лагерах смерці паспелі знішчыць многіх актыўных змагароў супраць фашызму. І ў шахцёрскім шталагу не загінула б гэтакая процьма народу. Нашы палонныя ўрачы, што ратавалі ад смерці землякоў, таксама былі б жывы і здаровы, ды яшчэ вылечылі б нямала знявечаных і хворых. Янку хацелася ўявіць сабе аблічча малодшае дакторкі з ільнянымі валасамі, але па невядомай асацыяцыі чамусьці раптам успомнілася падвешаная на канатах вялізная жаночая галава з прыгожым профілем у лаўровым вянку на пышных валасах. Хлапчуком ён падоўгу разглядаў той малюнак у пажоўклым дарэвалюцыйным часопісе. Подпіс тлумачыў, што на малюнку галава статуі Германія, якую устанаўлівалі на вяршыні нейкай гары. Колькі не намагаўся цяпер хлопец уявіць яе аблічча, у якім спалучаліся гордасць і прывабнасць, жаноцкасць і веліч. Але замест яго, перад ягоным зрокам, кожны раз паўставаў прыгожы жаночы твар, абязвечаны палосаю выстрыжаных праз галаву ад ілба да патыліцы валасоў. Настолькі моцна ўрэзаўся ў ягоную памяць воблік жанчыны, якую канваір некалі вёў паўз іхнюю калону, і хлопец падумаў, каторая з іх Германія. Вы слухалі кнігу Міколы Аўрамчыка «У падзямеллі». Запіс зроблены ў рэспубліканскім доме гуказапісу Беларускага таварыства інвалідаў па зроку. Мінск, 1992 год.